Так. Прывітаннішкі мае шаноўныя. Навушники забыл подключить. Так. Гук ёсць нібыта на стрыме. Напишите, калі нешта працуе неправільна, калі ёсць якія-небудзь лаги, баги, хуяги, мияги. Абавязкова. Прывітанне, рады цябе бачыць. Так, мяне радуе ў прынцыпе, што я вас, асноўных сваіх гледачоў, ужо памятаю ўсіх па нікнеймах, па аватарках. То бок у нас ужо сфармавалася такое сваё кола шизофрэнікаў. І гэта не можа не радаваць. Чат працуе. Зараз камеру выведу. Вось, усім прывітаннічкі. Нікому не распавядайце, што Маргінез лох. Нікому, так, сапраўды гэта таямніца. Толькі вы павінны пра гэта ведаць. Так, давайте пораскидываю спасылку. Привет, прывітанне. Так. Былі часы, калі мае гледачы на пераганкі са мной спрабавалі кінуць спасылку ў Discord. Але сёння я гэта зраблю дакладна хутчэй за вас. Опа. Так, тут спасылка ёсць. Тут спасылка. Ой, блядь. Ёсць. Во. Спасылку пораскидали. Цудоўна. Можна тады пачынаць паціхоньку. Я вось перад стрымом сядзеў на трансляцыі ў беларусіяны. У яго зараз там таксама стрым адбываецца. Каму цікава, можете зайсці, ён там глядзець відос пра канфлікт Штефанова з Ідракам Мірзалізаде. Зайдзіце таксама, калі вам цікавей той контент. Хаця вось я зараз гляджу, у яго 10 онлайну, а у мяне 14. То бок можна сказаць, што ягоныя гледачы яны не прыходзяць глядзець мяне, а мае не прыходзяць глядзець яго. То бок у нас як бы адбываецца паралельны стрымінг, і гэта нікому асабліва не перашкаджае. А я вось што хацеў сказаць, яму на самым пачатку стрыму закінулі 10 евро просто одним донатом. И я хочу также, хлопцы. Давайте покажем Ярославу, что у нас так само есть свой рух белорусских донаторов, рух белорусских донаторов, які можа забяспечыць свайго любимого стримера грошиками на ежу. Глядзеў стрым з Модзіджанам, там няўсу прывітанне перадалі. Ой, я таксама заляцеў на, там под канец стрыму, я не глядзеў цалкам, магчыма пагляджу хайлайты. Няўса можна павіншаваць. Таксама перадаю прывітанне Няўсу. Спадзяюся, прывітанне Няўсу на стрыме маргінала прынясуць яму небывалую славу.
Так, Мадзіджан, ён сапраўды, ён жа выйшаў з тусоўкі правага кута, з тусоўкі Няўса. І ён там пра яго пісаў проста цэлы дзень учора, цэлы вечар прынамсі. Наколькі ён ім ганарыцца. І я неяк не ўлавіў мем, але ў іх з'явіўся свой уласны мем, каля палітычны, і ён гучыць як «Ответ пеніс». І я не ведаю пакуль што гэта азначае. Прасвяціце мяне, хто ведае, магчыма, гэта мем са стрыму. І я просто такім чынам яго прапусціў, ці гэта яшчэ старэйшая нейкая хуйня. Хацелася б ведаць. Так. Пішыце што-небудзь у чаце, задавайце свае пытанні, прапануйце тэмы для дыскусіі. У нас з вами відэа там ёсць, таму так ці іначай будзе сёння чым заняцца. У нас там ажно да 4-й чаргі ўсё замоўлена. А потым і 3-я ёсць пра ліцвіноў, і 2-я пра масонаў. Карацей, сёння павінна быць весела. Вось што хацеў яшчэ вам распавесці. Сёння паступіла навіна, даслалі ў чат з каналу YouTube, на YouTube старше 17 лет. Ну і ў прынцыпе можна было пабачыць просто на канале Джастаса Уолкера відос аб тым, што ягоную сям'ю дэпартуюць у ЗША. Што яму патэлефанавалі і абвесцілі такую навіну, пакуль што няма ніякіх падрабязнасцяў. Просто ёсць інфа аб тым, што ў іх засталося там некалькі дзён на тое, каб сям'я пераехала ў Злучаныя Штаты. Хто не ведае, Джастас Уолкер гэта такі фермер амерыканскі, які яшчэ ў дзяцінстве быў прывезены сваімі бацькамі місіянерамі ў Расею. Ну, яны былі пратэстантамі. І просто прывезлі яго з сабой, і ён там застаўся жыць і жыў у Расеі 20 год, а то і больш, хутчэй за ўсё на гэты момант ужо гадоў 30. Жыў і будаваў там сваю ферму, вёў канал пра яе, уласна кажучы, але не толькі пра яе. Галоўныя тэмы там асноўныя былі пра Біблію, ну, ў прынцыпе, пра хрысціянства, пра рэлігію як такую. Развагі пра эканоміку, пра адукацыю вельмі шмат, пра хатнюю адукацыю. Уласна кажучы, я адкрыў свой розум на хатнюю адукацыю, менавіта дзякуючы Джастасу у ягоных відэа і выступах на СВТВ свайго часу. Сапраўды унікальная асоба, аналігу которой я асабіста не змог знайсці нават на амерыканскім Ютубе. То бок гэта вялікая, ну просто вялікі кавалак контенту для кансерватараў, для ўсіх, ну, кансерватараў, якія ведаюць расейскую мову. У тым ліку і для нас. Пішуць, што гэта добрая навіна. Ну, яна добрая ў тым сэнсе, што Джастас выедзе з рашкі-парашкі ў Злучаныя Штаты, у якіх яму добра было б заставацца, ў прынцыпе, з самага пачатку. Але для яго гэта ніхуя не добрая навіна, таму што, нягледзячы на тое, што ў яго ёсць сям'я ў ЗША, которая валодае велізарнай колькасцю зямлі, ну, як бы ён сваю зямлю, свой дом пабудаваў у Рашцы. І для яго гэта проста трагедыя ўсяго жыцця, таму што ён убахаў туды столькі грошай, просто цэлае сваё жыццё. Жыццё сваё, сваёй жонкі, сваіх дзяцей. А яго проста зараз возьмуць, блядь, і дэпартнуць. Праз тое, што ён, ну, напэўна, занадта шмат піздзеў. А піздзеў ён сапраўды шмат. Можаце паглядзець ягоныя выказванні пра так званую СВО. То бок, чалавек не быў зэднікам, чалавек прытрымліваўся кансерватыўных каштоўнасцяў, хрысціянскіх каштоўнасцяў,
каштоўнасцяў, якія былі у значнай ступені перакрыжаваныя з каштоўнасцямі амерыканскімі, таму што ён амерыканец. Гэта акурат не дзіўна. Ну і такія людзі, відавочна, Расіі не патрэбныя, кансерватары дэпартуюцца і завозяцца на іх месца імігранты з усходу, усялякія туркмены, таджыкі, узбекі. І гэтым людзям іншага этнічнага, іншага генетычнага складу, іншага рэлігійнага самавызначэння, яны у Расіі вітаюцца з большай ахвотай, чым такія людзі, як Джастис Волкер. І гэта павінна быць, калі сапраўды яго дэпартуюць, калі яму не ўдасца адстаяць свае правы на прыватную ўласнасць. А гэта цалкам верагодна, што так і будзе. Усё ж такі яму не ўдасца аспрэчыць гэтае рашэнне. Што гэта будзе добрая такая антырасійская прапагандысцкая падзея, якая будзе сведчыць для вестэрнераў па ўсім свеце, у прынцыпе, у тым ліку асабліва для амерыканцаў, што Расія гэта ніякі не белы хрысціянскі этнастэйт, а звычайная ісламская абортаўблюды з эпідэміяй гэтага СНІДу. Просто тое, што зараз адбываецца з Джастисам, а гэта не тое, каб знянацку нешта з'явілася, нейкія праблемы ў яго. Там дагэтуль іх былі цёркі з мясцовымі ўладамі наконт таго, што яны збіраліся будаваць ці то нейкую дамбу, ці лес нейкі вырубаць, я ўжо не памятаю канкрэтна, пра што там вялася гаворка. Дапіздзеўся чалавек, дазмагаўся з уладамі, магчыма, са сваёй наіўнасці хрысціянскай, якая яму сапраўды характэрная. Ён думаў, што яму ўдасца вось такімі амерыканскімі заходнімі нейкімі цывілізаванымі метадамі адстойваць свае правы ў Расійскай Федэрацыі. Гэта ў яго, там не тое, каб зусім не атрымалася, але так ці іначай, я думаю, нават поспех у такой справе, ён дае сігнал чыноўнікам, што, калі мы пакінем гэтага чалавека ў сябе, ён не дасць нам рэалізаваць нашы інтарэсы, зарабляць грошы на Алтаі, пайшоў ён нахуй. Навошта нам гэтыя меліканцы, гэтыя піндосы, мы і так з імі гібрыдна ваюем. Таму ўжо нават не трэба ствараць уражанне для ўсяго свету, што мы з'яўляемся нейкім апошнім франтырам для загадэнцаў, якія бягуць ад сваіх таталітарных, аўтарытарных, ліберальна-дэмакратычных рэжымаў на захадзе, вось у тым ліку ў Расіі. Гэта будзе вялікая страта для РФ, і гэта ў пэўным сэнсе для нас добрая навіна, але Джастиса мне вось чыста па-чалавечу шкада, насамрэч. Я яму ніколі ніякага зла не жадаў і не жадаю. Так, чаму ягоная сям'я не падпісала кантракт з Мінабароны, не штурм? Што? Чакаем навіну ад Светава. Сям'ю Джастиса Волкера дэпартуюць, а маглі папаласнуць. Міласэрнасць расійскай улады відавочная. Ва ўкраіне іх бы не паказалі ў пракаце. Я хуй ведае, што там у Светава зараз. Я гатовы паверыць, што так яно і будзе выглядаць. Хаця яны з Джастисам жа асабіста знаёмыя. Таму не. Там хутчэй за ўсё будзе такая аргументацыя, што Джастиса, канешне, дэпартавалі, але ў інтарэсах Джастиса, каб Расія заставалася моцнай дзяржавай і бараніла ягоныя інтарэсы за мяжой. То бок контент светавы, які мы спажывалі да восені 22 году, да таго, як пачалася
так званая частковая мабілізацыя, гэта контент абсалютна іншага чалавека. Гэта контент, які заслугоўваў нашай увагі, які заслугоўваў нашай павагі і быў паважлівы у тым ліку для нашага, як для аўдыторыі інтэлекту, а ён ужо знік. То бок зараз можна толькі насалоджвацца некаторымі старымі відосамі светава. А цяпер гэта проста, ну, гэта не тое, што ватная прапаганда, таму мяне Светаў там бесіць асабіста, я да яго негатыўна стаўлюся. Проста чыста інтэлектуальны ўзровень арыентыраў, узровень аргументацыі, ён напусціўся настолькі нізка, што гэта ганебна глядзець. Трэба трошкі сябе паважаць. Бля, мне лайк не закрыў. Што? Ладно, не выконваюць план на дзяцей. Што? Я кансерватар, які часткова ведае расейскую мову. Ну, гэта сорамна павінна быць, усё ж такі дыялект беларускай. Гэта як не ведаць палескую. Допиздился. Так, США в любом случае намного лучше. Ему сделали одолжение. Лучше США нету страны на свете. Я разумею, гэта праўда, няма краіны. Ну, як, лепей ці не лепей, гэта такія катэгорыі суб'ектыўныя, адносныя. А вось, што США гэта самая свабодная краіна ў свеце, самая перспектыўная, гэта праўда. З самай стабільнай палітычнай рэспубліканскай сістэмай. І ў тым ліку самой моцнай судовай уладай, якая дазваляе бараніць свае правы, сваю ўласнасць, свой дом, чаго няма ў Расійскай Федэрацыі. Гэта акурат усё не трэба тлумачыць мне. Я чалавек, які у значнай ступені падзяляе амерыканскія каштоўнасці. Я, ведаеце, з самага дзяцінства ніколі не разумеў людзей, асабліва жанчын, ну, дзяўчын, якія... Ну, так я не разумеў жанчын, таму што ў мяне ніколі не было жанчыны. Давайте, пішыце жарты пра гэта ў чаце, я вас апярэдзіў. Апярэдзіў вас, лохі, блядь. Я ніколі не разумеў людзей і жанчын, якія марылі з самага дзяцінства пераехаць у Парыж, у Берлін, скатацца, у Італію якую-небудзь, ці не ведаю, якія яшчэ краіны такія самыя папулярныя, якія-небудзь мелепездрычныя дупы, дзе жыве там 2,5 калейкі. Мне ніколі не было зразумела, таму што я з самага дзяцінства быў аточаны амерыканскай культурай. Я просто ў пэўны момант зразумеў, вось гледзячы так на сваіх аднагодак, вось, а куды мне хацелася б скатацца? Мне нікуды не цікава, але куды б я ўсё ж такі хацеў, тэарэтычна. І я зразумеў, што гэта павінна быць ЗША. Таму што навукоўцы, працамі которых я цікавіўся тады, чытаючы які-небудзь навукпок ці сапраўдную навуковую літаратуру, яны былі ўсе амерыканцы збольшага. Фільмы, якія я глядзеў, серыялы, якія я спажываў, яны ўсе былі амерыканскія. Музыка, якую я слухаў, амерыканская збольшага. А калі яна нават расейская была, тыпу там гражданскай абароны якой-небудзь, дык гэта ўсё заходні ўплыў. Ну там англасаксонскі, брытанскі, амерыканскі, гэтых культураў. Для мяне заўсёды было відавочна, што ЗША гэта проста самая цікавая краіна ў свеце. Гаворка-то ідзе пра іншае, пра тое, што Джастыса шкада як чалавека, па-першае, што ён столькі жыцця проста свайго ўклаў у свой дом, і цяпер яго з гэтага дому хочуць пнуць. Гэта першы момант. А другі момант, гэта навіна, яна важная з таго пункту гледжання, каб можна было ў размовах з умоўнымі прарасейскімі кансерватарамі на захадзе распавядаць ім пра прыклад Джастыса Волкера. І гэта не проста нейкі амерыканец. Ведаеце, былі навіны такія, што амерыканец думаў, што паедзе ў Рашку і там знойдзе сабе вольнае жыццё, вызваліцца з-пад прыгнёду амерыканскай улады
не былі навіны аб тым, што яны расчароўваюцца, што яны кажуць, што няма працы, няма грошай, поўны кал, і свабоды таксама няма. Ну і вуліцы, і людзі выглядаюць проста як рэптылоіды з кніжак Лаўкрафта. Гэта то ўсё проста былі навіны, якія адбыліся і ўсе забылі, таму што гэта былі нейкія адзінкавыя выпадкі людзей не медыйных. А Джастас Уолкер гэта чалавек, у яго там на канале 1100 подписчикаў, па-мойму. То бок чалавек папулярны ў Расіі, валодае пэўнымі ўплывамі ў ЗША, і гэтая гісторыя, калі яе правільна падаваць, яна разыдзецца як гарачыя піражочкі. І з гэтага пункту гледжання навіна вельмі важная. Яна пакуль што не адбылася ў поўнай ступені, то бок пакуль што ён Джастас усё яшчэ знаходзіцца ў Расіі, але мы павінны прыглядацца да гэтай навіны і ўспрымаць яе абсалютна сур'ёзна. Так, Маргінес, де проходив практику з нейро? В Євпан, і чи ти заранее подавался в лабу? Я проходил практику у Інституті фармакалогії. І так, я загадзя падаваўся, але я яшчэ там рабіў валантарыят, валанцёрыў. Таму мне было трошки прасцей знайсці сабе там месца. Так, што думаеш о партии Яблоко? Нічога не думаю. Да я сам девственник. Да, усе мы. Іншыя на стрымы-то і не прыходзяць. Іншыя не глядзяць такі контент. Мой контент выключна для колдуноў-навукоўцаў, калі вы разумееце, пра што я. Так, у нас з вами ёсць відосікі, якія мы павінны адгледзець. Працягвайце пісаць у чат, а я пакуль што пастаўлю відэа. Так. А другі ебут бабён. Ебуць бабёнаў людзі, якія мне данацяць. Але далёка не ўсе людзі, што мне данацяць, яны глядзяць стрымы ў анляйне. Ну, дарэчы, літаральна у нас у чаце аднойчы быў момант, калі адзін мой глядач сышоў, тлумачачы свой сыход, ну, са стрыму, не з каналу, тым, што яго жанчына кліча ебацца. І мы сядзелі, проста ўсе яму зайздросцілі. Таму што ў нас няма жанчыны, акрамя мамы Team 4025, але гэта не лічыцца нават. Так. Вось наше відэо. YouTube Shorts. Я не Бандера. Ось у нас з вами відео. Відео з каналу Містер Наскавец. Я не ведаю, як яно называецца. Походу у YouTube Shorts'аў няма назваў відэа. Тут хэштеги «Деловая педаль» и «Киберправозащитник». Я, дарэчы, нагадваю, што у нас відэа зараз па 4-й чарзе, потым мы пойдзем у 3-ю. Ось, таму калі хочаце замовіць сёння відэа, якое мы паглядзім, замаўляйце па 3-й. Хутчэй за ўсё яна будзе найбольш актуальная. Бо там і ў другой чарзе таксама ёсць відэа, і яно не маленькае. Джастас не любіў калдуноў-навукоўцаў, Стерлігаў пацвердзіў.
Не, ну калі мы параўноўваем сістэму поглядаў Джастаса і Стэрлігава, то гэта просто неба і зямля. Ну, па-першае, Стэрлігаў ён жа праваслаўны, па-мойму, а Джастас пратэстант. У Бібліі не напісана, што трэба ненавідзець кладуноў навукоўцаў. І ўсё як бы. Ну, Джастас, ён на здзіўленне сам па сабе не дурны чалавек. Ён досыць начытаны, досыць добра арыентуецца ў палітыцы, у эканоміцы. І ў Бібліі, уласна кажучы, пра што і вядзе свае рэгулярныя падкасты, так скажам. То бок, звычайна, калі вы нават знойдзеце нейкі контент на Ютубе, як людзі здымаюць пра сваё жыццё на ферме, гэта будуць відосы, ну, такога нізкага ўзроўню, то бок, ну, літаральна пра ферму. Але контент Джастаса, ён не толькі пра ферму. Я, шчыра кажучы, не шмат ягоных відэа глядзеў пра тое, як ён будуе ферму. Цікавей за ўсё было слухаць выказванні чалавека, які жыве так, як жыве Джастас, проста недзе ў пердзе свету, разам са сваёй сям'ёй у сваім мікракам'юніці, і пры гэтым прытрымліваючыся кансерватыўных каштоўнасцяў. Проста было цікава паслухаць думкі гэтага чалавека на розныя тэмы і пераканацца ў тым, што гэтыя думкі, яны не васянскія, гэта не проста нейкае рэднэкскае быдла. Гэта чалавек, які сапраўды цікавіўся светам, якім можна было, ну, тэарэтычна, ну, прынамсі, на ўзроўні, там, не ведаю, камунікацыі творца і аўдыторыя, можна было з ім абмеркаваць цэлы шэраг розных тэмаў. І гэта такі контент, які я не сустракаў на Ютубе. Ну, што ж паробіш з тым, што вось Джастас ён канкрэтна вырашыў жыць у Расіі. Што нам цяпер губляць ад гэтага ахуеннага кансерватыўнага спікера, якога можна глядзець, насалоджвацца, пры тым, што ён як бы не зэднік. І з таго, што я памятаю, ягоны вось гэты пыл, інвестыцыі ў рашку, ён пасля 22-го году трошки падастыў. Ён больш людзей не заклікае такім займацца. Пачаўся пукнуў, а ўжо ўсё норм. Добра. Ну, што сказаць, сапраўды будзе прыклад для тых, што хоча інвеставаць у РФ у тым або іншым відзе. Так. Згодны. Да, я разумею, Вова, я просто памятаю серыю відэа са Стэрлігавым. А я, дарэчы, не глядзеў відэа са Стэрлігавым. Вось. Да я сам-то не люблю калдуноў навукоўцаў, што тут ужо граха таіць. Нягледзячы на тое, што я нібыта сам імкнуся ім стаць. Як гэты Джастин Бібер разбіраецца ў палітыцы, калі ён пераехаў у педарахію? Ён жа не сам пераехаў у педарахію, ён проста там вырашыў застацца. А трэба проста разумець, як працуе мозг пратэстанта. Беларускія пратэстанты, яны мысляць абсалютна так же самае. Яны жывуць у Беларусі, і ў іх стратэгія апошняга анусу, так бы мовіць. То бок, пакуль швабра не заходзіць табе ў задніцу, пакуль цябе не пракручваюць на бутэльцы некалькі разоў, і трэба яшчэ адпаведную колькасць разоў, каб цябе пракруцілі, іначай не лічыцца. Вось толькі тады ты маеш права з'ехаць са сваёй краіны. І ўсе беларускія пратэстанты, яны жывуць у РБ, блядь, і ніхуя не з'язджаюць. Сядзяць там да талага. І так же сама да эміграцыі ставіўся Джастас Волкер. Яго ж бацькі перавезлі ў Расію. Гэта не быў ягоны нейкі выбар свядомага дарослага чалавека. Ну, пойдзе да амішаў, будзе лепей. Так, абавязкова пойдзе да амішаў. Дарэчы, у яго яшчэ і пра паганства досыць базавыя погляды былі.
То бок ён таксама хейтер неапаганцаў і ой, блядь. Вы чуеце гэта? Ахуенна. А я не магу зачыніць акно, таму што я здохну ў гэтай парылцы. Весело, весело. Так. Пра што я казаў? Што ў яго досыць базаваныя погляды па паганстве. І нават некаторую павагу ён выказваў да сапраўдных паганцаў у сваім відэа на гэтую тэму, абсіраючы пры гэтым неапаганскія рухі, якія проста выдумваюць нейкую хуйню, якая ніколі не была мясцовай традыцыяй, і гэты культ спавядаюць і супрацьпастаўляў іх сапраўдным паганцам. Мы глядзелі, дарэчы, відос на канале на стрыме з каналу Міфавлогія Беларусі, неяк так. І канал, які сябе пазіцыянуе як канал пра беларускую міфалогію, міталогію, фактычна проста канал нейкага шызанутага даўбаслава, які святкуе дзень Перуна, ці як там быў Велесаў дзень. Што крынж. Мы гэта разбіралі ў адным з відэа. Не тое, каб я вялікі спецыяліст у тэме, але там проста відавочныя былі абсёры, і я, як чалавек, які вырас у гэтай беларускай паганскай традыцыі, агарэў сракай ад таго, якую рэпутацыю спрабуюць стварыць вось гэтыя васянскія аматарскія каналы пра беларускае нейкае традыцыйнае вераванне. Галоўны контент быў па-беларуску, разумееце? А вось тое, што там вам проста нейкі панос, блядь, у вушы будуць уліваць, каб вы потым хадзілі, паўтаралі і ганьбіліся перад любымі адукаванымі людзьмі. Гэта ўжо похуй. Гэта, ў прынцыпе, на ўзроўні навукова-папулярных каналаў па-беларуску. Быў канал нейкі пра здароўе па-беларуску, і проста, блядь, біяхакерскі канал з шызааповедамі пра вітаміны, пра БАДы, пра наатропы. Шизофрэнія, блядь. То бок людзі, якія займаюцца беларускім контентам, гэта нібыта проста нейкія аўтсайдеры, лузеры, блядь, нахуй. То бок няма нейкага нармальнага пласту высокаўзроўневага контенту на розныя тэмы па-беларуску. То бок калі чалавек абірае рабіць контент па-беларуску, гэта заўсёды будзе нейкі шызік, які адвучыўся ў нейкім правінцыйным беларускім вузе, а той увогуле ніякай адукацыі не атрымаў па тэме. І будзе выказвацца, блядь, выпёздвацца на любую хуйню. То бок, ладно, я сябе проста пазіцыяную як стрімер. Я таксама разважаю на шмат тэмаў, якія я не разумею, у якіх я не разбіраюся, але я і не прэтэндую. То бок вы, калі мяне слухаеце па той ці іншай тэме, якая не тычыцца маёй спецыяльнасці, майго кірунку, у якім я развіваюся, то бок неўрабіялогія, вы як бы бярэце пэўныя рызыкі на сябе. Таму што мой канал, ён не называецца там «Беларус пра гісторыю», «Гістарычныя аповеды», «Гістарычны падкаст», «Гаўнавлёгія Беларусі», «Ебларускі шляхціц». Ніхуя такога.
Я называюся Віцебскі маргінез. То бок сама назва каналу, яна як бы намякае на тое, што трэба трошки скептычна ставіцца да інфы, якую вы можете тут пачуць. І ну мы тут галоўным чынам просто бавім час. Мой контент ён адукацыйны, ну там на некаторы досыць невялікі адсотак. У асноўным мы просто угараем і пиздзім на цікавыя тэмы. Галоўнае просто сам факт нашай дыскусіі, таго, што мы збіраем на канале людзей, якім вось цікава сядзець 6 гадзінаў на стрыме і абмяркоўваць нейкую хуйню, якую немагчыма абмеркаваць на іншых ресурсах. То бок тут сабраліся спецыяльна такія людзі. І мой канал, ён заўсёды сябе пазіцыянаваў як канал, які не намагаецца распаўсюджваць беларускую мову, распаўсюджваць беларускую культуру, ці там займацца папулярызацыяй навукі. Мой канал, ён просто, гэта просто кам'юніці, якое збірае у сябе людзей па інтарэсах. Вось ёсць пэўныя інтарэсы ў мяне, я збіраю вакол сябе людзей з падобнымі інтарэсамі, або з падобным пачуццём гумару, скажем так. Або людзей, якія даўно шукалі якога-небудзь беларускага контенту ў фармаце стрымоў, і ўсё, што яны знаходзілі, гэта была нейкая папсовая левацкая соя. Вось я даю людзям магчымасць вось фармавацца вакол гэтага цэнтру крысталізацыі, якім ёсць мой канал. Таму ў першую чаргу гэта кам'юніці. А потым ужо будзе якая там прапаганда, на якую я, будьце упэўнены, абсолютно не прэтэндую. Доброго вечера, привитание. Почему столько знакомых баптистов поехали в США строителями работать? Что там пшекают? Да, походу футбольные фанаты, хуй ведае. Таму што яны, по-мойму, крычэлі назвы нейкіх гарадоў, але мне складана разабраць вось гэтыя крычалкі, таму што людзі яны спецыяльна дэфармуюць свае галасы, каб яны гучалі «Вось так!» І, карацей, гэта складана зразумець, калі ты не прыслухоўваешся, калі ты не побач стаіш, а гэта яшчэ некалькі людзей крычыць, то бок. Гэта вось тыповая, ведаеце, гукавая стужка, якую вам ставяць на прослухоўванне, калі вы здаеце тэсты на веданне мовы. То бок ніхуя не разабраць, і трэба рабіць нейкія заданні, якія датычаць гэтага. Дакрануліся да вялікай культуры мужыкі. Гэта ты пра што? Пра футбольных фанатаў, пра кібіцаў? Ну яны паўсюль такія крыклівыя. Хочацца людзям пагарлапаніць. Хто мы такія, каб ім забараняць? Галоўнае, каб не ноччу. Мяне больш бесіць не кібіцы, а людзі, якія, дыскатэкі нахуй пад вокнамі ладзяць перыядычна уночы. Вось гэта сапраўды підарасы. Путін хуйло, ла-ла-ла. Неардынарная думка. Польскі Львов, польскі Вільно. Яны гэта крычалі? Спадзяюся, што так. Толькі ты забыў дадаць польскі Гродно. Не забывай. Бля, я з затрымкай глядзеў на моманце з базавічкамі, якія галасілі за акном. А можаш паставіць сабе на 1,5 хуткасць, і тады будзеш паспяваць. За Корвіна топім. Не, за Корвіна не топім. Корвін просто смешны дзед, але тапіць за яго мы не станем. Так, що можете порекомендувати схоже на Лавкрафта? Вибираю, кого почитати між Артуром Мекеном, Абраханом Грейсом чи, може, Елджернон Блеквуд. Почитай Едгара Аллана По.
По-мойму, ім натхняўся. Вось гэта ж ён напісаў Рэйвен, правільна? Калі я не блыту, Эдгар Алан По. Так, ім натхняўся таксама свайго часу сам Лаўкрафт. То бок гэта, вядома, не хорар, але некаторыя літаратурныя як бы гэта назваць, такія інструменты выразительнасці, яны прысутнічаюць і ў Эдгара Алана По. Не ведаю, мне асабіста яшчэ нейкую лаўкрафтаўскую атмасферу навяваюць творы Кафкі. Ну вось, калі чытаеш або слухаеш, я слухаў аўдыёкнігу «Працэс», то проста вось нібыта апыняешся у адным з гэтых лаўкрафтаўскіх гарадоў, дзе людзі просто самі на сябе не падобныя, нейкія пачвары ебаныя, і жывеш просто ў нейкім бясконцым жаху. Хаця гэта безумоўна не тое, каб менавіта лаўкрафтыяна. Калі табе цікава чытаць пра якіх-небудзь ебак, монстраў, то я не ведаю, я ніколі не чытаў нічога падобнага на Лаўкрафта. У яго нібыта былі свае паслядоўнікі, але я ніколі сам не цікавіўся, і з таго, што я чуў, там асабліва няма чаго чытаць. О, дарэчы, наконт Блэквуда пачытай або паслухай, ёсць аўдыёкніга на Ютубе «Івы». Мне таксама зайшло, калі я слухаў. Гэта топава. І гэта сапраўды хіба што найбольш падобная на Лаўкрафта літаратура, якую я чытаў, слухаў. Горад не беларуская. Ну, ведаеш, залежыць ад пункту гледжання. Вось мне, як чалавеку, які жыве ў Польшчы, відней, якая там горадня. Беларускі Беласток. Дык і палякі самі не супраць, як бы абмяняцца. Біласток на городню. Ну я почитав, але думав ще щось пошукати. О, ха-ха, у мене щас під окном эти же футбол, фанати йдуть ходи. Блять, не кажи мне, что мы живем побач. Гэта немагчыма, іначе я б пачуў пах свайго падпісанта. Прычым яшчэ і украінца. Ну, гэта хутчэй бацька ўсёй англамоўнай сучаснай літаратуры, а Лаўкрафт больш Блэквудам натхняўся. Ну, каб у пэўным сэнсе, каб разумець, каб, вось ведаеш, каб пабачыць вытокі літаратура, якая ў значнай ступені ў тым ліку на Лаўкрафта паўплывала, то пачытаць, я думаю, варта. Хаця я сам вось пачынаў некалькі разоў чытаць ягоныя творы і неяк не зайшло далей. Просто я нічога цалкам так і не паслухаў. Ну, хіба што акрамя паэмы «Крумкач». Я не разумею, нахуя Сталін спачатку забраў у Польшчы Беласток, калі ў ім польская большасць была. Каб стварыць тэрытарыяльныя спрэчкі паміж рэспублікамі. Гэта не тое, каб навіна, гэта тыповая савецкая стратэгія. Вось як, напрыклад, ёсць жа гэтая Карачаева-Чаркеская і Кабардзіна-Балканская рэспублікі, як яны называюцца, я не памятаю. Там межы спецыяльна праведзеныя былі так, каб у межах адной рэспублікі знайшліся людзі, якія размаўляюць на розных мовах. Ну і, прынцыпе, належаць да розных этнасаў. Там той жа Дагестан, як прыклад таго, як Рашка здзяйсняе адміністрацыйны падзел. То бок, няма такога народу, як дагестанцы. Ёсць там бураты, ёсць чэркесы. Хто там яшчэ жыве ў Дагестане?
Іх спецыяльна ўсіх згружаюць у одну рэспубліку, якая будзе кіравацца досыць цэнтралізавана, каб паўставалі пэўныя сацыяльныя міжнацыянальныя канфлікты, якія не дазволяць людзям самаарганізавацца. А саветы яны вельмі не хацелі, каб палякі будзе-якім чынам самаарганізоўваліся. Менавіта таму пры Сталіне Польшчай кіраваў Берут, а Гамулка, які пазней забяспечыў Польшчы адноснае такое квітненне і самую свабодную камуністычную рэспубліку, ён змог дайсці да ўлады толькі пасля смерці Сталіна у 1956 годзе. З той же самай мэтай саўкі не спрыялі таму, а хутчэй за ўсё рабілі ўсё для таго, каб заходняя мяжа Польшчы не была зафіксаваная ў канстытуцыі нямецкай, ну вось гэтай усходняй Нямецчыны. І заўсёды была нагода палякаў шантажаваць тым, што калі вы не будзеце выконваць усе нашыя маскоўскія патрабаванні, мы просто дамовімся з немцамі, з которымі на той момант дамовы яшчэ не было пасляваеннай, каб ім гэтыя тэрыторыі зноў аддаць. І такім чынам Польшча яна б скукожылася да памераў, як Лукашенко кажа, Менскай вобласці. Забралі б усе ўсходнія тэрыторыі і ўсе заходнія таксама. Таму што ў канстытуцыі Нямецчыны там літаральна да нейкіх барадатых пазнейшых гадоў гэтыя тэрыторыі лічыліся нямецкімі, нягледзячы на тое, што па факце яны былі ўжо часткай Польскай Народнай Рэспублікі. Гэта акурат нічога дзіўнага ў гэтым няма. Саветы пастаянна такім займаліся. Таму у тым ліку саветам, напрыклад, вось як мы абмяркоўвалі на папярэднім стрыме, з некаторага пункту гледжання было карысна, каб гэтыя ўсходнія тэрыторыі, украінскія і беларускія, увайшлі ў склад другой Рэчы Паспалітай. Таму што гэтыя тэрыторыі яны пазней акурат і спрацавалі так, як хацелася Сталіну, то бок яны аслабілі гэтую краіну. Таму што палякам прыходзілася разбірацца з унутранымі нацыянальнымі канфліктамі, а не будаваць нейкую больш-менш паспяховую рэспубліку. Так, да гэтага спрычыніліся не толькі там гэтыя лішнія землі ў складзе польскай дзяржавы, былі істотныя сістэмныя праблемы на ўзроўні сістэмы дзяржаўнай, таго, што вырашылі арыентавацца на сацыялізм, што не своечасова запусцілі дэмакратычныя механізмы, якія прывялі краіну да заняпадку і вымусілі таго ж Пілсудскага здзейсніць траўневы пераварот. Тым самым, на мой асабісты погляд, даючы Польшчы наступныя яшчэ там амаль 10 гадоў незалежнасці. І нейкай стабілізацыі. Ну, карацей кажучы, падсунуць свінню — гэта класычная стратэгія саўкоў. Праябаў у прынцыпе. Што праябаў? Хто дзе што праябаў? Горад няпольская, як і Вільна, як і Львоў. Так, беларусы, я вам па вуснах важу. Што вы мне зробіце? Моргінэс, калі што, паляк? Ну, мне так сказалі на папярэднім стрыме. А я і не хачу з вамі спрачацца, як бы я не супраць быць палякам для вас. Я буду тым паном, які вас прыгнятае, проста б'е вас па спіне плёткамі і прымушае цяжка фізычна працаваць, каб вы маглі мне данаціць потым. Так і звязнікі дамовіліся, што не будуць караць Нямецчыну тэрытарыяльна, тыпа
самавызначэння, і Сталін сказаў, што гэта часовая акупацыя. Тады ў Нямецчыне ўсе палічылі гэта часовай акупацыяй. Ну, ахуенная часовая акупацыя, калі немцаў проста перавозілі з сучаснай заходняй Польшчы туды вось на захад далей і засялялі гэтыя тэрыторыі насельніцтвам з так званых крэсаў усходніх. Так, вялікія былі падставы, канешне, лічыць, што гэтыя межы былі намаляваныя часова. Мы ебучие крестьяне, шляхте смерть, денег нема. База, беларуская база. Так, дарэчы, выглядае неіранічна 90% контенту па-беларуску. Асабліва зараз. Будаш намагатися паступаць після магістратуры на якийсь PhD курс в іншай краіне, чи в планах на уёце сидзіць? Пакуль што пра гэта не думаю. Пакуль што не думаю, я настолькі далёка не загадваю. Жыццё навучыла таму, што далёкасяжныя пляны яны ніколі не здзейсняюцца. Лепей арыентавацца па сітуацыі. Калі гэта адбудзецца, то вы пра гэта даведаецеся. Пакуль што план заставацца ў Польшчы. Так, ну што ж, давайте тады прыступім да прагляду відэа. Нагадаю, відэа з каналу містер Наскавец, так бы мовіць, спадар Наскавец, калі на нашу сялянскую мову перакладаць. Хэштеги «Деловая педаль», хэштег «Киберправозащитник». Давайте. Сегодня прочитал, хотя, честно говоря, не успел дочитать новость о том, что правила предоставления убежища в США могут стать еще строже. Если этот курс действительно продолжится, то наступает время, о котором я говорю уже давно. Время деловой педали, так сказать. Что это значит? Предпринимательство, бизнес, инвестиции, создание ценностей для американской экономики. Это особенно касается белорусов. Стоит помнить, Америка — это прежде всего страна свободного предпринимательства. Именно на этом она и строится. Дональд Трамп — человек из бизнеса. Нынешняя администрация явно делает ставку на классическую американскую модель. Производство, предпринимательство, инвестиции, рабочие места и принцип Made in America. Если человеку действительно нужна защита, американское законодательство по-прежнему предусматривает такую возможность. Но рассчитывать на годы жизни в ожидании решения по гуманитарному делу становится все менее реалистично. Поэтому мой совет простой. Нажимайте на деловую педаль. Изучайте, как открыть... Блин, я сегодня не подрыхтовал деловую педаль. Я-то думаю, схуяли донату яшчэ не было. Ёб вашу мать, блять. Я сгубил свою деловую педаль. Где она нахуй? Я не принес, я сегодня на стрим. Бизнес, создавать проекты, инвестировать и становиться частью американской экономики. Мне кажется, и... Блять, хлопцы, мабыць, хтосьці мне пазычыць педальку. Я просто раней як доната атрымліваў. Я ціснуў на педальку тут под столом, у мяне спецыяльная была, до розетки подключенная, и мне прилетали донаты. А сёння я нешта, не ведаю. Мабыць, у знаёмых, у гостях, калі быў, пакінуў, забыў забрать. К такой классической Америке 60-х, 70-х, 80-х годов, где в центре были труд, предпринимательство и личная инициатива, сегодня и пытается вернуться нынешняя администрация. Сегодня Так, ну, паколькі гэта відэо было з неверагоднай пераплатай замоўлена, я павінен гэта неяк адкаментаваць па-сур'ёзнаму. Значыць, першы момант, ставіць на гуманітарную абарону, калі вы з'яўляецеся мігрантам з Беларусі, у будзе-якой краіне, гэта памылковы шлях. То бок, калі вы арыентуецеся выключна на тое, што вы звычайны васянскі бомж, які прыехаў у іншую краіну проста для таго, каб атрымаць нейкія дакументы па гуманітарцы, там якую-небудзь ахову, уцякацтва і гэтак далей, то не тое, каб гэта зусім
хуёвая перспектыва, але будьце гатовыя да таго, што зараз у любой краіне свету, Еўропы нават і тым больш ЗША такі нумар хутчэй за ўсё не пройдзе, і ён будзе звязаны з высокімі рызыкамі. Апошнім часам учасціліся адмовы на заявы па міжнароднай абароне для беларусаў у Польшчы. З таго, што я чуў, за апошні месяц не было выдадзена аніводнага станоўчага рашэння па такіх заявах. Безумоўна, можна гэтыя заявы далей бараніць, апыляваць у судзе, і з таго, што я ведаю, людзям сапраўды удаецца па выніку атрымаць гэтую міжнародную ахову, але так ці іначай раней гэта працавала нашмат прасцей. І сапраўды, калі вы плануеце эміграцыю з Беларусі у любую краіну Еўропы, ЗША, а зараз ужо хутчэй за ўсё гэта будзе паціхонечку распаўсюджвацца і на краіны Паўднёвай Амерыкі і такіх краінаў, у якія звычайна вельмі лёгкі быў трансфер людзей з постсаўку, як Грузія, там Арменія, у Грузію у асноўным людзі едуць. Гэтая лавачка, яна будзе паціхонечку схлопвацца. Гэта праўда. І гэта праўда не толькі для ЗША, не толькі вось для Польшчы. Вы павінны разумець, што замежнікам нахуй вы не патрэбныя. Замежнікаў іхнія левацкія палітыкі могуць пераканаць у тым, што ім патрэбныя мігранты. Насамрэч, ніводнай краіне ў гэтым свеце ніякія мігранты нахуй не ўсраліся. І вы павінны, як мігрант, як чалавек, якому, груба кажучы, няма чаго губляць у гэтым жыцці, таму што вы нарадзіліся ў Беларусі, і вы, нават калі будзеце звычайным нейкім бамжом спаць пад мастом у Польшчы ці ў Лос-Анджелесе, у Амерыцы, вы будзеце прынамсі на свабодзе, а не ў турме. Гэта шмат для якіх беларусаў акурат кейс. Гэта тое, што іх хвалюе. Таму сапраўды вам губляць няма чаго, але вы, як мігрант, павінны пастарацца зрабіць так, каб мясцовае насельніцтва у вас пабачыла нешта карыснае, нешта прыемнае для сябе. Нават калі па выніку яны павінны будуць праявіць міласэрнасць у ваш бок. А гэта заўсёды міласэрнасць, таму што любы мігрант гэта мінус для краіны. Яны павінны праявіць міласэрнасць да вас, проста зразумеўшы вашу сітуацыю і праявіць, не ведаю, нейкае, вы ведаеце, такую хрысціянскую эмпатыю, так? То бок, амерыканцы гэта хрысціяне, палякі гэта хрысціяне, амаль што любая краіна Еўропы гэта хрысціяне. З таго, што я ведаю, таксама ўсе краіны Паўднёвай Амерыкі гэта хрысціяне, грузіны гэта хрысціяне. Можна на іх паўплываць такім чынам, што ім будзе прасцей вас прыняць у сваім грамадстве. Гэта на ўзроўні проста стаўлення да вас звычайных людзей. Вядома, гэта не тое, пра што гаворка ішла ў відэа, не зусім тое, дакладней, пра што гаворка ішла ў відэа, таму што гаворка ішла там пра законы канкрэтныя. Але людзі потым, у залежнасці ад таго, як яны будуць да вас ставіцца, яны будуць адпаведным чынам галасаваць. Адна справа, калі яны будуць галасаваць выключна абапіраючыся на свае ўнутраныя цёркі ўнутры свайго народу, вось як у Польшчы. Іншая справа, калі замежнікі ствараюць ім дадатковыя нагоды, каб выкарыстоўваць папулісцкія антыміграцыйныя лёзунгі, вось, напрыклад, супраць украінцаў. І такім чынам пераможа не той чалавек, які будзе толковыя рэчы казаць пра ўнутраную польскую палітыку, ўнутраную амерыканскую палітыку, а чалавек, які будзе грамчэй за ўсіх казаць спірдаляй на Украіны, спірдаляй до сябе. Не ведаю, што там кажуць у Амерыцы звычайна, go home, карацей. You are not welcome here.
І вам трэба як мігрантам зразумець, што ваша адказнасць у замежжы заключаецца ў тым, каб рэпрэзентаваць свой этнас, сваю нацыянальную групу у добрым святле. Размаўляць з усімі ветліва, не наглець, не выёбвацца, не пиздеть на важныя для мясцовага насельніцтва нейкія гістарычныя рэлігійныя сімвалы. Вось прыязджаеш ты ў Польшчу, ну не пизди ты пра тое, што правільна выразалі палякаў у 43-м годзе. Ну не пизди, блядь, палякі не хочуць, блядь, каб ты прыязджаў у іхнюю краіну апраўдоўваць генацыд палякаў. Ну, як бы, я разумею, дзівачна гучыць для чалавека з постсаўку, але гэта так. Палякі, яны дбаюць пра сябе, пра сваю гісторыю. Ну не пизди, блядь, ну не выёбвайся. Вось прыязджаеш ты у тую ж Польшу ці Злучаныя Штаты, ну не пизди ты пра Езуса нічога. Ну не пизди пра Яна Паўла II, тым больш, калі ў Польшчу прыязджаеш. Не пизди ты на амерыканскую канстытуцыю ці амерыканскія каштоўнасці, на айцоў заснавальнікаў, калі ты прыязджаеш у Амерыку. Ну просто закрой нахуй сваё ебало, блядь. Ёбаны ты ўсходні мігрант. Ты гость. Ты прыехаў не да сябе да хаты са сваімі бруднымі, блядь, нагамі. Праяві трошкі павагі. Гэта першы момант. Другі момант, сапраўды, трэба разумець, што акрамя таго, каб быць ветлівым, табе трэба нарошваць свой уласны капітал. Гэта заводзіць знаёмствы сярод мясцовага насельніцтва, а не сядзець у сваім нацыянальным гетта, як гэта часта бывае. Ну, я не ведаю, як гэта ў ЗША працуе, хаця там жа таксама існуе гэты Брайтон-Біч і велізарныя нейкія камуны, абсалютна неінтэграваныя ў амерыканскае грамадства. Але ў Польшчы гэта працуе яшчэ горш, таму што тут няма ніякіх этнічных кам'юніці, тут людзі проста прыязджаюць у вялікія польскія гарады, тут фармуюць нейкія свае алкатусы, дзе проста нейкія скуфы, якія не здолелі ў сваім жыцці рэалізавацца, завесці там жонку, дзяцей. Яны прыязджаюць у Польшчу бухаць, блядь, тарчаць на наркоце і піліць грошы на ўсялякіх праграмах падтрымкі беларускай міграцыі ці украінскай міграцыі. Вядома, калі табе ў рукі суюць грошы, іх трэба браць. Але акрамя таго, каб браць усю гэтую сацыялку, паспрабуйце сфармаваць самі для сябе які-небудзь капітал. Атрымайце адукацыю ў краіне, у якую вы пераехалі. Гэта вам моцна дапаможа вывучыць мову, па-першае, па-другое, знайсці кантакты сярод мясцовых, па-трэцяе, атрымаць досыць карысныя для вас навыкі, якія вы зможаце потым выкарыстоўваць на рынку працы і знайсці сабе сапраўды нейкае якаснае месца у гэтым грамадстве. То бок такім чынам вы зможаце і зафіксавацца там, дзякуючы сваім працадаўцам, там, не ведаю, сваім бізнесам. І ў ЗША таксама такія магчымасці маюцца, наколькі я ведаю. У Польшчы дакладна. Так, гэта не просты лёс, але хто вам сказаў, што павінна быць проста, што хтосьці вам павінен спрошчваць вашае жыццё. Так, вам не пашанцавала нарадзіцца ў Беларусі. Бывае. Але, блядь, свет несправядлівы, можаце паплакаць. Ніхто вас шкадаваць не будзе проста за тое, што вам не пашанцавала. Паспрабуйце як-небудзь спрычыніцца да таго, каб вас пашкадавалі, каб вас зразумелі, прынамсі. Каб зразумелі, навошта вы, у прынцыпе. Так, і гэта працуе не толькі для ЗША. Гэта працуе для любой краіны. Наконт таго, што ў ЗША зараз адбываецца павяртанне да каштоўнасцяў там 70-х, 80-х год, я б так далёка яшчэ не загадваў.
індусізацыя Амерыкі адбываецца поўным ходам, вытворчасць пераносіцца ў Індыю. То бок я вось гэтага не разумею, вось гэтай любові нейкай неверагоднай рэспубліканцаў да індусаў. Гэта, мне здаецца, не вельмі падобна на тое, што адбывалася ў ЗША ў 80-х і 90-х. Вось. Але сапраўды міграцыйнае заканадаўства яно будзе рабіцца жарсцейшым у Амерыцы. Яно гэта фактычна адзіная рэч, якая сапраўды спрацавала. Вось з выбарчай праграмы Трампа іміграцыйная палітыка ЗША гэта адзіная рэч, якая сапраўды больш-менш спрацавала. Сапраўды нелегалы пачалі дэпартавацца, сапраўды людзі на нейкіх птушыных правах пачалі выпёзвацца з краіны, таму што яны там знаходзяцца нелегальна. Вось неяк так. Але гэта не азначае, што прыехаўшы ў ЗША, вы можете пачаць пиздзець там на Трампа, блядь, на індусаў. Прыязджайце ў ЗША, пацалуйце ногі індуса. Я разумею, што яны вымазаныя калам будуць, але вы павінны гэта зрабіць. Просто праявіце трошкі павагі да мясцовых традыцыяў. Завядзіце сабе жонку індуску, панараджайце індускіх дзяцей. То бок, у любой краіне трэба дастасоўвацца так ці іначай пад мясцовыя практыкі і традыцыі. Будьце вось як Джей Ді Вэнс. Адкройце, open your mind, карацей, для такіх ідэяў, такіх муваў. Надо ехать в США, в Кламат-Фоллс, и там жить. Так, у коробцы, блядь, у драўляным туалете. Так, я по жизни педалька, ведаем. Ведаеш, як я цяпер кнопку змыву буду называть? Бізнес-педалька, ці як ён там сказал? Читал, хотя, честно говоря, не успел. Не, деловая педаль, вот тут написано. Деловая педаль. Ощущение от АТС. С донатной жабой не идет ни в какое сравнение. Но это печально, я в Грузии живу, но пока собираю деньги на США. Збірай, а што ў гэтым-то такога сумнага? То бок, уяві сабе, ты прыедзеш у ЗША, легалізуешься там, магчыма, атрымаеш грамадзянства, а потым у твою краіну, блядь, будуць прыязджаць нейкія ебласосы без грошай, без правоў, без ідэяў, без адукацыі, без навыкаў. І яны будуць яшчэ сраць табе на галаву, не будуць цябе паважаць. То бок, звычайныя нелегалы, якія прыязджалі ў Амерыку да таго, як Трамп зрабіўся прэзідэнтам. Я думаю, табе б не вельмі гэта спадабалася. То бок, трэба думаць на далёкую перспектыву. Калі ты хочаш выехаць у ЗША, табе трэба мысліць не як мігрант у кароткай перспектыве, а як будучы амерыканец. В СМ, то есть не можно приехать в США, жрать фентанил и срать копиум в Твиттер? Можно, только потым не трэба плакаць, калі цябе пинком под зад з гэтай краіны выпиздзяць. У США можно приехать жрать гэтую бульбу фрыткі. Вось гэта можно жрать, а фентанил не. Мы асуджаем, дарэчы, наркотики и их споживание. А со скольки лет скуфства начинается? Гэта не зусім про ўзрост, гэта больш про нейкі жыццёвы лёс, жыццёвы шлях. То бок чалавек можа быць
і ў 30 год з куфом, калі ён, блядь, ажаніўся, развёўся, некалькі разоў бухае, паліць, блядь, дзяцей сваіх кідае, жыве адзін, блядь, і нічым не займаецца карысным для сябе. І для людзей навокал. 28:32, так. База... Ну, вось паглядзіце на Гену Батуліна. Вось чалавеку ўжо колькі, пад 50? Колькі год Батуліну? Ці 40 яму? Давайте загуглім, ці ёсць пра яго наогул артыкул на Вікіпедыі. Якого ён году нараджэння? Вось, ён 87-го году нараджэння. То бок яму зараз колькі? 40 год? Амаль што 40 год. Под 50 гэта я, канешне, загнуў. Гэта не да таго, што ён выглядае на 50, наадварот, я просто памятаў, што калісьці я пабачыў, колькі яму год, і здзівіўся, бо ён не выглядае на свой узрост. І Гена, ён не скуф. Гэта не заўсёды пра ўзрост, гэта хутчэй пра нейкі стан мыслення і фізычную форму. Индусы работают за копейки и карьеристы. Ну и что? Ну, блядь, нахуй их трэба посылать. Их, блядь, некалькі мільярдаў нахуй. Як можна папуляцыі з такой лічбай дазваляць, у прынцыпе, міграваць у сваю краіну? Гэта ж пиздец, гэта як кітайская міграцыя. Як быў пэўны час, калі ўсе студэнты, нахуй, амерыканскіх універсітэтаў былі кітайцы. Асабліва выбітныя студэнты, таму што кітайцы яны сапраўды, блядь, ебошаць за дзесяцірых, калі прыязджаюць кудысьці вучыцца. Ну, асабліва, калі гэта платная адукацыя. А зараз будуць індусы, карацей, замест кітайцаў. І вось што лепш, на ваш погляд? Па-мойму, лепей, каб у амерыканскіх універсітэтах навучаліся амерыканцы. Так, жывела крывія, сырбыка... Блядь, не пиши по-сербску, долбоёб нахуй. Я буду тебя банить. Я казаў, не пишите на мовах, якія я не разумею. Потому что слово бупана, брана, браха, як гэта читается, я не ведаю. И что такое заувек таксама. Але індусаў усё роўна па H1B суд забараніў не пускаць. Я сказал про индусов. А в Беларусь не могу ехать так, как статья. Ты не уникальная снежинка. Я так само не хочу тебя расчаровать, але хутчэй за ўсё усе людзі ў чаце, яны сядзяць недзе за мяжой з артыкулам у РБ. То бок, ну, мой канал экстрэмісцкі. Тут усе людзі, блядь, яны або мігранты, або нейкія заканспіраваныя чалы. Індусаў не пускаць у ЗША, вядома, нельга. Як сказаў Гжэгаш Браўн, яны павінны ўзбагаціць нашу культуру сваёй, ну, магчыма, у тым ліку кухняй, там, рэлігіяй. То бок, зноў ж такі, індусы, яны фактычна паганцы. Таму што індуізм гэта такое паганства мясцовае, гэта сумесь індаеўрапейскіх і вось такіх больш паўднёвых рэлігіяў індусаў. І там у іх, блядь, па 50 багоў. І мы, як людзі агульнага з імі індаеўрапейскага паходжання, і калі мы прытрымліваемся менавіта што паганскай рэлігіі, паганскіх каштоўнасцяў, мы павінны ставіцца да індусаў як да
да не то што цывілізацыйнага, а рэлігійнага ў першую чаргу пауэрхаусу, да пантэону, да якога мы спрабуем толькі дацягнуцца, мы не можам ніколі выйсці на іхны ўзровень. То бок паглядзіце, украінцы, яны спецыяльна сабе створваюць зараз пантэон нацыянальных герояў, каб быць больш падобнымі на індусаў. І ЗША не хоча адставаць у гэтым сэнсе. Яны замест гэтага будуць індусаў саміх завозіць, каб насыціцца іхнім духам, так бы мовіць, надыхацца гэтай свабодай культуры індусаў, якая, вось ведаеце, не абмежаваная гэтымі кансерватыўнымі рабскімі шорамі, якімі мы, безумоўна, усе еўрапейцы і амерыканцы надзеленыя. Я лічу, што Грузія павінна быць абавязковым буферам для беларускага мігранта перад нармальнай краінай, вучыць жыць самастойна. Чаму б і не? Чаму б і не? Гэта для большасці менавіта і варыянт. Я не быў у Грузіі, я не так з'язджаў, я адразу прыехаў у Польшчу, але для большасці людзей адразу прыехаць у Польшчу складана. Я походу скуф девственник. Печалька, блин, минус вайбик. Пошкадуйте яго ў чаце, хлопцы. Калі ласка, напишите яму, понаклейте яму якіх-небудзь прыемных смайликаў. Вось, типу вось таких. Давайте падымем яму настрой, каб ён не хваляваўся за тое, што ён скуф у свае 20 год. Не спадзяваючыся, што дзяржава за цябе ўсё зробіць. Ну так, ну гэта ў прынцыпе карысны досвед. Ведаеш, нават у Польшчы дзяржава за цябе ніхуя не зробіць. Просто Польшча дае табе больш такога падспор'я, фундамента, яна больш цябе падтрымлівае фінансава. І з аднаго боку гэта добра, калі ты ўмееш гэтымі самымі фінансамі распараджацца. А з іншага боку гэта хуёва для людзей, якіх, вось ведаеце, якім насамрэч нават армія беларуская дапамагла, потому што яны распіздзяі па жыцці. Ім проста трэба авалодаць нейкай самаарганізацыяй. І такім людзям, калі ім проста даваць грошы зверху, ім гэтыя грошы ніколі не дапамогуць. Менавіта таму сацыялку, па маім вялікім перакананні, калі ўжо і трэба вылучаць, то вылучаць не па прынцыпе выдаць самым бедным, блядь, і абоссаным, а выдаць тым людзям, якія намагаюцца выйсці з гэтага беднага і абоссанага стану. То бок наадварот, даваць грошы людзям, якія ўжо чагосьці дамагліся, а не тым, якія не дамагліся нічога, якія проста прыехалі смактаць камавы сок з вашага пенісу. То бок давайте лепей усю сацыялку аддамо мільярдэрам, айцішнікам і забярэм усе грошы у самага беднага насельніцтва. Вось моя такая палітычная праграма, эканамічная, сацыяльная, яна заключаецца ў тым, каб увесці рэгрэсіўную шкалу падаткаў. Вось калі ты бедны, ты павінен быць прыгонным селюком, працаваць фізычна у поле, цягнуць плуг і плаціць 100% сваіх грошай у падатку. Ну, скажем, окей, 90%, неважно, высокі адсотак падаткаў. Каб у цябе быў стымул выйсці са свайго прыгонніцкага стану, выкупіць сабе нейкія новыя правы, ну просто тым, што ты зарабляць больш будзеш. Такім чынам перайсці там на 50%, потым на 20%. І ў канцы, калі ты зарабляеш мільёны даляраў у год, то ты можаш сабе дазволіць плаціць 1% падаткаў або наогул не плаціць. Вось гэта, я лічу, гэта сістэма, якая магла б бустануць эканоміку у прынцыпе любой краіны свету. Гэта моя манархісцкая праграма. Галасуйце, Маргінез. 2027 год, выбары ў парламент Польшчы. Я туды іду, мне похуй. Так, мне трэба сабе кока-колы наліць. Я дойду на хвілінку. Папішыце пакуль што-небудзь у чаце цікавага. Бо я
зараз прыйду і буду гэта ўсё чытаць. Або пяройдзем да прагляду відосу пра ліцвінства. Давайте, чакайте. Можете покакать сходить. Пока покакайте. Из песни этой качу по свету, качу, куда хочу. Из песни этой качу по свету, качу, куда хочу. Кончу, куда кончу. Кончу, куда хочу. Так. Вяртаемся да топовага контенту. Не тое, каб перад гэтым быў контент не топавы, але гэта смакатка. Смакатка сённяшняй трансляцыі хутчэй за ўсё будзе. Глядачі могуць звярнуць увагу. Тихо, куды, блядь? 26:42 тайм-код. Вось мы ў папярэдні раз з вами размаўлялі. 26:42 я сказаў. Так, мы з вами размаўлялі пра крытэрыі монархіі і чым монархія адрозніваецца ад дыктатарскіх рэжымаў па тыпу лукашэнкаўскага рэжыму у Беларусі. Ну і прыйшлі да высновы, ну прынамсі я прыйшоў да высновы, што проста сам факт перадачы ўлады ў спадчыну ён недастатковы для таго, каб мы той ці іншы рэжым залічвалі да монархійскага, да арыстакратычнага. Нам патрабуецца яшчэ дадаткова
саслоўная сістэма, саслоўнае грамадства. Таму што ўлада ў спадчыну перадаецца так-то і пры дэмакратычных рэжымах. Так, гэта да таго, што там было сказана, нібыта беларусы яны у сваім нацыянальным міце спасылаюцца на феадальныя сістэмы. Ну, феадалізму ніякага ў Беларусі не было. Феадалізм гэта марксісцкі тэрмін, і сучасны рэжым, ён белым таксама быў названы феадальным, ну і нічога агульнага таксама я не бачу. Таму што феадальны рэжым гэта рэжым саслоўны, а беларускае грамадства яно не саслоўнае. Нават калі нам падаецца, што фармуецца нейкая асаблівая каста сілавікоў, гэты тытул ён не перадаецца ў спадчыну. Ну, проста паглядзіце, колькі дзяцей сілавікоў вучыцца ў замежных навучальных установах або проста жыве за мяжой. Гэта акурат ніяк не адпавядае саслоўнасці. Так, што тут вы яшчэ у чаце пісалі? 40 хіба яму. Так, Гене 40. Но китайцы всегда во всех универах, даже в РБ. Так. Музыка цяпер нейкая за вакном пачалася. Китайцы, так, яны нават пад сталом у мяне, блядь, жывуць, я ў ахуе. Вось я думаю, яны маю педальку-то дзелавую і спіздзілі, сукі. Мала ім, блядь, свайго эканамічнага бусту яшчэ ў мяне вырашылі спіздзіць тое, што засталося. А я даже отсидел по 3-4-2. Ну, мне пошанцевало не сядзець. Люблю індускую кухню на газоне. А я ўсё ж таки люблю, калі гаспадары сабачак прыбіраюць індускую кухню за сабой. Чалавек не зразумеў мае папярэджанне наконт таго, што я буду яго баніць. Ён падумаў, мабыць, што я жартую. Я просто яго забаню пермачом. Таму што калі мне прямо ў вочы, блядь, пачынаюць выёбвацца і ігнараваць правілы, якія я літаральна толькі што агучыў, я буду баніць вас. А вы на маім стрыме таксама ў гасцёх, підарасы, блядь. Ну ўсё, адляцеў, блядь, ну пайшоў нахуй. Ёсць нейкая заканамернасць, ведаеце, у тым, што людзі, блядь, едуць, у тым, што яны, па-першае, атрымліваюць, блядь, расійскі пашпарт, потым едуць у ебучую Сербію і, блядь, з гэтай самай ебучай Сербіі распавядаюць, як ахуенна ў Сербіі жывецца. Вось, нягледзячы на тое, што чалавек на мінулым стрыме спрабаваў давесці, што ён насамрэч не абіраў, дзе нарадзіцца, што пашпарт гэта выпадковая хуйня. Ніхуя яна не выпадковая. У любога чалавека з расійскім пашпартам былі расійскія бацькі або проста бацькі ебанаты, якія вырашылі, што іхняму сыну там ці дачцы будзе карысней жыць з расійскім грамадзянствам. А даўбоебізм гэта такая рыса, якая мае тэндэнцыю перадавацца ў спадчыну. Вось. Такая своеасаблівая монархія, блядь. Прырода нам паднасрала. Вось, таму нічога выпадковага ў жыцці амаль што не здараецца. Так, а я Red Bull п'ю. Red Bull, ён занадта жорсткі для мяне быў бы. Я злез з энергосаў, і я гэтаму неверагодна рады, лепей піць кока-колу. Red Bull хуйня. Вот Monster гэта рэальна зацягваючая рэч, таму што ну як зрабіць напой, які будзе пастаянна прывабліваць новых кліентаў, якія будуць рэгулярна купляць твой прадукт. Табе трэба ўзяць энергос і прыдумаць для яго мільярд розных смакаў, каб людзям проста рабілася цікава
купляць і спрабаваць розныя смакі, і яшчэ некаторыя бяруць і калекцыянуюць гэтыя смакі, гэтыя баначкі з-пад энергосаў. Red Bull ён адзін там, ну ці два віды іх. Па-мойму, ёсць яшчэ нейкі гойскі Red Bull. Ну рэальна просто пиздец, я не ведаю, хто да гэтага дадумаўся, але яны зрабілі Red Bull энергос без кофеіну. То бок, блять, Red Bull гэта ж просто нейкая тыпу газіроўка, звычайны ліманад з кофеінам. І людзі, блядь, купляюць оверпрайс ліманад, нахуй, без кофеіну нават. Гэта нават яшчэ больш гойская хуета, чым Zero кола, якая не толькі без цукру, але яшчэ і без кофеіну. Там, прынамсі, смак колы застаецца. А Red Bull гэта звычайная газіроўка, там няма нічога такога ахуенна смачнага. І людзі купляюць гэты Red Bull без кофеіну за грошы, што просто, ну, гэта геніальная была стратэгія з боку Red Bull. Я магу ім толькі пахлопаць, дзелавая педаль спрацавала на ура. А ў Монстры ахуенна тое, што ты можаш купляць, блядь, іх месяцамі і будзеш кожны раз спрабаваць новы смак, таму што іх рэальна дохуя. Але я злез з Монстраў, не п'ю больш энергосы, наогул ніякія амаль што. Вельмі рэдка, вельмі. Я просто думаю, што немагчыма. Я ўсё спрабую перайсці на нейкі фізычна актыўны лад жыцця. У бліжэйшы час планую вярнуцца да паходаў у залю. Вы можете бачыць па маім ебальнічку, што я знаходжуся не ў найлепшай сваёй форме. І ў прынцыпе я цэлымі днямі дома сяджу збольшага. І трэба сабой неяк заняцца. А я думаю, што рэгулярна піць энергосы, пры гэтым займаючыся нейкім актыўным спортам, гэта просто шкодна для сэрца, для сасудаў, для здароўя агулам. І для нервовай сістэмы ў тым ліку. Парушаны рэжым сну, гэта нам ўсё не трэба. Плюс энергосы, яны для печані шкадлівыя, таму што там занадта шмат змяшчаецца, па-мойму, вітаміна ніацына хіба. Не памятаю, там вось нейкага вітаміна там занадта дохуя. То бок, калі ты п'еш одну баночку Монстра, то ты ўжо выконваеш і нават перавыконваеш сваю норму па гэтым вітаміне. І гэта хуёва дзейнічае на печань. То бок там асноўная шкода ідзе нават не ад кофеіну. Кофеін ён табе сон расхуярыць. То бок хочаш сабе сапсаваць рэжым сну, энергосы гэта твой найлепшы будзе таварыш у гэтай справе. А ось што тычыцца печані, то там асноўная небяспека не ад кофеіну, а ад іншых складнікаў энергетычных напояў. У гэтым сэнсе нашмат лепей піць каву або гарбату. По такой политике тут весь чат по 120% будет платить. Ну и правильно, чаму бы не. Платите. Галоўнае, каб мне платили. Разумеешь, я-то хочу маленькую ставку податковую. Мадиджан у Этера обосрался без жартаў. Ну, можа сабе дазволіць. Я б таксама абсіраўся ў эфіры, калі б было камільфо гэта зрабіць. Але я не настолькі круты, як Мадиджан. Ён, дарэчы, часта на стрыме ўжываў слова ебларус. Гэта было смешна. Гэта сын Юрася Беленькага. Гэта, ведаеце, гэта хто глядзеў мульт Gravity Falls, там быў эпізод, калі Диппер рабіў свае копіі сваіх клонаў з дапамогай друкаркі. І там быў, карацей, адзін такі клон, на которым друкарка, яна зажавала
паперу, паперу. І там, карацей, выйшаў крывы дзіпер, яго хуёва раздрукавалі. І вось гэтым хуёва раздрукаваным сынам беленькага і ёсць Мадзіджан. І ён, дарэчы, часта ты чытаў, что такое случилось. А что случилось? Ничего не случилось. Отбылася резаніна сербаў. Ну, чалавек просто... Я не люблю людзей, ведаеш, я як бы не тое, каб мяне крыўдзіць нейкі тролінг. Не тое, каб у мяне ачко гарыць ад таго, што мяне троляць. Праблема тролінгу на стрымах і парушэнне правілаў, яна не ў тым, што ў мяне задніца гарыць прама, што я, пачынаю бесіцца нахуй, пар з вушэй ідзе, полымя з роту вылятае. Праблема ў тым, што я бачу, што чалавек, ён спецыяльна сваю энергію нейкую жыццёвую, свой імпульс накіраваў на тое, каб мяне пакрыўдзіць. Мяне гэта не крыўдзіць, але проста ад асэнсавання таго, што чалавек такі высілак зрабіў спецыяльна, каб мне паднасраць, ён мне паказвае на тое, што чалавек не ведае сваё месца. І яму на гэтае месца трэба паказаць. Навесці парадак у чаце. Гэта важна. Гэта важна, таму што субардынацыя на стрыме гэта заўсёды важна. На стрыме ёсць адзін стрымер і ягоная аўдыторыя. Ніводзін педарас у чаце не павінен забіраць на сябе ўвагу, неяк сябе, акцэнтаваць, аспрэчваць аўтарытэт стрымера нейкі доўгі час. Асабліва, калі ён не данаціць, то бок гэта проста нейкі хуй. То бок, калі б Team 4025 мне пісаў па-сербску нейкае гаўно, каб мяне пратроліць, я б мог гэта зразумець. Ці калі наш хлопчык бы пачаў мяне троліць у чаце, хуй з ім. Але калі проста нейкія звычайныя бамжы, якія не данацяць, не падпісаныя ні на што, пішуць мне ў чаце хуйню спецыяльна, каб мяне параздражняць, каб мяне патроліць тупасцю, ну ідзіце нахуй, я вас у рот ебаў. Ну хуя мне такія гледачы? Вы ж проста бессэнсоўныя кавалкі мяса. У мяне аднагрупы пілі ўвесь час монстр, і, які ж ён ванючы, гэта пиздец. Такое адчуванне, што ванючыя шкарпэткі карамелізавалі. Ідзі нахуй. У мяне две полки в Бедгоске фул в пустых банках з-пад монстров. Ну, вось я думаў, што ты акурат ёсць такі тып людзей, которые такім займаюцца. Я памятаю, аднойчы дапамагаў свайму знаёмаму выправадзіцца з ягонага пакою ў інтэрнаце студэнцкім. І там проста ён цэлы год складаваў у сваім пакоі, не выносіў стопку коробак піцы ад піцы. Гэта першае. І другое, проста цэлыя палічкі нахуй, не толькі палічкі гэтых банак ад монстраў. То бок ён проста цэлы год жыцця свайго ў інтэрнаце складаваў гэтыя банкі і коробкі з-пад піцы, не выносячы іх, проста жывучы сярод гэтых вежаў Крамля са смецця. Таму так, я пра гэта кажу са свайго ўласнага досведу. Я сам баначкі ніколі не збіраў, але я ведаў дахуя людзей, якія гэтым займаліся. І паверце мне, вы з гэтымі людзьмі жыць у адным пакоі не хацелі б. І я вось спачуваю чалавеку, які жыве з табой, калі ў цябе ёсць сусед. Вось чалавек з нікнеймам Шмэгулі. Таму што пах, ён адчуваецца праз манітор нават. Спорт вредно же. Так, ну професор Савельев сказаў. Як там у яго фраза была: в здоровом теле здоровый дух, на самом деле одно из двух. Гэта мы ведаем, так. Але мне хацелася б усё ж такі сваім целам больш нагадваць Наўроцкага, чым Мэнсона. То бок ёсць два лягера польскага кансерватыўнага эстэблішменту. Ёсць полюс Мэнсона з ціцкамі, карацей, абмазанымі алеем,
а ёсць полюс Наўроцкага, які па ўласным прызнанні у ягонай выбарчай кампаніі быў найбольш патрыгераны, абураны тым, вось крытыкай у яго бок, якой найбольш ён быў абураны, тым, што хтосьці сказаў, што ён не цісне нейкую адпаведную увагу на штанзе. І гэта яго найбольш выбесіла з усіх прэтэнзіяў. Вось, хочу быць як ён. Короче, если задонатить, можно по-сербски писать. У прынцыпе, ён мог бы перыядычна ўкідваць нешта па-сербску. Я б не бомбіў неяк моцна. Ён і раней гэтым займаўся. Просто я літаральна сказаў, не рабі гэтага, і ён усё роўна гэта зрабіў. Чым хацеў мяне выбесіць, а значыць, ён не цэніць сваё месца ў чаце. Калі ласка, пиздуй. Вось. Такіх ужо было, як ён, просто дохуішча. Усе яны былі забаненыя. Таму у нас чат прытульны, у ім прыемна знаходзіцца, цікавыя людзі задаюць часам цікавыя пытанні, а не проста нейкая рандомная хуйня, тарабаршчына. Я б заданаціў, але я не хачу, каб у будучыні мяне за гэта губазік пераследаваў. Правільна робіш. Свакідан, дуручкуваці, буш, я срб. Я таксама срб. Нужно тогда снюс под губу ложить. Ну так. Ну, бачыш, Наўроцкаму яму нават снюс не перашкаджае ціснуць штангу. Але, ну, відавочна, што Наўроцкаму з генетыкай пашанцавала нашмат лепей, нашмат больш, чым мне. Бля, вы чуеце музыку? Калі чуеце, я закрою акно, таму што гэта хуёвая музыка. Нейкая макумба чарговая. Я трошки Мэнсон, я ведаю. Я таксама вось імкнуся да таго, каб зрабіцца польскім лібертарыянцам. Таму я вырашыў, што трэба нешта рабіць са сваёй фізычнай формай. Так жыць немагчыма. Не особо слышно, ну ладно. Просто мяне бесіць, блять. Бля, я паспрабую закрыть окно. Я просто не могу собраться с думками, калі под вухом нейкі кал грае. З нейкім, блядь, реально нахуй дагаўскім акцентом. Так вроде в Польше либертарианцы это мэр цен с Корвиным. Ну так я и кажу. Вось не хочется наближаться до фізычнай формы польскіх либертарианцаў. Ты бачыў, як Мэнсон выглядае у прынцыпе? Ну ладно, там Корвин. Ну Корвин, ён лысы, блядь. Я не хотел бы быть лысым. Сколько он там? С 20 год нахуй лысее. Я так не хочу. Это интеллектуальная музыка, просто ты не шаришь. Я не супраць. Калі у нас інтэлектуаламі ў грамадстве лічацца людзі тыпу Алеся Белага, то я гатовы быць быдлам у гэтым грамадстве. Я гатовы быць кунігасам. Дарэчы, відос гэты на канале Нехта Плюс. Ай, блядь. Вось якім контентам кормяць беларускую аўдыторыю. І не сорамна ж людзям. Так Корвин уже 1 000 000 лет. Паглядзі якія-небудзь відосы Корвина у маладосці з 90-х, скажем.
Ці знайдзі фоткі, дзе ён там зусім малады. Ён нарадзіўся дзедам. Я не хацеў бы таксама такую форму мець фізычную. Нейрадзюбель гэта музыка для быдла. Не, я лічу, што для інтэлектуалаў усё ж такі. Гэта, канешне, не гурт яшчэ, але блізка насамрэч. То бок быць вядомы як музыкальная група, пры тым, што ты не напісаў ніводнай музыкальнай кампазіцыі мелядычнай, гэта трэба пастарацца яшчэ. Але гэта яшчэ не Нехта для быдла всё норм пачаны смотр ад віцебскага маргінеза. Так. Норм пачаны, яны зараз на стрыме беларусіяны, па-мойму. Вось. Давайте, дарэчы, чэкнем, як там справы у нашага слоніка. Давайте. Рэйд на стрым беларусіяны. Перад тым, як мы пачнем глядзець Алеся Белага, я лічу, што трэба. Так, толькі я... Блядь, я тайм-код згубіў. Не, трэба гэта ў асобнай. 2642, давайте вернем. Во. У іншым адкрыем. Так, глядач 1. Глядач 1 на гэтым стриме. Спасылку. Колькі ён ідзе ўжо? А, ён толькі подрубіў? Налью сабе водички. А, блядь, гэта новы стрим, походу. А шо, ўжо паглядзелі там эту хуйню ўсё? Бля, рэальна, ён подрубіў асобны стрим зараз. Паглядзіце на гэта проста. Паглядзіце на гэта, хлопцы. Трохи. Як подрубім гульню, стане зразумела. Ну, так ці іначай... Тут павінна все летаць на ультрах. Бля, что там на фоне волынская разня адбываецца, ці што нахуй? Один глядач, гэта походу мы, хлопцы, слухайте. Давайте зарейдим беларусіяну. Пишите, что вы хочете стримы по цивилизации зноў. Так, правильно спасылка. А, вы не бачите чат, секунду, тут же яшчэ чат. Ой, блядь. Спасылка YouTube. Маргинез привет передает. Душиться. У Баннерлорд. Вось гэта я разумею контент, то бок насамрэч мае стрымы ў параўнанні са стрымамі беларусіяны гэта ну такая падпарадкаваная ў пэўным сэнсе медыйка. Так, спасылкі зараз давайте на донат таксама закінем. То бок вы уявіце сабе, ён зараз будзе сядзець і замест таго, каб браць грошы з гояў за тое, каб глядзець відосы, ён будзе бясплатна гуляцца ў нейкі Баннерлорд. Як твой? За беларускага мужика. Выходны ж все ж таки, слухай, працоўны тыдзень скончыўся. Так что... Ну і вось як адпачываюць мужики. Беларусяна, тебе Маргінез глядзіць, тебе прывітанне перадае, ему таксама мазач на стриме. Прывітанне, Ярослав. PvP, хай подключается Баннерлорде, покажу ему силушку мужиковскую, русинскую. Жирдяйская шляхта, это 100% на коне не протрымаецца. Гэта правда, мы толькі на дилдаку можем патрымацца. Мужик тоже схмае. Так, окей, я спасылос прамацаваў, зараз мы тады можем і чат вывесці, з'яднаць.
Ці ён працуе, давайте. Праверка, як звычайна. Напишите что-нибудь у чат яму, каб ён зразумеў, што ён працуе. Задонатьте, дарэчы, беларусіяне. Вось мне донатаў сёння не прыйшло, так за ўвесь стрым. Парадуйце хоць Ярослава. Твічоўскі раз. Ютубаўскі. Ютубаўскі, мне здаецца, я не вызначыў. Так, вось гэты. Shorts. Activate selected. Еп. Так, цяпер мусіць працаваць. Нібыта. Калі з'ехаў Беларусі з 20-м, не працуе ніхуя, так все ўжо працуе. Трэба было падключыць пасля мінулага стрыма. Ладно, нічога цікавага пакуль не адбываецца. Я спадзяваўся, што ён будзе глядзець Штефанова. Ну, я, калі што маю на увазе, працуе мульцічат. Напішыце проста ў чаце яму, што Польшча пераможа у ягонай кацы, і на гэтым мы спынем наш рэйд. 10. Ну все, поехала ситуация. Twitch. Пишут, лучше быть похожим на Бендеру, чем на Навроцкого. Окей, Вось Ярослав, ён трохи подобны на самом духотой и дракушины Штефановшины, конечно, охуительные истории Штефанов нам рассказал. Так. Жах. Белорусяне донатят трагедия. Кто виноват? И так донатили вчера и сегодня. Вы не дочекаетесь, блядь. Будем жить, блядь. Белорусский стриминг будет жить. Не все ж, блядь, полякам финансы высмоктывать. Сидите там в своих этих Польшах. Ух, нихуя я заломал кресло. Да ладно. Ай, блядь. Пукнул, так и скажи. Пример. Польска гурам. Так, гура, ведаете, такие. Ладно, блядь, осуджаю. Гура. На всякий выпадок. Не дай бог, не дай бог. Хе-хе-хе-хе. Так вот. Спасылки на донаты в комментариях и в описании видео будет на ютубе. Коли ласка, коли вы хотите замовить свой контент на прогляд. Да ясно, ладно, блядь, Ярослав, ніхто донатить не будзе. Людей трэба прымушаць донатить. Трэба ставить з першай чаргі відос про OnlyFans. И тады посыпятся донаты. А так, ты бяжишь от своего счастья. Вот что я тебе скажу. Гульнявыя стрымы яны не акупаюцца, асабліва сола, асабліва, блядь, контурныя мапы ебаныя. Так, ну давайте до наших ліцвіноў, як бы, вяртацца. І хто вінаваты? Я лічу, што вінаваты беларускі народ, что не захотел быть літевой. Літева сілля, як вядома. Нехта чытаў блё, а норм відеа є в чэрзе. Чаму за весь час, що я на стрімах 0 раз щось цікаве було? Хочеш щось цікаве, замовляй, блядь, за гроші. А там что, 0 зрылов? Ну, все зрылы, як вы бачили, только что были мы. А, у яго стрым, дарэчы, называется «Працуем на пана за беларускага мужика». Правильно я лічу. Нарэшце мы пачулі базу ад беларусіяна. Ладно. Кожнаму сваё, ведаеце, у кожнага свой стыль вядзення трансляцыі. Хто мы такія, каб судзіць? Наташа бросила меня, но почему я не... Ладно, я не буду гэта чытаць, гэта хутчэй за ўсё неўрадзюбель, я не хочу минус IQ. Поляки, курви, гади не дають працювати до 18. Что за пиздеж, блядь? Ты маешь на увазі, что замежникам не даюць працаваць до 18? Ну, магчыма.
Самі-то палякі яны працуюць. Памятаю, бачыў нейкі сайт беларускай манархіі, які хоча аднавіць межы БНР. Да усе хочуць аднавіць межы БНР, таму што на мапе выглядае крута. А мы, як вядома, павінны гэтую самую мапу пафарбаваць сваёй крывёю. То бок, нейкія колы арганізоўваць, дзе мы будзем драчыць на мапу БНР, быццам бы яна мае нейкае дачыненне да рэальнасці, гэта любімае заняцце беларусаў. Я, праўда, не вельмі разумею, якое гэта мае дачыненне да беларускай монархіі. Лучше быть похожим на гэта я чытаў. Кто виноваты? На Бонге стримить надо, чтобы донатили. Так. И заливать на бусте. А чаго ж вы хочаце? Панамі звацца. Панамі гэта добрыя такія шапачкі, ведаю. Ад сонца ахоўваюць. Вось беларусаў ніхто не ахаваў ад сонца ліцвінства, таму будзем зараз глядзець гэты відос. Нагадаю, што мы яго глядзім яшчэ хвілінаў 8, здаецца. Да, 32-35. А зараз мы на 20... Блядь, у мяне зноў тайм-код згубіўся. Зараз мы на 26-42. То бок 6 хвілінаў. О. І ім хочацца пабудаваць уже ў сучасным горадзе, нават у мегаполісе, такую рэпліку рамантычнай вёскі. Яно ў значнай ступені, калі не вызначальна, дапамагло сцвердзіцца лукашызму, які, магчыма, будзе цягнуцца шмат дзесяцігоддзяў. Так, вёска гэта вядомы квітнеючы рэгіён пры Лукашэнку. Гэта ж не так, што ўсё насельніцтва збягаецца жыць у Менск, таму што ў правінцыі жыць немагчыма. У правінцыйных гарадах я ўжо не кажу пра вёскі. А можа проста панам стаць? Чорным панам стаць. А может просто панам стаць. Чорным панам Радзімілам стаць. Усталюецца выглядзе дынастыі. Вось, і... Першым чорным панам стаць. Невядома, па якім сцэнарыі удасся яго... Алесю Беламу удалося зрабіцца першым чорным панам, па-мойму. Вось на сённяшні дзень адхіляецца. Караніў яго адпаведныя, ён выглядае, ведаеце, як дзед Пушкіна у некаторай ступені. Давайте падрабязней пра красаўцаў. Можна іх назваць новым класам, давайте. або новай кастай, што нараджаецца, або ўзнікла зараз у Беларусі. Па сутнасці так і ёсць, да. Гэта вы звярніце ўвагу, што называецца, у рэдкай якой сям'і ёсць там... Якая была каста сілавікоў, вось мне цікава, якая была каста сілавікоў у Рэчы Паспалітай, у ВКЛ? Адзін красавец, так? Як правіла, калі там... Якая проста хадзіла і кашмарыла людзей, садзіла іх у турмы, звычайных нейкіх ебларусікаў. Сітуацыя такая, што, скажем, бацька служыць у міліцыі, жонка ў прокуратуры, там, а дачка уладкавалася ў следчы камітэт, і гэта ўжо перадаецца эстафетай з пакалення. Так гэта звычайнае сваяцніцтва, гэта ў любой краіне так працуе. Зноў ж такі, паўтаруся, такім чынам мы любую краіну ў свеце можам назваць феадальнай. Просто таму, што гэта такая чалавечая прырода. Мы давяраем сваім сваякам і не давяраем чужынцам. Таму мы схільныя даваць сваім дзецям магчымасці працаваць недзе побач, і ў той жа момант, з іншага боку, дзеці нашыя, калі мы паспяховыя ў сваёй працы, яны схільныя таксама ісці нейкай падобнай сцежкай. Таму ў нас маюцца не толькі дынастыі сілавікоў, не толькі дынастыі палітыкаў, але ў тым ліку дынастыі прафесароў, дынастыі лекараў, дынастыі ў любой прафесіі. Ці гэта сведчыць аб тым, што мы жывем у феадальным грамадстве? Ніхуя. Іначай проста гэтае паняцце губляе сэнс.
у пакалення. Каста сілавікоў гэта была шляхта. Так, менавіта тым і займалася. То бок шляхта гэта ж літаральна, блядь, літаральна такая ВКЛская КДБ было, якое вяло такую выведчую службу супраць уласнага насельніцтва. Так і было. То бок гэта ж не так адбываецца ў постсавецкіх, блядь, посткамуністычных краінах, што ў іх войска гэта самая апушчаная сілавая структура. А вось так званая каста, блядь, элітка, гэта КДБшнікі усялякія. Это фактично, ну, То бок шляхта гэта, ну, хутчэй нейкая каста ваяроў. А ваяры у РФ, блядь, у РБ гэта самая апушчаная частка сілавых структураў. Магчыма, у прынцыпе, самае апушчанае міністэрства ў Беларусі, нават больш апушчанае, чым міністэрства замежных справаў, міністэрства там сельскай гаспадаркі і так далей, аховы прыроды, які там яшчэ ў нас ёсць, аховы здароўя. Вось ваяры, яны самыя апушчаныя заўсёды. А на версе піраміды знаходзяцца спецслужбісты. Вось калі мы кажам пра негатыўныя стэрэатыпы шляхты, якая узурпавала всю палітычную ўладу і все прывілеі ў сваіх руках, то... А сяляне, яны так змагаліся з гэтымі прывілеямі, так яны не хацелі, каб яны заграбастылі сабе ўсю палітычную ўладу, проста паўстанне за паўстаннем, нахуй. У Беларусі зараз менавіта гэтая сітуацыя створана, і яна проста імкліва... І прычым паўстанні ўсе, якія сапраўды адбываліся, яны ж адбываліся менавіта з такой мэтай, каб сяляне атрымалі шляхецкія вольнасці. Не проста нейкія лепшыя умовы для працы там, не проста калі пан ахуеў зусім і, напрыклад, у неўраджаі не хоча падзяліцца сваім збожжам. А так, сяляне, яны пратэставалі ў ВКЛ, яны выходзілі паліць там сена ебанае якое-небудзь, рабаваць менавіта з прэтэнзіяй на тое, каб зрабіцца самім шляхтай, каб займець палітычную ўладу. Гэта ж не проста галодныя бунты, правільна? Вось крышталізуецца, так, як бы каменее. І галоўнае, якая ў нас добрая пераемнасць паміж шляхтай у ВКЛ і сучаснымі сілавікамі ў Беларусі. Просто плаўны пераход традыцыі, ніякага спынення яе. Ёсць усе падставы, што... Блядь, белы гэта просто нейкае увасабленне крынжовага соевага ліберахі, які бачыць вось гэтыя сімвалы нацыянальныя, бачыць гэтую шляхецкую гісторыю і сімвалы, якія да яе адносяцца, там якія-небудзь крылатыя гусары, шляхта, гэтыя магнаты, блядь, у даспехах, гэтыя мячы, гэтыя шчыты, гэтая пагоня. І яны такі, фу, блін, як гэта груба, фу, блін, шляхта, гэта як мусары, блядь, фу, я, блядь, тоўстая залупа, блядь, з афрыканскай прычоскай, і мне гэта не падабаецца. Я хачу, каб у нас нацыянальны міт будаваўся на ліцвінах, на кабінетных мудаках, якія ніколі не дамагліся ніякага акадэміцкага і палітычнага поспеху ў сваім жыцці, не збудавалі ніводнага палітычнага ці эканамічнага праекту. Я хачу, каб наш нацыянальны міт абапіраўся на іх, таму што я стары, блядь, тоўсты мудак, які ў сваім жыцці нічога цяжэйшага за сваю залупу ўласную мікрапіську не падымаў. А калі і падымаў, гэта была шклянка з півасам. Блін, ну, мінус вайп ад гэтых вашых шляхцюкоў. Так может, феодализм неплохо? Не кажы так. Паводле піраміды вайскоўцы самыя апушчаныя яшчэ з саўка, калі за кожным камандзірам стаяў камісар-камуніст, які кантраляваў камандзіра і мог яго паставіць да сценкі. Гэта адмянілі ў 42-м годзе, па-мойму, ці напрыканцы 41-га.
Адмянілі што? Ну як бы смерч ён працаваў і пасля вайны нават. Таму не трэба тут. Вайскоўцы яны ў сучаснай РБ таксама самыя апушчаныя. Яны ніякай ролі не адыгрываюць. Іх усе толькі падпускаюць. Таму што войска гэта структура, якая можа мець патэнцыйна вялікі ўплыў на палітычнае жыццё грамадства. Адпаведна, яго трэба зацюкаць максімальна, каб яны нават не думалі падымаць галаву, каб усім рулілі спецслужбы, а войска было на падсосе. Вось ты гэта кажаш, а ён так глядзіць на сябе кранальна. Так, я думаю, ён бы хацеў таксама паціснуць на маю дзелавую педаль, і мы былі б карацей разам педавамі у нашай любімай Польшчы, а грамадзянамі якой мы, безумоўна, абодва і з'яўляемся. Вось калісьці там былі, ну, я б давно параўнаў не так нават са шляхтай, як з японскімі самураямі. Вядомыя гэтыя беларускія японскія самураі проста нахуй усю краіну перапоўнілі, прадыхнуць не давалі беларусу-селяніну, мужику. Блядь, гэта фактычна нахуй белы, нягледзячы на тое, на ўвесь свой такі элітарны пафас, гэта літаральна яшчэ адзін мужик духа. Чарговы нахуй, блядь, мужынёк. То бок яму таксама вось да беларусіяны і ім падобных, там да Пальчыса і іншых нацыяналістаў. Крынжаціна. Не, я не пра смерч, я пра тое, што вайскоўцаў кантралявалі палітрукі непасрэдна, літаральна наглядчык якога ставілі каля кіраўніка паводле штату. Дык гэта не скончвалася ніколі. То, што там распараджэнне нейкае скасавалі, дык увялі новае, блядь. Спецслужбы яны заўсёды сачылі за вайсковымі. І вайсковыя, я не магу прыгадаць ніводнага моманту ў гісторыі Саўку, калі вайсковыя сапраўды нешта значылі. То бок захуярылі свайго часу Троцкага, які стварыў чырвоную армію. Там быў некаторы такі момант славы ў Жукава, але яму таксама не далі рэалізавацца як палітыку. То бок там яму толькі далі арыставаць Берыю і ўсё. То бок там, умоўна кажучы, пачатак існавання Саўку гэта дамінаванне партыі бальшавіцкай. Потым, калі Сталін прыйшоў да ўлады, гэта дамінацыя КДБ. Ну, спачатку там гэта было ЧК, потым НКУС, потым КДБ. Гэта ўсё адна хуйня. Пасля Сталіна быў пераварот здзейснены, ва ўладу зноў выйшла партыя. І яна кіравала фактычна да канца Саўка, можна сказаць. Ну, магчыма, там з некаторымі перастаноўкамі незначнымі паміж гэтымі датамі. Ну і заканчэнне Саўка, прыход да ўлады Ельцына, гэта прыход да ўлады зноў ж такі КДБ, якое перайменавалася ўжо ў ФСБ. Армія на гэтым адрэзку часу ніколі не займала нейкае віднае месца, нейкае важнае месца ў палітыцы. Заўсёды праводзіліся вельмі жорсткія чысткі ў рамках арміі. Вядома, у рамках спецслужбаў яны таксама адбываліся, але рэпрэзентантам чэкістаў быў Сталін. Сталін ён абапіраўся на чэкістаў, на саміх. Той факт, што саміх чэкістаў маглі нішчыць таксама пры Сталіне, ён ні аб чым асабліва не кажа. То бок проста Сталіну, як рэпрэзентанту інтарэсаў спецслужбаў, трэба было захаваць вось гэты свой рэпрэзентатыўны статус, не дазволіць з'явіцца іншым цэнтрам сілы ў КДБ. Ну і там жа ў асноўным-то вярхушка заўсёды чысцілася, КДБ заставалася на вярхушцы піраміды, а не партыя.
Ну дык ліцвінізм белага гэта проста ліцвінскі нацыяналізм, прычым вельмі класычны нацыяналізм махровы такі. Ну так, гэта ёсць мой тэйк. Проста я тады не разумею, навошта папракаць беларускі нацыяналізм тым, што ён абапіраецца на нейкую рамантычную вёску. Калі ліцвіністы, ліцвіны, стараліцвіны, яны робяць тое ж самае, просто па-іншаму гэта называюць. Зато сейчас есть троцкисты, что за ЛГБТ тупаят. Так, яны ніводнага разу не праплачаныя просто клоуны. Simple Dimple или попыт. 6-7. Гэта праўда, вайскоўцы ў саўку суб'ектнымі ніколі не былі. Так, і гэта я спрабаваў давесці. Вось. І все гэтыя красавцы, гэта, ну, гатовы клас самураяў, які, ну, як вядома, Японія кіраваў... Якія нахуй самураі, блядь? Самураі гэта каста, якая нахуй проста мела ў сваёй культуры самазнішчэнне ў выпадку, калі ты пераставаў несці карысць, пераставаў быць здольным несці сваю службу, блядь, то бок гэта просто недасягальны ўзровень уяўлення пра гонар для беларускага сілавіка, якога трэба спецыяльна карміць бясплатнымі кватэрамі і дадатковымі прэміямі, каб ён працягваў служыць табе. І, напрыклад, не Пуціну. Што за... блядь. Не ведаю. Просто, блядь, каму высок нахуй палез з усіх шчылінаў. Ну вось Міцкевіч не вельмі абапіраўся ім хоць і не. Міцкевіч не абапіраўся? Охо-хо-хо-хо. Па-мойму, ты нічога не чытаў у Міцкевіча. Дзяды, блядь, пра каго былі напісаныя? Пра шляхту? Пан Тадэвуш, пачытай, блядь, просто літаральна першыя сцэны нахуй у гэтыя, ну, як сцэны, як это назваць? Першыя радкі. Пан Тадэвуш прыязджае ў свой бацькоўскі маёнтак, ну, маёнтак свайго гэтага дзядзі, вуйка. І там ёсць вельмі такая інтымная рамантычная сцэна, калі ён уваходзіць у дом, разглядае ўсе пакоі, яны яму нагадваюць пра ягонае дзяцінства, і ён бачыць, што адзін з пакояў быў аддадзены нейкай жанчыне. Там кніжачкі ляжаць, у стопцы бачна, што жаночыя адзенні, ўсё так прыгожа, у нейкім такім прыгожым непарадку раскіданае, ён глядзіць у акно і бачыць, як ліцвінка, вось як ён яе называе, такая простая, у адзенні, якое было характэрнае толькі для такіх ліцвінак, яна вось скача па садзе, і калі яна яго бачыць, калі вось яна прыходзіць у пакой бачыць, яго вельмі пужаецца, і ён з чырвоным ебальнікам з пакою здрыставае. Гэта ж ён не шляхцянку там пабачыў, гэта ж рамантызацыя не шляхцянкі, гэта вось менавіта такая спроба рамантызацыі такіх нейкіх высокіх пачуццяў, высокіх памкненняў сярод простага люду, што яны вось таксама чытаюць кніжкі, спрабуюць у паэзію, дбаюць пра сад, яны займаюцца нейкімі натуральнымі навукамі. Гэта было ўласціва Міцкевічу. Гэта проста літаральна першыя радкі твору. І там такога дохуя. Там сялянская праца рамантызаваная. Таксама ёсць аб тым, што сялянская праца на Літве, яна арганізавана па вышэйшым стандарце, якога не спаткаеш вось па ўзроўню таго, як шляхта ставіцца да сваіх мужикоў, што гэта вышэйшы ўзровень ва ўсёй Еўропе, таму што шляхціц дазваляе скончваць працу калі сонца пачынае сядаць, карацей, на заходзе сонца ўжо, каб можна было спакойна сабе дайсці дадому і там
Вось. У такім таксама рамантычным настроі апісваецца тое, як сяляне збіраюць гэта збожжа астатняе, нават не дакладаючы поўную тэлегу, лёгкія вось гэтыя тэлежкі яны цягнуць за сабой, ну на канях безумоўна, і вяртаюцца да хатаў. І гэта ўсё менавіта ў такім романтычным стылі апісана, што гэта такі вось сялянскі рай. І гэта толькі на Літве такія ёсць традыцыі, такія обычаі. Ну гэта романтызм, як бы. Романтызм ён акурат сільны да мужыкізму, да романтызацыі сялянаў. І не тое, каб у гэтым ёсць нешта дрэннае. Дрэнна акурат супрацьпастаўляць сялянскую культуру шляхецкай, як быццам бы яны не знаходзіліся у такім узаемакарысным сімбіёзе, у такім, зноў забыў гэтае слова з экалагічнай тэрміналогіі, мутуалізме, вось, такім мутуалізме у узаемакарыснай супрацы, карыснай. Дык пан Тадэвуш жа пра шляхту больш, пра клуткі паміж імі ці не? Не толькі. Там пра ўсё. Рэвалюцыі Мэйдзі 1868 года, але і потым, калі ён быў фармальна скасаваны, і фактычна ён заставаўся пры ўладзе, памятаеце, яшчэ в савецкай песні в этот час решили самураи перейти границу реки, потому что нават яшчэ і у другой сусветнай вайне Японія фактычна была краінай, якой кіравалі самураі, хаця фармальна яны ўжо былі, не былі фармальна, але дэ-факта яны як праз каласальныя гэтыя сяброўскія сваяцкія сувязі заставалі. Просто сове, у якой гарыць пердак ад таго, што былі нейкія моцныя мужыкі, якія трымалі ўладу, а не раздавалі яе проста звычайным сялянам, якія нават гэтай улады і не хацелі. У Беларусі такая ситуація ўжо існуе. Таму што саслоўнае грамадства гэта грамадства, у которым кожны ведае сваё месца. Сваё месца ў агульным механізме гарманічным. Цяпер пра яе ніхто казаць не хоча. Дзе ўсе ведаюць свае перавагі, свае магчымасці і ў тым ліку свае абмежавання. Господ Б. Гэта я. Выгляд, што прывітанне. Ёсць нейкая там, Блядь, вось запрасілі гісторыка, і вось, про самураяў мог бы і я нешта такое піздануць, калі б мне сказалі, нагавары якой-небудзь крынжовай ліберальнай хуйні ў эфіры. Я б прыйшоў, мог бы тое ж самае выдаць. Нахуя для гэтага гісторыка запрашаць? Просто нейкі дядя Вася нахуй з канапы ўстаў і пачаў распавядаць пра ружыкаў. Такі вайб. А Нейра Дзюбель спяваў в эту ночь, не буду я читать гэта. Господь видит ваши грехи, да и пусть Он жалится над вами и не даст вам попасть в гиенну огненную. Дякуй, дякуй. Гэта, я так разумею, цытата з грышарыкаў. Знам цалego пана Тадэуша на памяць. Ну давай, дакажы. Давай, без гугла. Усяго пана Тадэуша ў чат, калі ласка. Асовая выпадковая праблема, і вось там хтосьці кажа, што праз месяц... А я і ёсць, пан Тадэуш, як табе такое? Хтосьці кажа, што праз гады другі тур... Ну і зноў ж такі, не толькі пан Тадэуш. Не адным панам Тадэушам адзіныя. Я, дарэчы, так і не дачытаў пана Тадэуша. Дзяды. Дзяды гэта проста рамантызацыя сялянскага рэлігійнага жыцця. У тым ліку. Хаця там і шляхецкія персонажы прысутнічаюць. Рэвалюцыі там адбудзецца і бы... Гэта, вядома, ўсё яшчэ не такога ўзроўню рамантызацыя, як у творах Караткевіча, але і эпоха зусім іншая. І народ там зажыве шчасліва. Пакуль што фактычна палітычным народам у нас менавіта... Я вельмі не люблю канкрэтна сваіх паноў, тых ціханавецкіх і прысецкіх, чыімі прыгоннымі былі мае продкі ў Лепельскім павеце. Так.
Нигер, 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 нигер. Красавцы, вось гэтыя менты, чекісты і так далей, сілавікі і з'яўляюцца, і я пакуль не бачу сцэнара, па якім яны ўладу выпусцяць са сваіх рук. Ну, Зноў ж такі сілавікі яны не галасуюць за Лукашэнку. потому что на крайні канец у іх ёсць Ігор Александрович Марзалюк і многія іншыя, якія раскажуць вам цудоўныя казкі пра веліч Беларусі, як бы там, і многія свядомыя хамячкі іх падтрымаюць і нічога не захочуць мяняць. Пан у сваім тэлеграм-канале напісаў, што вячоркі, дубаўцы, навумчыкі хацелі, каб за злачынствы камунізму асудзілі нейкую маскальскую набраць, але не іхных бацькоў і дзядоў. Як гэта патлумачыць, ці варта наогул асудзіць камунізм, як у свой час асуджаны быў нацызм? Давайте осудим шляхту, карацей, провядем спецыяльныя суды над нашчадкамі гэтых красаўцаў з ВКЛ сярэднявечча. Я лічу, што, конечно, праблемы... Ліцвін па-беламу гэта габрэй каталік, так як Базілевіч. Беларусі як няўдалай нацыі. Ну літаральна ж, блядь, Базілевіч гэта Ліцвін па-беламу. Але ўдалай дзяржаўнасці, яны вельмі глыбокія, яны, ну як я казаў, што гэта як мінімум з 1835 года. Зараз вам Алесь Белы распавядзе, як правільна дзяржаву будаваць. Жывучы ў Польшчы, якая літаральна была пабудаваная на нацыянальным міце першай Рэчы Паспалітай. В блізкім разуменні гэта ідзе з рубежа 80-х 90-х гадоў, калі памятаеце, была такая арганізацыя там. То бок зноў ж такі хтосьці мог бы сказаць: не, насамрэч палякі яны спасылаюцца на досвед другой Рэчы Паспалітай. Паглядзіце, якая дата ў іх прызначаная днём незалежнасці. Паглядзіце помнікі, якім асобам у асноўным стаяць на вуліцах. Гэта ўсё збольшага дзеячы менавіта што другой міжваеннай Польшчы. Але, блядь, вы упускаеце момант, што для таго, каб паўстала міжваенная Польшча, тая самая другая Рэч Паспалітая, павінна была быць першая нахуй Рэч Паспалітая. І палякі, яны да гэтай пары называюць Рэч Паспалітую да падзелу першай Рэчы Паспалітай, другую міжваенную Польшчу называюць другой Рэчы Паспалітай, сучасна называюць трэцяй і хочуць будаваць чацвёртую, ёпта. Вось ужо людзі, якія не ведаюць, як будаваць паспяховую нацыю. Зараз, блядь, на паўнігер, на паўгабрэй і на паўліцвін вам распавядзе, як правільна будаваць вам ваши дзяржаўныя экасістэмы. Пайшла база пра няўдалую нацыю. Так. Dlaczego tak wielu Białorusinów nie zna swojego języka? No, dlatego, że nie są Białorusinami. Po prostu. Bo większość Białorusinów jest kacapami. Większość ludzi z paszportem białoruskim jest homo sowietikusami. Powiedzmy tak. Молодевая ТЛК, на базе якой, в принципе, формировался БНФ. И весь актив ТЛК, это была, ну, такая золотая машина. Читал «Колосы под серпом», не понимаю такой хайп, просто фантазии на тему. А «Колосы под серпом» твоим – это добрый фан-сервис. Гэта кніжка, з якой можна пачаць цікавіцца беларускай гісторыяй. Таму што там такая колькасць да месца і не да месца прыгаданых гістарычных асобаў, звязаных з Беларуссю, што ну проста калі ты малады чалавек і чытаеш нешта такое, або нават не малады і проста пачынаеш улівацца ў беларускую культуру, то «Колосы под серпом» тваім гэта добры затравачны матэрыял. Вядома, калі ты ўжо глыбока ў тэме, то, магчыма, для цябе гэта не будзе мець такой каштоўнасці вялікай. Але зноў ж такі, «Колосы под серпом» тваім гэта твор, які выносіць беларускую культуру у шэраг еўрапейскіх культураў. У ёй апісваецца шляхецкае жыццё, тое, як малады чалавек праходзіць усе стадыі станаўлення шляхцічам, праходзіць такую спачатку хатнюю, потым гімназійскую, потым універсітэцкую адукацыю.
Гэта ўпісвае такім своеасаблівым чынам беларусаў у шэраг еўрапейскіх нацыяў. Гэта з такога палітычнага пункту гледжання таксама вельмі важны твор. Каб беларусы чыталі не пра, блядь, сялянаў абостраных, якія самі сабе на твар рыгаюць у Янкі Купалы ці ў Коласа, а пра беларускую шляхту, тых самых ліцвіноў. Ja też jestem kacapem, ale uwielbiam zajmować się LARP-em. Rozumiem. Restrukt лучше почитать. Да można sumieścić насамрэч. Współpracowałam z polską szkołą w Wołkowysku, ale to już szkoła rosyjska. Ну, большасць беларускіх школаў знікла з Беларусі, польскіх таксама. Такія часы. І цалкам магчыма, што яны туды ніколі не вернуцца. Молодь. Это были люди, якія... Ну і вядома, вось людзі па тыпу Алеся Белага, яны могуць нам патлумачыць, што насамрэч, да і похуй, як бы. Язык, на котором говорили в Великом княжестве Литовском, был русский язык. Усё, што вам трэба ведаць. Вось іх бацькі і іх деды фармавалі вось актыў, то, што называлася партхозактив БССР. Прычым, ну, пераважна ідэалагічную яго частку. Так раз... Гэта ён зараз, спадзяюся, пра сваіх сваякоў габрэяў? Былі людзі, якія прафесійна... Таму што, ну, як бы, тады гэта было б праўдай. Бо беларусаў дапусцілі да ўлады ў БССР толькі пад канец яго існавання. І то гэта былі тыя яшчэ підарасы, спецыяльна адабраныя, блядь, якія змагаліся з беларусшчынай, з беларускай культурай і з беларускім этнасам як такім. Ну, сачыненнем... Тыпу Машэрава. І функцыянаваннем з гэтых савецкіх ідэалагічных міфаў, прамываннем мазгоў і так далей. Блядь, усю першую палову 20-го стагоддзя гэта жыды, гэта русакі і украінцы. Ядерная сумесь такая. Ну, был реально русский язык, но он был другой, потому что ВКЛ было продолжением Киевской Руси. Ну, и он назывался русским языком. Просто это был не той русский язык, який мы выкарыстоўваем зараз. Это был русский от слова «Русь». И он был іншым, чым у Маскоўскім княстве. Так, то бок, калі вы будзеце чытаць статуты ВКЛ, вы там пабачыце спецыяльны артыкул быў, дарэчы, наконт таго, што права власныя маты, як там было, маюць буці ці буты по-руску ці рускім языком пісаны, ну неяк так. Так, просто, ну, рускім языком тады называлася зусім іншая мова. Mój tata z Wilna znał tylko białoruskie przekleństwa. A my tak samo. Только наадварот. Мы ведаем толькі расійскія przekleństwa і беларускую мову. Польскія таксама ведаем. Я калі слухаю гурт Тул, там у них ідзе In My Shadow, я чую, як Машэраў гыя тупая скаціна. Так и на Московии был другой язык. Ну, про что и говорка. Но ты, видимо, прав, я колхозник Полишук, поэтому на Ростанях мне понравилось больше. Ну и пошел нахуй, блядь, долбоёб нахуй. Анты-Полишук экшен, идите в пизду. Мы кривичи, не пропустим Литвинову и Полишукову до улады. Именно это вот их дети вырашили, что вот яны будут кіруючай элітай уже у незалежнай Беларусі, якая, ну, паводле іх думкі, кіравалася прыкладна такім же спосабам, але ну, афарбоўка лозунгу бы памянялася. Написала б не камуністычнай, а нацыянальнай, ну, нацыянальна-этнаграфічнай дзяржавай. Вось. І праект гэтых людзей
Ну, ты масса Блять. Мадиджану эфиры, походу. потому что, ну, их самих отсунули от Им самим засунули. влады. Але в Мой принципе, дед Иван пидораса, я не хритоса. что если близко до этого вот теперь Кочеткова, Красавцы накачаны, а я толстое сало, блять, як заебала шляхта. оно и формуется. И я лічу, что тое, что у нас ідеї, скажем так, побудови національної держави незалежної і быццам бы демократичної обвестили переважно люди, ну, Ой, блядь. Головное не выйти на самого себе. В этом расследовании, блядь. Так. Курва Бобр все знают, это правда. Мазураў быў бульбікам, і да яго яшчэ кароткачасова быў бульбік Шаранговіч. Але Шаранговіча ў выніку захуярылі, але і ён сам хуярыў бульбікаў падчас рэпрэсій, ды падпісваў расстрэльныя спісы. Так, я ведаю гэта, таму што я жыў у Менску на вуліцы Шаранговіча. Я вырашыў пацікавіцца, што гэта за Шаранговіч такі, на которого вуліцы я жыву, і я просто ахуеў, блядь. Większość nie zna różnicy między ruskim a rosyjskim. Ну, дарэчы, палякі, яны павінны ведаць розніцу паміж рускім і расійскай, рускай мовай і расійскай мовай, таму што у вас літаральна ёсць свая мясцовая аўтахтонная папуляцыя русінаў. Ну і просто ўзяць прыклады якія-небудзь з польскай кухні. Пироги русские, гэта ж не пироги москевские, не пироги российские. Их часамі нават перайменоўваюць, хаця гэта крынжова. Я лічу, што яны павінны заставацца рускімі, але часамі іх перайменоўваюць спецыяльна ва ўкраінскія пироги. Ну, было б няблага ведаць, што, блядь, гэта не мае ніякага дачынення да кухні расійскай. Ебать ты фантазер, какие антидепрессанты пьешь? Я пью антидепрессанты, называется сок пизды твоей мамаши. Як табе такі варыянт АД? І он, дарэчы, працуе лепей за плацэба. Прыехałam 4000 километров по Беларусі. Ну круто. Мне асабліва падабаецца, што ў канцы кожнага паведамлення ты дадаеш польскі сцяг. Я цяпер таксама буду так пісаць заўсёды. Jestem Rosjaninem, żadnym Ruskiem. Proszę się nie zwracać do mnie w taki sposób. Jestem Litwinem. Mam przodków Rusinów. Mam przodków Rosjan i Murzynów. I jestem z tego dumny. Skąd znasz polskie? Блять, я живу в Польше, алло. выходцы з коммунистической системы, причем самых ее вышидев, самых вот этих размерковальников, так? Ну, такая молодевая комсомольская их частка. И оно и не покидало, можно сказать, шансов на то, что реальную буржуазно-демократичную державу европейского типа у нас удастся створить. Вот. Я лечу, что персонали тут отыграли вельми важне. Nie zna polskiego, tak. To ja tak rozmawiam po swojemu, po tutejszemu. Значение. Ну, что до суда... Gwara Piłsudskiego. Mogę z państwem rozmawiać gwarą Piłsudskiego. To nie sprawi żadnego problemu. Szczerze mówiąc. Ja z Gdańska, a ty? A ja jestem z Witebska. Jestem, otwarcie mówiąc, Białorusinem. Коммунизмом. On tak po rusku gada. To, конечно... Stoję przed jakąś dziwną... Nie.
Stoję przed jakąś dziwną trąbą. Ну, это то, что варто... Про это часто пишут, это же не моя идея, как бы это же она была и шрифты годы, и позднее популярна. Просто что, ну, разумеется, реально отхиление там, ну, тогочасных коммунистов от улады не отбылося и близко. Вот. Теперь они, правда, уже не коммунисты, ну, теперь уже перегруппировался. Теперь это просто непосредственно вот эти красавцы-силовики, да? Вот, всякие просто их идеология вельми рыхлая там, ну трошки там старается с годами тут часто Игорь Александрович, хотя это абсолютно не идеология не отыгрывает такой великой роли, как она отыгрывала у коммунистов. Блін, як же хочеться мне. До речі, блять, ми овертаймнули, ёб вашу мать. Овертайм. На цілу хвилину, ёпта. Все, доглядели. Я не чамусьці подумаў, што нам гэта цалкам замовілі. Все, хопіць, хопіць. Або працягвайце, або ідзіце нахуй. Либо покажите донат, либо идите нахуй. Вітебський музеум Шагала бывам. Шагал, он так пишется? Окей. Пиздец, наконец-то. Ну, слухайте, у нас наступны відос. Ён з другой чаргі, калі зараз нічога не заданацяць. Мы гэты відос не даглядзелі, таму я пакуль не буду яго прыбіраць з трэцяй чаргі. Хай там ляжыць. А мы паставім пакуль што відос з другой. Але спачатку нам трэба праверыць, як справа ў нашага дарагога брата беларусіяна. Адзін глядач. Напэўна, не мае сэнсу прадаваць такую што ежу, давайте. У яго яшчэ і стрым лагае. Блять. Блять. Да, мужикоўская доля, канешне. Ці гэта ў мяне лагае, я ўжо не ведаю. Не разумем. Марк Шагал. Окей, я не ведаў проста, як ён па-ангельску пішацца. Так, у нас з вами відэа з каналу Кур'ер Гістарычны. Называецца «Як масонерія rządziła Polską». Давайте, погнали. Другая чарга, калі што. Донатаў сёння яшчэ не было. Таму можете мяне порадаваць сваёй копеечкой. Спасылкі ўсе ў апісанні. By pokonać algorytmy YouTube'a, polecamy podbicie tego materiału, łapki w górę i udostępnienia. Jeżeli nie chcą Państwo naszej zguby, to zachęcamy też do wpłat na Patronite, Buy Coffee czy zakupów w sklepie Wokulskiego. A tam nie tylko obrazy, mapy czy kubki, ale od niedawna również książki. Serdecznie polecamy. A Griszkę traktorzysta znasz? Бля, ты думаешь, што Беларусь гэта літаральна такая вялікая вёска, што я павінен ведаць нейкага Грышку трактарыста? Не ведаю я Грышку трактарыста. Вось цёмны люд, цёмны беларускі люд. W londyńskiej Oberży pod Gęścią i Rusztem 24 czerwca 1717 roku kilku mężczyzn zawiązało Wielką Lożę Anglii. Dała ona początek strukturze, która przez następne stulecia będzie pasjonować historyków, Streamer. Nie ведаю. przerażać monarchów i Я, калі што, адзіны беларускі стрімер. kościół, Прызвычайвайся да гэтай думкі. a teorii spiskowych dostarczać aż do dziś.
masoneria odcisnęła swoje piętno na losach świata, w tym także Polski. Wolnomularstwo od angielskiego free mason, czyli wolny mularz, wywodzi swą symbolikę ze średniowiecznych cechów budowniczych murarzy i kamieniarzy, którzy wznosili gotyckie katedry. Kielnia, węgielnica, cyrkiel, świątynia Salomona to rekwizyty ich rytuałów, a zarazem alegoryczne narzędzia. Я не понимаю, что делать, если я не разумею по-польску. А глядзі, ты павінен як самурай да гэтага падыходзіць, калі ты разумееш, што не можаш далей несці службу аўдыторыі і чатерса на стрыме, ты павінен прыняць адпаведныя меры. Pracy nad własnym Таму што charakterem. субтытраў тут Z няма. pierwotnych bractw rzemieślniczych w polskie. XVIII wieku stopniowo wyłoniły się loże spekulatywne, przyjmujące jako braci osoby w ogóle niezwiązane z rzemiosłem, lecz zainteresowane ideą filozoficzną. Ну або данаце замаўляй што-небудзь не на польскай мове. Гэта, дарэчы, я сам паставіў. Мне сказалі закінуць грошы ў банк відосаў, якія я сам бы паглядзеў. І вось я і гляджу. Гэта відос з майго плейлісту глядзець пазней. Жые в Польсце. Ну я не шару, карацей, за ваших гэтых трактарыстаў. Разговаривать по-литовски строго запрещено. Stroną ruchu. Struktura Литовская равно белорусская. Change my opinion. organizacyjna opiera się na loży, podstawowej komórce skupiającej od kilku do kilkudziesięciu braci. Loże grupują się w obediencje, zarządzane przez wielkie loże lub wielkie wschody. Wewnętrznie obowiązuje system stopni wtajemniczenia. Podstawowe to uczeń, czeladnik i mistrz. Zwane one są stopniami błękitnymi. Wyżej zorganizowane systemy, jak obrządek szkocki dawny i uznany, prowadzą przez kolejne 30 stopni, z których najwyższy, 33, jest honorowy. Loże dzieliły się między sobą na linii regularne, uznające Wielką Lożę Anglii i wymagające od kandydatów wiary w Boga jako wielkiego architekta wszechświata. Блин, и скажите мне, что быть масоном гэта не база. Што масонство гэта не тое, як павінен быць зладжаны ўвесь свет. Oraz liberalne, jak Wielki Wschód Francji, przyjmujące ateuszy i agnostyków, a od końca XIX wieku również kobiety. У меня от 4 lat rodzina z Херсоня. Окей, я не вельмі разумею, навошта ты дзелішся з намі сваёй асабістай інфой. Гэта не зусім такі фармат чату. Я, канешне, рады бачыць палякаў у чаце, але нешта мне падказвае, што гэта не зусім твой тып контенту, які ў нас тут адбываецца. Без негатыву. У беларусіян і зараз гледачоў, як у цябе, X0. Неправда, там ёсць прынамсі адзін. Już w XVIII Ты wieku не лічыш гледачоў з Твічу, з Тыктоку. Не трэба тут нагаворваць. Я думаю, там агулам можа набрацца больш, чым у мяне. Улічваючы, што сёння не тое, каб у нас нейкі аншлаг. Колькі там глядзіць? У нас чалавек 13, мабы. 21, ніхуя сабе. Ну, трошки не дацягнуў. Ну, гэта просто таму, што беларусіяна стрыміць рэдка. Вось калі б ён стрыміў, як я, часценька, тады былі б данаты і гледачы. Справа толькі ў гэтым. masoneria rozprzestrzeniła się niemal po całej Europie i Ameryce Północnej. Należeli do niej Montesquieu, Voltaire, Mozart, Benjamin Franklin czy George Washington. W krajach protestanckich loże szybko stały się integralną częścią elit rządzących, a przynależność do nich ułatwiała karierę. W krajach katolickich sytuacja była bardziej... To bok масонства гэта добры варык для людзей, якім не пашанцавала нарадзіцца жадамі увайсці ў Deep State, так званы. napięta. Papież Klemens XII wydał już w 1738 To roku bok хочаш быць як
як вядомы беларус Эпштейн, але пры гэтым ты не Эпштейн і нават не Гохман, to możesz prosto zrabić masonam. Pierwszą bullę zakazującą katolikom przynależności do masonerii, a inkwizycja A czytałeś Jerofiewa Moskwa Pietuszki? Nie czytał. w Portugalii Мне падаецца, што галоўная кніга, якую трэба прачытаць пра Расею, каб яе зразумець, гэта кніжка Сорокіна «Норма». więziła Ну, як кніжка, гэта фактычна такая серыя кароткіх апавяданняў. i torturowała braci za przynależność do lóż. Polska nie pozostawała w tyle za Europą. Już w 1721 Не толькі Расею, насамрэч, секунду, зараз я прыйду. Не толькі Расею, я калі ў Беларусі чытаў, мне гэтая кніжка дапамагла свайго часу сфармуляваць тое, што мне не падабаецца ў Беларусі. Дапамагла мне сфармуляваць сваю прэтэнзію да гэтай краіны і ў значнай ступені да людзей, якія мяне атачаюць. Прычым не такога роду прэтэнзію, што я нібыта прэтэндую на тое, каб гэтых людзей змяняць. Я хутчэй як той персанаж апавядання «Норма», які норму гэтую самую скідвае ў раку, не хоча яе кушаць, і за ім потым ходзіць паліцыя, яго шукае. Таму што норму абавязкова трэба з'есці. Вось я сябе адчуваў менавіта так. Я адчуваў, што ўсе людзі вакол мяне проста ядуць кал. І ім гэта падабаецца. І каб гэта канчаткова зразумець, мне дапамагла кніжка «Норма». Таму што гэта кніжка наогул пра савок, а не толькі пра рашку. W 1901 roku w Warszawie działało Czerwone Bractwo, pozostające pod wpływem brytyjskiego wolnomularstwa jakobickiego. W 1734 roku masoneria została formalnie zakazana w Rzeczpospolitej. Mimo to około 1743 w Wiśniowcu i Dukli założono loże posługujące się rytem angielskim. Z nieco wcześniejszego okresu, bowiem z 1739 roku, pochodzą pierwsze wzmianki o loży w Poznaniu, gdy tłum podczas rozruchów ulicznych zdewastował lokal bliżej nieznanego Zrzeszenia Wolnomularskiego przy ulicy Wronieckiej. Formalna poznańska loża Stałość Uwieńczona powstała 5 października 1780 roku pod kierownictwem Ignacego Działońskiego. Złota epoka polskiej masonerii przypadła na czasy Stanisława Augusta Poniatowskiego, który sam w 1777 roku przystąpił do loży Karola pod 3 hełmami. Wielkim mistrzem Wielkiego Wschodu Polski przez kilka kadencji był Ignacy Potocki. Вось, не пиздите, я зайшоў зараз на Twitch і беларусіяну глядзіць адзін чалавек. Таму ваши гэтыя злыя языкі засуньце сабе ў задніцу. Czołowy przywódca polityczny obozu reform. Masonem był też Scipione Piattoli, jeden z sekretarzy króla i współredaktor Konstytucji 3 maja. Brat króla, prymas Michał Poniatowski, prawdopodobnie również zasiadał w jednej z lóż. W trakcie obrad Sejmu Wielkiego wolnomularze stanowili ponad 20% składu. Co trzeci z 83 posłów głosujących za Konstytucją 3 maja... Паглядзіце на іх, ну літаральна ж красаўцы. Проста як можна па-іншаму ўспрымаць польскую шляхту, польска-літоўскую шляхту. Вось менавіта так выглядае праца беларускіх сілавікоў. Менавіта так яны збіраюцца, абмяркоўваюць нешта. Просто паглядзіце, вось, ну, гэта ж літаральна з іншага боку, так выглядае беларускі парламент просто адзін у адзін. Кожны падымае руку, кожны нешта пиздзіць, блядь, спрачаецца, дыскутуе, прапагандуе, так.
był wolnomularzem. Spośród 4 głównych jej autorów, Potockiego, Piatollego, А чего так часто, как ты не стримит? Давай ты гэтае пытанне яму на стрыме задаш. Хай у яго будзе хоць пара паведамленняў у чаце ад жывых людзей, Króla i Hugona а не ад маіх ботаў. Kołłątaja, aż 3 należeli do lóż. Jedynie Kołłątaj nie był formalnie masonem, choć historycy odnotowują jego bliskie związki z ideami oświeceniowymi zbieżnymi z wolnomularskim etosem. Co znamienne, w nocy z 2 na 3 maja 1791 roku podczas tajnego zebrania posłów, Ну чыста красаўцы, którzy przysięgali Конституцыю пішуць. wzajemne wsparcie przy forsowaniu konstytucji, co Гэта ж trzeci літаральна, як у Беларусі новую канстытуцыю напісалі. uczestnik był bratem lożowym. Don't see the difference. Przynależność do lóż nie oznaczała automatycznie głosowania po masońsku. Wolnomularze zasiadali bowiem po obydwu stronach barykady. Targowica również miała w swoim gronie masonów. Był nim m.in. najsłynniejszy targowiczanin Stanisław Szczęsny Potocki. W epoce napoleońskiej masoneria odrodziła się z nową siłą. Niemal cała generalicja księstwa warszawskiego należała do lóż. Generał Jan Henryk Dąbrowski, twórca Legionów Polskich, których marsz stał się zalążkiem obecnego hymnu narodowego, był masonem wysokiego stopnia. Józef Блять, просто ўсе нахуй вядомыя гістарычны палякі, гэта масоны. Мабыць, у гэтым і поспех іхняга нацыянальнага будаўніцтва, што беларусаў масонаў было мала, а іх дохуя. autor słów Mazurka Dąbrowskiego, był bratem Але lożowym. мне больш цікава пра ролю масонаў у 20 стагоддзі. О, тут будзе пра Пілсудскага, блядь, Пілсудскі, што таксама быў масонам. Ай, блядь. Сука, Дмоўскі, ёб вашу мать, нахуй. Ну всё, я раскрыў сакрэт палякаў. Справа не ў панстве, не ў арыстакратызме. Не ў нейкім спецыфічным гістарычным міце. Гэта просто масоны. Przez ponad 20 lat członkiem warszawskiej loży Świątynia Izys był książę Józef Poniatowski. W Królestwie Polskim wolnomularstwo przez pewien czas cieszyło się statusem legalnym i wsparciem władz. Do 1821 roku działały w nim loże, a w latach 1817-1821 aż 58% profesorów Uniwersytetu Warszawskiego, w tym jego pierwszy rektor Wojciech Szwejkowski, należało do lóż masońskich. Охуенно. Niemal 50% A to wszystko prawda. No ja, конечно, nie historyk, ale... generałów późniejszego powstania listopadowego wywodziło się z szeregów wolnomularskich. Właśnie ta siła organizacyjna zaniepokoiła władze carskie. W 1821 roku car Aleksander I wydał zakaz działalności lóż masońskich w Królestwie Polskim, a rok później rozciągnął go na całe Cesarstwo Rosyjskie. Nie, to fanfic po motywach. Był to efekt nie tylko obaw politycznych, ale i konkretnego zdarzenia. W łonie polskiego wolnomularstwa wyłonił się wówczas odłam konspiracyjny. Wolnomularstwo Narodowe, przekształcone potem w Związek Kosynierów i Towarzystwo Patriotyczne. Aresztowania jego członków rozbiły organizację. Walerian Łukasiński, major 4 Pułku Piechoty Liniowej w Królestwie Polskim, jeden z twórców конспірацыі. Дарэчы, вы мне нешта пиздзелі пра тое, што ў расійскай імперыі каралеўства польскае існавала да самага канца існавання імперыі. Але вы нешта мне напиздзелі. Там насамрэч большасць паўнамоцтваў, большасць незалежнасці гэтага самага каралеўства было адабрана пасля 30-х, а пасля паўстання студнёвага u pryncypie było skasowane. Wolnomurarstwa patriotycznego za swoją działalność spędził w więzieniu 37 lat, do śmierci w 1868 roku. W zaborze pruskim tymczasem legalne loże, choć formalnie działające, uległy w До речі, jak правильно, студеньське чи студньове? drugiej połowie
XIX wieku całkowitej germanizacji. W zaborze austriackim zaś od 1795 roku obowiązywał zakaz działalności wolnomularskiej. Nowoczesne wolnomularstwo powróciło do Polski dopiero w pierwszych latach XX wieku. W 1910 roku w Warszawie powstała loża Wyzwolenie, założona przez Rafała Radziwiłłowicza. Podlegała это наш. Wielkiemu Wschodowi Литвин. i Francji. Po odzyskaniu niepodległości ruch rozwinął Ну, по вусах бачно. się w dwóch głównych nurtach. W 1920 roku zawiązała się Wielka Loża Narodowa Polacy Zjednoczeni, a w 1921 roku Wielka Loża Narodowa Polski o proweniencji angloamerykańskiej związana z Wielką Lożą Anglii i stosująca obrządek szkocki. Działał równolegle Wielki Wschód Polski, wzorowany na О, это наши. liberalnej masonerii francuskiej. Przyjmował ateuszy i nie wymagał wiary w Boga, co różniło Ну, правильно, блять. Наше православное насельництво в Бога не верило. go fundamentalnie od Wielkiej Loży Narodowej Polski. Działała też sekcja zakonu Le Droit Humain jako jedyna przyjmująca kobiety do swych szeregów. Wielka Не, антыбаза. Loża Narodowa Polski nie rejestrowała się formalnie w sądzie, lecz działała półjawnie, znana władzom i akceptowana przez nie przez większość okresu międzywojennego. Posiadała kilkanaście lóż w głównych miastach Polski. Kopernik w Warszawie, to była loża matka założona w 1920 roku i istniejąca jako pierwsza loża do dziś. Walerian Łukasiński, Sowiński i Mochnacki także w Warszawie. Добре, что не ложа мочиться. Przesąd zwyciężony w Krakowie, świątynia hymnu jedności w Poznaniu oraz Eugenia pod ukoronowanym lwem w Gdańsku. Kto zasiadał w lożach II RP? Katalog jest uderzający. Listę otwiera Gabriel Narutowicz, pierwszy prezydent odrodzonej Polski, członek Wielkiej Loży Narodowej Polski. Po jego zabójstwie imieniem Narutowicza nazwano elitarną łódzką lożę masońską. Spośród premierów do lóż masońskich należeli Kazimierz Bartel, aż 5-krotny premier, Walery Sławek, Блять. Aleksander Prystor, Marian Zyndram Kościałkowski, Felicjan Sławoj Składkowski, Leon Kozłowski. Zagadką jest przynależność Ignacego Jana Paderewskiego, który często jest przypisywany do masonerii, ale nie wiadomo, Это якісь бздуры. Я разумею, гэта складана паверыць, але як бы поспех польскай дзяржавы гістарычна забяспечылі менавіта масоны. do której z луж. Wśród wojskowych masonami mieli być marszałek Блять! Edward Блять, походу, вся санацыя нахуй была масонами. Ёб вашу мать. Śmigły-Rydz, generał Michał Tokarzewski-Karaszewski, Блять, Славек, як левая частка санацыі. Масон. Сміглы рыц, масон. Застаецца толькі Масціцкі, блять, Пілсудскі і Дмоўскі, як частка індэцыі. Калі яны ўсе апынуцца масонамі, то пытанняў больш не застанецца. generał Bolesław Wieniawa-Długoszowski czy pułkownik Adam Koc. Wśród dyplomatów Stanisław Patek, Juliusz Łukasiewicz czy Roman Knoll. Wśród pisarzy О, Янка Купала. Andrzej Struk, Antoni Słonimski, Juliusz Kaden-Bandrowski czy Janusz Korczak. Януш Корвин. Co ciekawe, znany poeta, tłumacz i publicysta Tadeusz Żeleński, pseudonim Блять, ну тут было б дзіўна, конечно. Ну яго ебальнік, дарэчы, дакладна. Як бы просто вылеты. Так бы мовіць, мой дзед, Boj, мой прадзед. chciał wstąpić do loży, lecz go nie dopuszczono. Co samo w sobie Мой прадзед быў М-словам. świadczy o tym, że loże były zamkniętymi instytucjami z procedurami selekcji, a nie otwartą agorą liberalnej inteligencji. Znaczenie lóż w II RP trudno przecenić, choć równie trudno precyzyjnie zmierzyć. Profesor Włodzimierz Suleja, historyk specjalizujący się w okresie II Rzeczpospolitej, stwierdził: Nie ulega wątpliwości, że loże masońskie stanowiły nieformalne grupy nacisku na ośrodki decyzyjne i odgrywały znaczącą rolę.
Jednak trudno ocenić skalę ich działania, skuteczność i rzeczywiste znaczenie. Jedną z najbardziej dyskutowanych kwestii Tak. polskiej historiografii jest stosunek Józefa Piłsudskiego do masonerii. Sam marszałek nigdy nie był formalnie odnotowany w archiwach. Блять, ну ёб твою мать, ну так же добра ўсё складвалася. Ну так же просто была нейкая ўжо добрая такая зграбная сістэма поглядаў гатовая, просто бяры і кушай. Нават разжоўваць не трэба. І тут раз, блядь, Пілсудскі не масон. Ну ёб вашу мать. Polskiej loży. Jednak to, co wiadomo o jego związkach z ruchem, jest równie intrygujące. Zachowała się relacja Ну, dyplomaty. сувязі гэта сувязі. Цікавей было б, калі б літаральна, блядь, уся санацыя і індэцыя была аб'яднаная понад подзяламі тым, што яны, блядь, усе масоны. Wincentego Baranowskiego, który jako jeden z pierwszych po 1918 roku rozmawiał z Józefem Piłsudskim na temat odbudowy wolnomularstwa w Polsce. Baranowski tak opisał tę rozmowę. Przedstawiłem stan faktyczny masonerii w Polsce i wyłuszczyłem powody, dla których uważam za celowe i pożądane zorganizowanie jej u nas na szerszą skalę. Za typ idealnego wolnomularza, twierdziłem, uważam komendanta. I on winien stać się głową i twórcą polskiego wolnomularstwa. База. Według Baranowskiego Piłsudski uważnie wysłuchał wywodów, zadawał konkretne pytania i stwierdził, że założenie organizacji masońskiej jest niezłym pomysłem. Co istotne, sam dyplomata relacjonował dalej. Komendant wskazywał, z kim mam pomówić, upoważniając mnie nawet w niektórych przypadkach do powołania się na jego opinię. Listę wojskowych postanowił ustalić z Wieniawą. Piłsudski miał zaproponować wytypowanie do lóż oficerów ze swojego otoczenia, choć sam nie obiecywał formalnego przystąpienia. To wyjaśnia, dlaczego jego najbliżsi współpracownicy znajdowali się w masońskich lożach. Nie byli tam przypadkowo, lecz z cichym błogosławieństwem komendanta. Potem do przystąpienia do masonerii namawiali Józefa Piłsudskiego Rafał Radziwiłłowicz i słynny pisarz Stefan Żeromski. Marszałek konsekwentnie odmawiał. Pytający go o tę kwestię ksiądz Marian Tokarzewski, kapelan Belwederu, otrzymał taką odpowiedź. Czy ksiądz, który mnie dobrze zna, wyobraża sobie, że mógłbym należeć do tajnej organizacji, w której miałbym spełniać rozkazy, nie znając nawet osób, które te rozkazy wydają? W pierwszym rządzie, sformowanym po przewrocie majowym pod kierownictwem Kazimierza Bartla, aż 9 jego członków spośród 11 było wolnomularzami. To proporcja, która nie miała sobie В очі Літвіна. В очі Літвіна. równej w historii Polski У пэўным сэнсе, так бы мовіць, в очі матулі. gabinetów ani przed, ani po zamachu majowym. Bartel zaraz po przewrocie udał się do Henryka Kołodziejskiego, wpływowego brata lożowego, choć w zwyczajnym życiu był on skromnym kustoszem biblioteki i archiwum Sejmu i Senatu. Kołodziejski uważany był za węzeł masońskiej sieci, przez którego przebiegały nieformalne, ważne informacje i kontakty. Bartel razem z dyplomatą Romanem Knollem był uważany za członka komórki politycznej, która koordynowała polityczne przygotowanie powrotu Józefa Piłsudskiego do władzy. Sama Wielka Loża Narodowa Polski nie była jednak organizatorem przewrotu majowego. Znaczenie miała warstwa symboliczna i ideowa, przygotowanie do poparcia nadchodzącej zmiany. Kwartalne posiedzenie Wielkiej Loży w uchwale z 4 czerwca 1926 roku stwierdzało, że Całe wolnomularstwo polskie, niezależnie od poglądów wyznawanych przez poszczególnych braci w życiu światowym, wita z wielką radością hasło odrodzenia moralnego. ale już wcześniej, w 1921 roku, Бля, я з аднаго боку хачу адкрыць акно, але з іншага там нейкая музыка ебаная яшчэ мацней грае. Давайте я ўсё ж таки адкрыю яго, потому что я зараз здохну, блядь. Ой, бля.
Ну вы зараз будете чуць гэтую музыку, і яна ўсё яшчэ уебанская. Але па-іншаму ніяк. Па-іншаму ніяк, выбачай. А яке то ма dzisiaj значэнне позагістарычным? Ну, ваши айцы-заснавальнікі вашай дзяржавы, гэта масоны. Вось якое гэта мае значэнне. У вас як бы помнікі гэтым людзям стаяць. Dzień wizyty Józefa Piłsudskiego w Paryżu Сколько там градусов у тебя ща? Ну, пакоі не ведаю, колькі на вуліцы піша 24. w trakcie której zawarto polsko-francuski sojusz Просто яшчэ вільготнасць высокая. wojskowy, polscy masoni pisali do braci z Wielkiego Wschodu Francji. Dla Polski Piłsudski to triumf i ugruntowanie się demokracji. Dlatego То бок якое гэта мае значэнне? У вас усе гарады польскія ўстаўленыя помнікамі Пілсудскаму і іншым санацыйным дзеячам, з якіх як бы па ідэі вы павінны браць прыклад. odwołujemy się do was, Іначай навошта ім ставіць помнікі? abyście swoimi wpływami poparli poczynania Piłsudskiego. Wagę znaczenia masonerii w rządach pomajowych miało zdaniem niektórych podkreślać wprowadzone w 1927 roku nowe godło Polski. W gwiazdkach na skrzydłach Białego Orła prymas August Hlond wprost doszukiwał się masońskiej symboliki. W latach 30. relacje masonerii z obozem sanacyjnym zmieniły się jednak diametralnie. Część masonów nigdy nie wybaczyła marszałkowi pogwałcenia praworządności. Piłsudczycy, którym bracia zarzucali sprzeniewierzenie się ideałom tolerancji i praw obywatelskich, opuszczali loże lub byli z nich usuwani. Masoneria w ten sposób straciła realny wpływ na obóz rządzący. Co więcej, zagrożona stała się jej działalność w Polsce. W latach 30. przez Rzeczpospolitą przetoczyła się fala antymasońskich kampanii propagandowych. Ладно, пойду спать, а то завтра идти чистить унитазы от говна грузинские. Надеюсь, стримы каждый день буду дрочить на тебя. Абавязкова. Потым дасылай фотки ў чат. Дарэчы, долучайся до нашага прыватнага чату ў Тэлеграме. По подписцы на Патреоне. Wrogie knowania Давай, добраныш. wolnomularzy stały się dyżurnym tematem prasy, wieców, Блин, хлопцы, хочацца быць вольным уляжам. kazań Нічога не магу з сабой зрабіць. i obrad Блин, я цяпер не паляк, я цяпер вольны муляж. parlamentarnych. Prymas kardynał August Hlond ostrzegał: Masoneria to konspiracja zagraniczna, Ну, я не здзіўлены тым, што вось чалавек, які выглядае так, крытычна пісаў пра масанерыю. Каталіцызм гэта ні разу, блядь, не канспірацыя загранічная, а ні разу, блядь, вы не справаздачыцеся перад нейкім інтэрнацыянальным папай. której na Polsce Це просто нейкі каментар nic nie zależy, ale хрысціянскі. która potężnej Polski nie chce. Posądzenie o А іншая справа каталікі. Яны вельмі просто спаць не могуць, бачыць перад сабой незалежную Польшчу. przynależność do loży masońskiej stało się narzędziem politycznej eliminacji rywali, szczególnie wewnątrz zwaśnionego obozu sanacyjnego. Roman Dmowski skrystalizował nastroje endeckie w swojej książce Przewrót z 1934 roku, pisząc o ekspansji masonerii po odbudowaniu niepodległości. Z chwilą wszakże odbudowania naszego państwa masoneria rzuciła się na Polskę i rozpoczęła w niej przyspieszony werbunek. Znalazła tu dużo wdzięcznego materiału w ludziach, którzy nazajutrz po odbudowaniu państwa pracowali myślą nad tym, którędy by dojść najszybciej do kariery w tym państwie. Propozycja zaś wstąpienia do loży była często jednoznaczną z propozycją objęcia tego czy innego stanowiska. Choć Нудновато. Дмоўскі, ён такі тыповы нацыяналіст, ліберал, антысеміт. Класычны ліберал. Dmowski był zaciętym antagonistą masonerii. Я вось за нашых, за санацыю, за масонаў. Jego słowa należy czytać jako polemikę polityczną. Diagnoza kariery przez lożę, gdy zestawić ją z odnotowanym wzrostem liczby braci po zamachu majowym,
nie jest pozbawiona pewnego faktograficznego oparcia. Po śmierci Piłsudskiego w 1935 roku skłócone frakcje sanacyjne skupione wokół prezydenta Ignacego Mościckiego, Edwarda Śmigłego-Rydza i Walerego Sławka oskarżały się nawzajem o przynależność do lóż. И при этом яны все были масонами. Jeden z posłów piłsudczykowskich ostrzegał premiera Felicjana Sławoja Братья, хлопцы, я свій. Вы Składkowskiego, що? że rządzi Polską zakonspirowana mafia. Kontekstem dla tych napaści było polityczne zbliżenie sanacji z endecją, którym głównym warunkiem dalszej współpracy było zlikwidowanie masonerii. Słowo stało się ciałem w 1938 roku. Inicjatorem Заўважце, як толькі вырашылі знішчыць масонства ў Польшчы, Польшчу раздзярбаніла Нямецчына і Савок. kampanii Вось і думаеце. delegalizacyjnej był Leon Kozłowski, premier w latach 1934-1935 i co paradoksalnie były członek loży masońskiej. 22 listopada 1938 roku prezydent Ignacy Mościcki wydał dekret składający się z 6 artykułów, który w trybie natychmiastowym rozwiązał wszystkie stowarzyszenia masońskie i przewidywał karę więzienia za tworzenie lóż, działalność w nich, Антибаза. wspieranie, a nawet sympatyzowanie z wolnomularstwem. Masoneria stała się w Polsce zakazana. To jednak nie był koniec historii wolnomularstwa w Polsce. Niedługo później wybuchła II wojna światowa, w trakcie której osoby związane ze światowym ruchem wolnomularskim znacząco oddziaływały w polskim życiu politycznym. A druga część opowieści o historii i wpływach polskich masonów, tym razem w formie podcastu, jest już dostępna dla naszych patronów od kwoty 30 zł. Serdecznie polecamy. Ну, я так разумею, гэта вось гэты відос, але мы ўжо яго не паглядзім, таму што я магу максімум зараз па другой паставіць які-небудзь відос на 5 хвілінаў. Таму што там яшчэ ёсць грошы на нашым банку. То бок на банку відосаў, якія я сам бы паглядзеў. Дарэчы, давайте пастаўлю што-небудзь яшчэ таксама каротенькае. Таму што донатаў не было, як я ўжо і сказаў. Ніхто нічога не замаўляў па другой, значыць я аб'яўляю сваё законнае право на тое, каб паставіць які-небудзь свой відосік за вашыя грошы. На 5 хвілінаў што-небудзь такое. Я спадзяюся, мне клеем не прыляціць потым на трансляцыю за музыку на фоне. Але з гэтым нічога не зробіш. Давайте паглядзім вось гэты відосік. Ён ідзе 6 хвілінаў, таму паглядзім яго хвілінаў 5, а потым ужо па сітуацыі. Гэта відэа з каналу Basic Logic. Называецца Mass Immigration. All Arguments Ranked and Debunked. Давайте. In this video, I'm ranking every mainstream argument for mass immigration into one of 4 tiers: strong, flawed, NPC, and the abyss. I'll also be briefly addressing and debunking each one.
And before Блін, як жа мне падабаецца называць людзей NPC. У гэтым ёсць нешта шляхецкае, масонскае нават, я б сказаў. someone cries racism, I say this as an immigrant. I'm not against immigration. I'm against the mass importation of culture Так, гэта як пісаў Ленін, вось гэтыя класычныя уступы ў савецкіх падручніках. that refuse to Без гэтага нельга абысціся. assimilate. Дысклеймер. Я не хочу паліць нігераў у канцэнтрацыйных лагерах. Мы зразумелі. Давай далей. For this video, I'm defining the pro-mass immigration stance as support for large-scale migration, legal or illegal, from cultures where assimilation is unlikely. After all, the difference between immigration and invasion is assimilation. Quote, diversity is our strength. Cute slogan, but also nonsense. I could just as easily say unity is our strength. There's a type of diversity that is useful, a diversity of ideas. But the people shouting this slogan seem allergic to that one. And on the world stage, unified cultures objectively outperform fragmented ones. Just look at Asia. Maybe the slogan you're looking for is assimilation is our strength. NPC tier. Ну я б таксама так, я б гэта ў NPC занес, таму што гэта проста хуйня, якая і ў навучальных установах прасоўваецца, і проста ідзеш па вуліцы, бачыш якія-небудзь стэнды наконт еўразвязу, і гэта абавязкова будуць стэнды пра вось гэтую хуйню, дзе хтосьці кагосьці, блядь, у гэтым у шатландскім штурвале, ці як гэта хуйня называецца, трымае, бля. І гэта нібыта менавіта так, то бок зноў ж такі рымскае вітанне, ці якое яно там. Гэта прызнак таго, што гэта проста фармальнасць, якую трэба было туды хуйнуць, каб ідыёты хадзілі і паўтаралі. Проста каб у людзей на падкорцы. Блять, вы там ебануліся ўсе, ці што нахуй? Что за нахуй парад, нахуй фестываль гукаў? Пиздец. Так, то бок гэта літаральна хуйня, якую у еўразвязе можна пабачыць на кожным кроку. І гэта просто хуйня, да якой людзі прызвычайваюцца і нават не думаюць, што можна замест як там было, замест diversity першым словам паставіць любое іншае, і гэта будзе несці столькі ж сэнсу, а менавіта 0. NPC tier. Quote, we're a nation of immigrants. Вам музыка не заглушае відос? Напішыце ў чаце, таму што ў мяне праблемкі такія ёсць. Таму што там, блядь, просто хаос нейкі пачаўся. Сирена, блядь, плюс музон нейкі, плюс яшчэ нейкая хуйня, блядь. Это просто, ну, немагчыма, блядь, людзі. Вечар пятніцы, ну няўжо у вас няма іншых спосабаў адпачыць? Ой, просто уебаны, блядь. Нарэшце, пачакайце, пайду пассу. Раз я ўжо падняўся, устаў. Зараз прыйду.
Так, працягваем. Ось, то бок гэта NPC-шны тэйк наконт diversity, і сапраўды людзі часта нават не задумваюцца, што яны паўтараюць нейкую хуйню, якая не мае абсалютна ніякай рацыяналізацыі. Проста яны да гэтага прывыклі. Mostly an American slogan. And sure, but immigrants from We a nation of immigrants. Мы гэта разбіралі, дарэчы, на адным з папярэдніх стрымоў у канфе з правым кутом. Historically, most immigration into the US came from Western Christian nations, which Не, блять, як так можна казаць-то нахуй, блять? assimilate easily into a country built from the same civilization. Most America First people would be perfectly fine with immigration like that, but the modern argument is for importing Не, як сказаў Олег Френ, Амерыку заснавалі палякі, усходнія еўрапейцы. people from cultures that have repeatedly shown that they do not assimilate. This is a slogan pretending to be a point. NPC tier. Quote, Ну massive так, ну я б сказаў, гэта нібыта поінт, які прэтэндуе на нейкую інтэлектуальнасць, на нейкі погляд у гісторыю, як фармавалася Амерыка, але гэта чарговае васянства. То бок людзі, якія ніхуя не ведаюць пра гісторыю ЗША, хочуць нешта піздануць на вышэйшым узроўні, на ўзроўні вышэй, чым слоган. То бок, ну што у ЗША і так заўсёды былі мігранты, таму давайте і зараз вы проста пусціце ў сваю краіну сотні тысяч, мільёны чурасаў. Я пра гэта, мабыць, вышэй падняў у ціры, але гэта ўсё яшчэ тупая хуйня. Якія там у яго, дарэчы? Float, strong. Ну, не, я б гэта вышэй падняў, карацей. a point. NPC tier. Quote, mass immigration is unstoppable. То бок гэта той тып тэйку, які я ў чаце ў тым ліку магу сваім прачытаць. А гэта ўсё ж такі пэўны парог. Mass immigration is unstoppable. Completely false. Plenty of countries Я не ведаю, гэта яшчэ тупей, блядь, па-мойму. control their Хаця, borders just fine. If Japan, гэта як бы, ну, горш, чым NPC. a nation of a collapsing Типу, злачынствы будь-якія, забойствы, парушэнні закону немагчыма цалкам спыніць, значыць, давайце не будзем змагацца са злачынствам у сваёй краіне. Просто скасуем усе законы. birth rate and the aging population can do it, we have no excuse. This argument exists purely to demoralize you. Abyss tier. Quote, immigrants do the jobs Згодны. we don't want to do. Economic absurdity. There's no job a local won't do. There are only wages people won't accept in a country flooded with cheap foreign labor. Look at IT entry-level jobs. Look at construction. Workers sit at $20 an hour forever because their bosses can hire 3 undocumented laborers for the same price. That's not an abstract theory, that's a stolen livelihood. This argument openly admits wage suppression is the goal. And remember, the minimum wage, which these people love, was originally introduced as an anti-immigration tool. Combine mass migration with minimum wage laws, and congratulations, you just manufactured unemployment and dependency. Abyss tier. Quote, they contribute more in taxes than they receive. This falls apart. Ой, блядь, это такую ж самую хуйню можна пра украінцаў у Польшчы пачуць. The mo- Вот, блядь, гэта ўсё аргументы, вось усе насамрэч аргументы, акрамя звычайнага NPC-шнага diversity is strength, і ці як там было, яны ўсе, блядь, яшчэ горш, таму што яны нібыта спрабуюць нейкую аргументацыю, а не проста ў слоганы. І ўсё гэта разбураецца пры першым нейкім сур'ёзным поглядам, не тое, што там пад мікраскопам, блядь, а пад лупай, нахуй, з мінімальным павелічэннем. Павелічэннем. if you look at low-skilled Не ведаю, як правільна. immigration, which is the majority. Ну, па-першае, гэта не так, па-другое, не ўся шкода ад эмігрантаў, яна выміраецца, блядь, у тым, колькі ім сацыялкі плоцяць. То бок гэта і злачынствы, гэта і тое, што прыходзіцца адміністрацыйны рэсурс на іх расходваць, адукацыя, медыцына, проста інфраструктура банальная,
грошы, якія прыходзіцца вылучаць на працу памежнікаў і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. especially in Europe. And it ignores the massive costs of public facilities. Вымусіць уласны дэмаграфічны рост, гэта заўсёды лепей, чым завозіць мігрантаў, нават белых. Schooling, policing, welfare, and accommodating a foreign culture. NPC tier. Quote, Завозіць мігрантаў можна выключна з рацыяналізацыі міласэрнасці, альтруізму. І то гэты альтруізм і міласэрнасць павінны быць абмежаваныя нейкімі карысцямі, якія патэнцыйна могуць гэтыя мігранты прынесці. Immigrants commit fewer crimes. A heavily Калі ты просто замяшчаеш сваю папуляцыю іншай з нагоды таго, што яны грошай больш табе прынясуць, ну як бы рана ці позна ты просто цалкам сваю папуляцыю замясціш і не будзе ясна, нахуя ў прынцыпе з самага пачатку была здзейсненая гэтая працэдура па завозе мігрантаў, таму што цяпер гэтымі ахуіцельнымі эканамічнымі поспехамі будуць карыстацца не твае продкі, а іхнія. У чым поінт? Не ясна. engineered statistic. It excludes second-generation crime, which is dramatically higher, ignores deportations that artificially suppress recidivism. Я праслухаў, што там было, давайте спачатку. See here. Quote, immigrants commit fewer crimes. A heavily engineered statistic. It excludes second-generation crime, which is dramatically higher, ignores deportations that artificially suppress recidivism. Плюс гэты аргумент, ён чамусьці ўсіх мігрантаў скідвае ў адну кучу, ігнаруючы, што мігранты з пэўных досыць акрэсленых часцінаў свету здзяйсняюць нашмат больш злачынстваў, чым мігранты з іншых. And compares the entire native population То бок адна справа, калі у цябе ў краіну прыязджаюць мігранты з далёкага ўсходу, з Японіі, там, з Карэі. Іншая справа, калі проста арабы і негры, блядь, як у Іспаніі, у гэтым гарадку, як ён называецца. Наяс неяк забыў ужо. Вось прыкладна так выглядае міграцыя такога тыпу людзей. То бок вы не пабачыце ніколі падобнай іміграцыі белага насельніцтва ў вашу краіну ці азіяцкага. Гэта заўсёды будуць карычневыя або чорныя людзі. Cherry-picked, self-selected subset of migrants. Even then, the supposed gap collapses the moment you separate high-skill immigrants from low-skill mass inflows. Менавіта. At best, this argument is misleading. At worst, it's propaganda. And if you're in Europe and you've been paying attention, you know this is one of the cruelest lies we've endured. Abyss tier. Quote, we need mass immigration for higher GDP. Гэта туды ж, блядь, насамрэч. Adding more people increases GDP. So would importing 10 million houseplants. GDP is not То для каго мы хочам гэтае GDP? Для сябе ці для людзей, якіх мы завозім, блядь, з цэлымі пакаленнямі, measure of well-being. якія рана ці позна нас заменяць. What matters is GDP per capita, and that drops. Despite the boomer То бок economics, ёсць нейкая бедная краіна, у якой высокая нараджальнасць проста таму, што яна бедная, таму што у заможных краінах ёсць тэндэнцыя на зніжэнне нараджальнасці. І гэта па ўсім свеце так. Ёсць бясконцая крыніца вось гэтых самых імігрантаў. Яна сапраўды бясконцая. Ёсць бедная залупа, якая заўсёды бедная, таму што яна такая ад прыроды сваёй, блядь. Геаграфічна і біялагічна так склалася. І мы можам бясконца проста завозіць адтуль мігрантаў, таму што там паказчык нараджальнасці больш, а ў нас менш. Рана ці позна мы проста цэлую сваю папуляцыю заступім імі. GDP І тады GDP, блядь, ён будзе для іх. Гэта для іх будзе карысная рэч, не для нас. Мы здохнем. up does not, Белыя людзі здохнуць. in fact, mean Будуць толькі чуркі. world gooder. І яны будуць карыстацца вашым ГДП. NPC tier. Quote, we need immigration to save social security. You created a А куды nation. ён занес гэта ў NPC? Я б занес гэта ніжэй насамрэч. Quote, we need immigration to save social security. You created a nationwide Ponzi scheme.
Гэта, ў прынцыпе, я нават не ведаю, як гэта можна падмацаваць. It's collapsing. And your Ну, у сэнсе тэзу solution арыгінальную. is to import more people to prop it up for a few extra decades, while wrecking wages, opportunities, and social cohesion. This doesn't fix the problem, it delays it and magnifies the damage, and it makes your children pay the cost for your terrible decisions. Vile. Bottom of the abyss tier. Quote, immigrants are more entrepreneurial. Cherry-picked. This includes everyone from actual business owners to people who signed up for DoorDash. Let's not play stat games about what immigrants are more likely to do. Блін, а entrepreneurial, што гэта азначае? Let's not play stat games about what immigrants are Just for those signing up for DoorDash, Uber, landscaping, etc. And guess what? It's no longer true. Окей. То бок, што яны бяруцца за працу, якую мы не хочам рабіць, дык гэта ж, па-мойму, ужо было. Ці я нешта не разумею правільна. more likely Прабачце, мой узровень ангельскай ён не настолькі высокі. to do. You won't like where that goes. Flawed tier. Quote, we have a moral obligation to let them in. Ну, вось гэта, дарэчы, самы талковы аргумент, таму што ён спасылаецца выключна на нейкую маральную установку, якую немагчыма аспрэчыць. То бок з такім аргументам немагчыма спрачацца. Тое, якія ў каго маральныя інтуіцыі, яны, ну, гэта проста пытанне чалавечай прыроды, таго, як у чалавека ад нараджэння наладжаны ягоны эмацыйны апарат. Немагчыма пацвердзіць, неяк рацыянальна абгрунтаваць маральнае сваё стаўленне, якое з'яўляецца такім адпраўным пунктам у тваіх далейшых развагах наконт таго, як лепей гэтыя самыя твае маральныя інтуіцыі рэалізаваць. І калі табе проста шкада мігрантаў, ну, на нейкім фундаментальным узроўні ты адчуваеш да іх эмпатыю, то немагчыма гэта аспрэчыць, сказаць, што насамрэч гэта не маральна. Таму што, ну, проста маральна тое, што чалавек лічыць маральным, і ўсё. Няма ніякай дадатковай аргументацыі. Okay. І любая сістэма этыкі, яна будуецца проста на тым, што мы або шчыра, або схавана прызнаем нейкую з'яву як маральную, а іншая як немаральная. І гэта робіцца абсалютна арбітрарна. Your doors at night and let strangers in. Oh, you won't. Same logic. It's good to want to help people. Так, ну 5 хвілінаў мы даглядзелі, у прынцыпе, ясна. Хуйня, гаўна, все гэтыя аргументы мы раней чулі. Просто не ведаю. Відосик мне гэта патрапіўся, я яго закінуў сабе ў плейліст. Так, ну што, шаноўныя. Другая чарга скончылася. А першая чарга гэта відосы, блядь, пра анліфаншчыц. Вы хочаце, каб я іх пачаў ставіць? Я не вельмі хачу. Мабыць, вы штосьці замовіце па другой? Таму што першая чарга гэта пакута. Для мяне і для вас будзе. Банкі ўсе пустыя. Ну хіба што на стрыме сядзяць людзі, нашыя неўраманархі або беларускія бітарды. Дарэчы, вось варта іх прыгадаць. Дзякуй Патрыку, Александры, Дмітрыю Наскаўцу і Піле за вашыя падпіскі на Патрыёне. У вас ёсць грошы на рахунках. Можаце імі карыстацца, калі вы зараз на стрыме. Каб па другой штосьці замовіць, або закінуць на які-небудзь банк. Грошы у вас там не маленькія.
Бля, походу мае гледачы таксама вырашылі ўсе пайсці глядзець стрым беларусіяны. І нікога не засталося. У прынцыпе, можна паспрабаваць канфу сабраць. Час яшчэ ёсць. Чаму б і не? Калі нікому не цікава глядзець відэа, то мы проста збярэм канфу. Тик, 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 тик. Дарэчы, одну штуку мне трэба праверыць, секундачку. Одну штуку. Окей, паспрабуем. Так. Так. И инвайты покидать. Invite. Invite. Так, нібыта ўсім параскідваў інвайты. Так, ну пакуль там людзі вырашаюць, або... Нет, пакуль бачу, ніхто не прачытаў асабліва. Пойдзем глядзець відэа з першай чаргі, што яшчэ застаецца. Што ж нам яшчэ застаецца у такім выпадку? Чат пусты, па-другое нічога не замаўляюць. Так. Наших людзей просто. Так, мы скончылі гэта глядзець на 4:24. Погнали, хули. Правильно, мне хочется просто биться головой от стену, кричать, что нет никакого, не знаю, таблички. Видео с каналу «Женщины тяжелого поведения» называется «Голая правда. Почему в сети ненавидят женщин? О хейте, осуждении и публичности». Лина Цапова. Гайдлайна и так далее, методички, как страдать. Ну, все, супер для общества. Я буду идеальной вдовой, самой лучшей, если в течение ближайших пары лет я лягу в соседнюю могилу. И тогда всех устроит. И то, я думаю, найдутся долбоебы, которые скажут, ну... Нет, ты должна была хранить его память. Подожди, ты недостаточно охуенно несла память о своем муже. Чего ты так быстро сдалась? Да. Поэтому, нет, я не считаю, что прошло мало времени. Я думаю, что этот вопрос, более того, бестактный и абсолютно дурацкий. Извините, тот, кто его задавал заранее, ну, сори, как есть. Я думаю, что такой вопрос
был бы неуместен от любого человека, который переживал утрату хотя бы раз в жизни. Но это же еще вопрос того, что люди не переживали утрату близкого человека, но имеется в виду не отец, не мать, не брат, не подруга, а это твой муж, Да. твой партнер, Да. вот, с которым ты планировала выстраивать свою жизнь. И, наверное, я вот сейчас пытаюсь примерить этот вопрос. Да, кажется, как будто бы нужно нащупать новые пути, а для того, чтобы нащупать новые пути, вот мне, например, в принципе, нужно очень много думать, очень много страдать, очень много лежать, и из-за того, что у нас разный темпоритм, и то есть мы по-разному выстраиваем свою активность, то да, выглядит из серии «С Темпоритм. Забавное слово. чего бы ты вдруг поехала с подружками куда-то, с чего бы ты вдруг начала вести подкаст?» Ну, до речі, ось літаральна подкаст NPC, ад якіх можна было б пачуць тэйкі, якія мы толькі што з вами разбіралі пра міграцыю. Чего бы ты Толькі вдруг... зараз мы будзем чуць. О, алло? Ну так, подкаст NPC. Всіх вітаю. На Так, месцы. з гэтага моманту пачынаецца падкаст NPC. А що обмірковуєте зараз? Да нічога, стрым памірае. Я гляджу відосы з першай чаргі пра OnlyFans. А, Пра тое, і што... ти вирішив... Пра тое, што ну-ну-ну. калі жанчыну асуджаюць у сеціве за тое, што яна свае ціскі паліць, гэта ненавісць да жанчын. А, Ну, складана не Ну, а пагадзіцца калі- насамрэч. калі мужчына будзе там сваё ачко нябрытае у сеціве нахуй выставляць, яго таксама за гэта будуць шэйміць, то ну... Як мы вывучылі Гэта будзе з ненавісць стрэлачкай, да яна не мужчын, паварочваецца. Не, стрэлачка не паварочваецца. Гэта будзе нянавісць. Блядь. Да хлопчыкаў на Гэта будзе кулямётах гэта нянавісць. будзе ненавісць. Ну вось толькі што. Так. А наконт таго, што ты кажаш, стрым памірае, і ты таму вырашыў яго забіць нахуй. Да не, мабыць, нейкая новая кроў прыйдзе. Распавядзе нам пра О. стрым маргінала з Бабіджанам, ці як яго там, Бібараном. Бля, з Мадзіджонгам, з Мадзілдонгам, з гэтым Маджонгам, бля, сапраўды, самы імбо... Гэта першы стрым, які я... А, ну яго ж потым яшчэ працяг. Маргінала. Ну, типа, онлайн так, гэта сапраўды так. Ну, ён ж не цалкам, ён ж там па 8 гадзін стрыміць, а то было 2 гадзіны, але онлайн так, гэта все, хто, блядь, не глядзелі, ідзіце, блядь, і паглядзіце гэтую імбу, просто немагчыма. Бля, і он нейкі момант пачаў маргіналу казаць: «О, маргінал, хотел тебе сказать, там ёсць такі, блядь, няусмарк, нахуй». Такой, блядь, нахуй. Ён філасофію не паважае, блядь. На я підійшов, блядь, на мяне маргінал. Сука. Не, бля, акрамя гэтага, там столькі, блядь, імбы, просто немагчыма, блядь. Гэта інгвар, які пайшоў да яго перакладчыкам, блядь. Там я даслаў свайму корашу, і ён, блядь, спачатку напісаў, што я ахуел, типа, што з якасцю, бо цэлы стрым у госця мікрафон лагаў. Я такі, типа, што, блядь, там з сувязі все было нормально, а потым я зразумеў, просто Мадзіджан размаўляе як сапраўдны ДЦПшнік. Мне вельмі доўгі час падабалася казаць, што гэта ў яго казахскі акцэнт. Вы не разумееце, хопіць дзеквацца з чалавека звычайны казахскі акцэнт. Ён размаўляе, типа, ну, я... Ну, не так. Літаральна, як Аскар Казах на сваіх стрымах. Ну, так. Вось, і
столькі, блядь, базы нахуй наваливал такой, ну просто верхний, нижний интернет не был готовы до того, что придет, блядь, инвалид, и маргинал такие, ну зараз я, блядь, ты традиционалист, хуйтатист, блядь, интегральный, этот, ларингальный, зараз тебе запытаю, а вось, ведаешь, хочу запытать тебе такую рэч, шмат традыцыяналістаў звычайных яны да гэтага ставяцца ну так канструктывісткі як ты ставішся да Еўгенікі мадзіжанк нахуй што ён задарма сядзеў у ніжнім кокалапаліце ён блядь кажа я за тое каб блядь сіх даунов змешаць нахуй гэта мае погляды блядь. І так увесь стрым я сапраўды хто гледачы слухачы блядь стрым 6 жніўня паглядзіце блядь мадзіжонк у гэтат у госціках ужо ёсць хайлайт на гадзіну 55 хвілін просто блядь якая асалода гэта ўсё глядзець ты такі і весь ты читаешь весь сабчат блядь ахуеваць што адбываецца блядь что за хуйня а ён працягвае типа яго ж не спыніць блядь типа а там вось гэтыя карлікі типа, а что мне гэтые карлики? Его можно отпиздить, блядь, типа, ну так, а что он мне зробит? Это же карлики ебаные. Крытыка беларусіян яшчэ ніколі не была настолькі моцнай і настолькі гнятучай. А хіба у беларусіяны гэтат узрост нейкі нізкі? Я не ведаю. Он ж нормальнага ўзросту. Адкуль ты ведаеш? Блять, в тиктоках, типа, ён здымаў, ну, у тиктоках, секундочку, у тиктоках я ніколі не прадстаўляўся як бы ва ўвесь рост. Да не, ну было, ну там, ну можа там толькі гэтых ступняў не было бачна. Ну вось менавіта, каб падавалася, што ногі яны даўжэйшыя. Ага, да, охуенно. Вось, всім шчыра раю 2 гадзіны, блядь, полнага задавальнення. Ты, блядь, Інгвар со сваімі перадаць прыветы, блядь, я яму яшчэ у моманце там, ну, я закінуў рофл, каб ён прапіярыў ЧВД. Гэта, ну, типа, флэдзіўка каналу, але я разумеў, што, блядь, ён калі гэта зробіць, там, гэта ж нават з донатам не было даслана, гэта просто ён посярод стрыма, таму я гэтат ЧВД, яго в пошуку ніяк ты не знайдзеш. Ён там зараз гэта цалкам гэтат доступ толькі па спасылцы. Ну просто типа ЧВД-ка прагучаў. І ён, блядь, гэта агучыў, але і пасля гэтага пачаў а тут вось я перабіў, тут хоча вось нейкі хуй рандом хоча, каб ты яму перадаў прывітанне, блядь, маргінал. Перадавай прывітанне. І я яму уже пишу, блядь, спыніся нахуй, гэта, ну, типа, яго заебе гэта. А не похуй, блядь, ён там один момент такі, о, маргінал, свайго дазволу, я хочу прапіярыць один канал такі варта. Вось, ён браў інтэрв'ю у нашага Маджонга, блядь, калі ласка, размесці спасылку ў Тэлеграме. Маргінал сядзіць такі, я ніхуя рабіць не буду, блядь. А, да, там же яшчэ колькі людзей пісала, што... А што яму шкада прапіярыць? Ну, не, конечно. Да, там гэтат яшчэ шэраг людзей пісаў, блядь, в сабчаце, што ў перакладчыка, які прыйшоў з Мадзіжангу, вот таксама ДЦП, блядь. Я просто пад канец зайшоў, і он там пачаў пиздзець чамусьці пра свае погляды, на якія ўсім было похуй. Там Маджонг, блядь, папрасіў за яго, типа, перад спыненнем, маргінал, хочу попросить тебя. Я очень попросил, чтобы рассказать про свои взгляды. Пожалуйста, маргинал. Вот, тому, блядь, тому нет, и все, я ж тебе тогда, по-моему, написал так, что ты все, блядь, стратил, все, блядь, треба сапраўды взять, там, этот, и поглядеть, ни на что не сгубленные 2 гадзінкі. Вот. А, яшчэ мне гэтат мой кораш таксама зазначыў, што ён, блядь, рагатнуў, калі вось гэтат Ігаль, ён же Інгвар, і он прыйшоў як перакладчык, і там маргінал нешта запытаў у Маджонга, той яму адказаў, а Інгвар такі, не,
блядь, Бабіджонг, ты не зразумел. И он переказывает, блядь, пытание. И, блядь, отрывается так, что он перекладал за маргинала так само, блядь. Такий асинхронный перекладчик, блядь. И причем, он такий, ну да, и пошел по-іншому, блядь, отказывать. Не, гэта супер, блядь, гэта просто імба на ўсе грошы. Я, ну так, крыху хваляваўся, колькі ты што, грошай блядь, заплаціў ты за гэта? ну, на ўсе гэта новыя выраз грошы? такі. Гэта выраз такі. Адзін з падпісчыкаў заданаціў пытанне, там, ён запытваў гэта ЧВД, што спытаць. Але ён заданаціў не зусім правільна, але похуй, ну, там, одно пытанне было, якое закінулі. Дык што я кажу, што хваляваўся, што можа, блядь, будзе нудна, што можа і, блядь, ён будзе... І прычым першыя 5 хвілін, калі яны спрабавалі дадаць все ж такі гэтага няшчаснага інгвара, блядь, я думаў, ну все, блядь, зараз 20 хвілін і ўсё, і он нахуй дропнець, блядь, гэтага ДЦПшніка недабітага, але ніхуя, блядь, было так ахуенна. Прычым гэтат Мадзіджанг яшчэ і гэтат азнаёміў гэтат вышшы-нішшы інтэрнэт з выразам, блядь, адказ пеніс. Ну, то бок гэта... Можаш мне патлумачыць за мем ответ пенис? Ну гэта просто, блядь, калі ты, напрыклад, размаўляеш з камуністам, і он кажа, і запытаеш мне нейкую грунтовую хуйню, типа, а як будзе, блядь, у вас узнагароджвацца труд при вашем, блядь, коммунизме. Он тебе отказывает просто некую даунскую хуйню, что у нас при коммунизме будет, блядь, свобода. Агрессии, так. Ён тебе отказывает, умовно, что, типа, у нас, блядь, при коммунизме будет, нахуй, самая сапраўдная свобода. Ага. Ну, то бок адказу няма, то бок адказ пеніс. І так вось адказ пеніс вызначае, што адказу няма, што адказ быў атрыманы, але не па істотнасці пытання. І гэта просто, блядь, што ён так, типа, охуенно, ответ пеніс, блядь. Так пачакай, ён зафорсіў на стрыме ў маргінала гэты мем? Ну, зафорсіў, мы ж не ведаем, стрым толькі учора быў, типа, зафорсіўся ён ці не, ён... Не, ну, ў сэнсе, што ён яго запусціў туды. Так, ён прынес яго вышэйшы, ніжэйшы, блядь, інтэрнэт. Да, гэта, типа, блядь, ніхуя сабе, блядь, прогучала. Калі яно сапраўды зафорсіцца, значыць, будзе гэта ты наш невялічкі ўклад у этот... мемную культуру. Ну, я лічу, табе таксама трэба прыйсці на стрым да маргінала, толькі цяпер глядзі, табе прыйдзецца спецыяльна прыкінуцца інвалідам, таму што цяпер такія крытэрыі адбору. Ну, мне казалі, типа, ідзі да маргінала, але я... Ну, типа, мне... Як гэта казаць... Я зусім ноунейм, і я не змагу прадставіць як ахуенна цікавы госць. Ну, каб, напрыклад, каб хаця бы 1/10. Я і кажу, просто таксама прыкінься інвалідам, і ўсё атрымаецца. Ну, блядь, мяне там запытаюць нейку, а як там інваліды, нахуй, жывуць, што я ебу, бля, як жывуць, похуй мне. Скажу, я здох, напрыклад. Ну так, скажу, Маргінез здох, блядь. Ведалі навіны, нахуй. Мог бы перадаць таксама прывітанне ад Маргінеза за польскіх цывілаў, ахвяр Волыні і ўзарвацца там просто Волынскай трагедыі. Разні. Пакрыху адаптоўваем дыскурс да запрашання да маргінала. Вось, таму трагедыя, правы кут інвалід. Ну, ў прынцыпе, гэта і так уже мейнстрым на нашых стрымах. Таму не шмат крокаў трэба зрабіць, ведаеш, на гэтым шляху. Да, але шмат кокаў. Шмат кокаў трэба.
Чат просто мертвый, блядь. Ребят, вы там сядите, вы хоть что-то напишите, бля, хоть что-то А все пошли, блядь, глядеть, этот, параллельно открыли себе у другой классы. Стрим белорусияны, так. Бля, я хочу поглядеть, что там этот белорусияна наказал на, ну, белорусиянский огляд на і дракаўшчыну, як ён яе абазвал. Але, блядь, ну, поглядим. На Ютубе есть. Я, до речі, так само глядел. Я в сенсі хотел сказать, где знайсці на гэты час, але, типа, такі, да, знайдецца, не Часу не згубіцца. існуе. Залежыць ад тлумачэння. От дефиниции. Над выснавання. От пениса. Ну так. Причем этот маргинал там сказал, калі Маджонг про мяне сказал маргиналу, что вось ёсць такі, блядь, чалавек нехарошы, ён этот філасофію зневажае. Маргинал, ну, отказал, то мне похуй, что хтосьці там лічыць, что нейкі рандом лічыць, что философия говно, что маргинал петух. Я такой, блядь, никто не казал, что, блядь, маргинал петух. И я, блядь, не лечу, что маргинал. Причем, и он сказал, что я, типа, яго узгадываю, блядь, часто. И такие, типа, блядь, калі я нахуй узгадывал, блядь, маргинала, что за... Ну, блин, похуй. трэба будзе паглядзець. Трэба будзе глянуць. Я сумняюся, што мне гэта на стрым замовіць, таму трэба будзе самому вылучыць на гэты час. Ну, блядь, 2 гадзіны, гэта этот... Якія у цябе расцэнкі? 10 хвілін 1 еўра? Так, ну гэта першае. Ну так ты ж зараз... ты толькі зараз у першай, а хацелася быў другой. Ага, 20... Ну так. 24 еўрыкі, калі ласка. Так. Ну, блядь, 2 гадзіны контенту, мы будзем гэта глядзець некалькі стрымоў. Хутчэй за ўсё. Там можа нейкі этот... штуки можно... Ну, першие 5 хвилин можно скипнуть, як яны... Як, бля, маргинал сидел такі терпливый, блядь, прям таки за... Так, трэба, каб ты дадал яго зараз сюды. Такі, маргинал, я не могу, маргинал. Он такой, хорошо, ничего страшного. Пришли мне сейчас его юз. Ну, маргинал человек досвідчений, як бы, в размовах з інвалідамі. Ну, типу, у яго нават, у яго ж ідэя з самага пачатку была на Ютубе запрашаць усялякіх інвалідаў на стрымы, каб даваць ім пляцоўку для медыа сваёй дзейнасці, каб яны, будучы інвалідамі, ўсё роўна маглі неяк сабе зарабляць на жыццё. Таму як бы маргінал, ён у пэўным сэнсе працягвае карані сваёй інтэрнэт-творчасці. Так, пачакай, а хто акрамя Аскара? Хто да Аскара быў? Прычым Аскар быў колькі? 2 гады? Фрыкаў усялякіх хапала, што маргінала на стрымах. І не абавязкова гэта ж павінны быць ДЦПшнікі. Ну, ты просто сказал об инвалидах, ну ладно. Ну, і інваліды гэта таксама не абавязкова ДЦПшнікі. Гэта ж 1,5 гады, ці калі там у яго Аскар быў. Ну, не толькі Аскар. Всялякія розныя. Там той же внук Елькіна. Ну ты б яшчэ нахуй этот Маргінеза бы назвал. Да я б і назваў, чаму б і не. А я бы і назвал. Я б, ну, ўсё ж такі цябе пакуль што не было на стрыме, таму... Так, калі б ты быў, я б назваў цябе, а так то... На контрасце... Не. Калі бы стрым быў бы цікавы, нахуй, а не этот... неабыякавы, тады можна было б штосьці... Пам-парам, пам-парам. Прывітанне. Драціця. У чаце, дарэчы, напісалі «Маянез, кропка». Усё правільна стрымаць па іграм, кропка. Гэта на ўзроўень тваю інтэлект. І 3 смайлікі з слязамі смеючыся.
Гэта тая самая бабка срака прыйшла напісаць, якая мне пасты высірала пад стрымамі. Яна ўсё ніяк не супакоіцца, яна не можа перастаць. Вось ведаеце, гэта як бачыш нейкае уродства неверагоднае, гэта таксама мае сваю эстэтыку і немагчыма адвесці вачэй. Вось бачыш нейкага урода, блядь, мадзіджонга якога-небудзь толькі на вуліцу ў рэальным жыцці і просто не можаш вачэй адарваць, таму што гэта і мярзотнае і прыцягальна адначасова. Мастацтва Гігера. Так. І ўсё, што Гігерам натхнялася, в прынцыпе. І Гігіна таксама, так. Ой. Давайте не будем об настолькі кепскім. Таксама немагчыма адвесці вачэй. Ну да, ад акуляраў. Ад акулярах, у якіх будзе 4000 вачэй. І ўсе пустыя, як шклянкі. А што тут у вас за, скажем так, вырошчванне пеўняў і казлоў? Ну, ферма. Гэта тое, чым я займаюся паралельна з дыскусіяй у канфе. Это ведаеш, гэта як ёсць такое ж меркаванне, што каб лепей запамінаць і больш уважліва слухаць тое, што кажуць людзі, да, трэба заўсёды чымсьці займаць рукі, да, каб была ў тебя маторыка рук. Так, а я таксама, я люблю лекцыі які-небудзь паслухаць ці падкасты, або ж спацыруючы, або просто гуляючы ў нейкую манатонную хуйню. Ну так, я просто гэтую тэйкі чуў, калі вось нехта абмяркоўваў яшчэ гадоў 10 таму, чаму, напрыклад, Пуцін, калі гэта ён кагосьці слухае на нарадах, ён просто сядзіць і ў паперках літаральна просто малюе нолікі. Ён же там нічога не запісвае, ён просто малюе нолікі, і там калі, ну, трапляе ў камеру яго нататкі, па 30-40 нолікаў. Так вось звязвалася з тым, што ён типа так канцэнтрацыю трымае. Да тое шыфр просто КДБшны. Колькасць нолікаў яна сведчыць пэўную інфармацыю. А можа быць. А няма, блядь, тлумачэння, што яму просто похуй. Яму не цікава, ён хоча, каб гэта ўсё хутчэй скончылася. Калі было б не цікава, то ён бы маляваў бы не нолікі, а нешта больш, ведаеш, такое сэнсоўнае. Таму што калі ты малюеш нешта бессэнсоўнае, так, то гэта значыць, што твая ўвага недзе ў іншым месцы, а ты просто рукі чымсьці займаеш, так? А калі цябе не цікава, то звычайна твая ўвага цалкам на лісце паперы, і таму ты там можаш нешта сэнсоўна намаляваць, хаця бы піську. О, то бок, да, апынаецца, што можа быць нешта звук. Пуцін геній. Ахуенна. Хутчэй дэфолтны чалавек, таму ж, кажам так, гэта спецыфіка працы, я не ведаю. Галавы ва ўсіх людзей, і не толькі галавы. Я сам за сабой просто такое заўважаю, што калі трэба прям, ведаеш, кагосьці уважліва слухаць, так, то ты бярэш вось менавіта там асадку ці нешта такое, просто я лозаеш па паперы і сапраўды трохі дапамагае, не ведаю. Я потым магу нават асацыяваць некаторую інфармацыю з тым, што я рабіў, пакуль слухаў яе. То бок я іду, напрыклад, слухаю аўдыёкнігу па вуліцы, і я потым, калі шпацырую ўжо без якога-небудзь падкасту ці кніжкі ў вушах, я магу прыгадаць, што канкрэтна я слухаў у якіх рэгіёнах гораду. Або вось калі я прыгадваю нейкую інфу, я магу ўзгадаць, ну, ува што я гуляў, калі слухаў тую ці іншую лекцыю, той ці іншы падкаст. Гэта дапамагае, сапраўды. Дарэчы, калі ты так можаш, скажем так, размяркоўваць увагу, што ты можаш па некалькі справаў адначасова рабіць, то гэта лічыцца, скажем так, вельмі добрым скілом, таму што шагом, скажем так, калі ты, напрыклад, падкаст слухаеш і паралельна нешта сваё пішаш, то звычайна эфектыўнасць, ну, ніжэй трохі будзе. Калі ты можаш эфектыўнасць захоўваць, то, ну... Не, пісаць хуёвая ідэя, менавіта дапамагае рабіць штосьці манатоннае. Або гуляцца ў нешта такое, што не патрабуе тваёй увагі, або шпацырыць. Ну во.
Хаця я вось, напрыклад, не ведаю, я вось калі шпацырую, я вось падкасты не слухаю, агу у меня нейкай такой культуры слухання падкастаў моўчкі падчас шпацыру няма. А ты глядзіш відосы і слухаеш лекцыі, размаўляючы з лектарам? Не. Я просто, калі шчыра, то я агулам фармат падкаста не вельмі люблю, і таму я яго не асабліва слухаю. Вось. А так, калі, напрыклад, нейкую лекцыю гляджу, напрыклад, на ютубчыкі, то не, я вось просто беру лісты паперы А4, ну і перад сабой іх ці канспектую, ці просто нешта малюю, каб уже на падставе малюнкаў нешта ўзнаўляць. У меня ж таму, у хаце, што ў Мінску, што тут зараз у Польшы, у мяне ж гэта просто былі гіганцкія стопкі лістоў А4, просто размалёваныя мною падчас таго, калі я там нешта слухаў. Вось, і яны ўяўляліся такімі піктаграфічнымі канспектамі. Ну ты ебанутый просто, як бы. Не, кожны піша канспекты як можа. Я не ведаю. У меня-то, напрыклад, не то, каб на мяне за гэта раскардзіліся, але калі я яшчэ ў Шаразе вучыўся і пасля бралі мои сшыткі, то там людзі не знаходзілі тэкст, там літаральна ўсё было ў блок-схемах. У чаце пишуть: Гришка трактарыст далбёб. Трэба на першае месца дапамагаць сваям, а не іншаземцаў. Весёлая ферма для весолай людзі. І ЛГБТ сцяжок і смайлик смяючыся. Блин, вось сапраўды у меня чалавек самое цікавае, ніяк чат не обновляется. Гэта толькі цікавы паведамленне. Так, там трэба заўсёды пераключаць. Незручна, да? Весёлая ферма для Просіць гульню цішэй зрабіць. Да нахуя вам слухаць Рашкова? Слухайце ферму. Так, тут нейкі лаг адбыўся. О, всё. Я не ведаю, як гульню зрабіць цішэй. Гэта у наладах самой аплікацыі, здаецца, можна. Дзе налады аплікацыі, я бачу. Ось, зробім так. Гришка трактарыст. А я не ведаю, дарэчы, што гэта, мяне сёння пыталі, я не ебу. Наша вось без ружой. Боже. Это просто сапраўды выглядае, быццам, я не ведаю, нехта зайшоў з аккаунта сваёй бабулі на YouTube, і гэтаму так это і ёсць бабуля, нейкая баба срака. Яна мне піша ўжо просто который стрым. Ніяк не можа натроліцца. А ты уяві, што гэта е просто унук падпісала на табе, яна знаходзіць гэта як у праграме тэлевізара і глядзіць цябе, думаеш, што гэта нейкая перадача. Так, яна не ведае, што так, што можна пераключыць. Яна думае, што мой канал гэта адзіны канал на Ютубе. Так сказаць, Віцебскі маргінез 24. Вось наколькі старыя людзі, яны ігнарамусы просто ў сваім жыцці, наколькі ім вось прямо не то, што не цікава навакольны свет вывучаць, яны агрэсіўна ставяцца да яго. То бок, можна ж навучыцца пісаць на клавіатуры, каб цябе было ясна, зразумела. Можна навучыцца каналы пераключаць, подписываться на каналы, которые тебе подобаются, отписываться от каналов, которые тебе не подобаются. Не, я буду сядзець, я бабка срака, блядь, я буду сядзець на стриме, хейт-вотчыць. Хіба ў нейрабіялогіі няма тлумачэння, чаму так? Да, чыста тэарэтычна можна чаму заўгодна знайсці тлумачэнне. Гэта ніяк не касуе таго, што мяне бесіць такія людзі. Не, просто дачыненне да старых, што у іх пластычнасць стварэння новых нейронных сувязяў памяншаецца, і
ім складана засвойваць новыя нейкія навыкі, і таму яны Ну так, але яны канцэнтруюцца. яшчэ агрэсіўныя, блядь, уебаны. То бок гэта не толькі пра плястычнасць. Гэта я мяркую, гэта выключэнне. Гэта не адно не звязана з іншым. Гэта просто што сам чалавек і дагэтуль быў агрэсіўны, а яшчэ з узростам яго і панізіўся. Вы гэтымі развагамі парушаеце залаты запавет Гедеміна, кажам так, старае не разбураць, новага не ўводзіць. Вы што? Яны ідуць, кажам так, сапраўднай сцежкай стараліцвінства. Яны ідуць запаветамі Гедеміна. А вы што? Не, ну насамрэч стараліцвінства, як мы сёння выявілі, яно не пра запаветы Гедеміна, а акурат наадварот. Гэта пра мужикоў духа. Наш бы адзін агульны знаёмы гісторык спрачаўся. Белы распавядаў сёння, што красаўцы, вось гэта амонаўцы лукашэнкаўскія, гэта тое ж самае, што шляхта у Рэчы Паспалітай. І тое ж самае, што самураі ў Японіі. А я ж, дарэчы, не распавядаў, як спадар Алесь Белы да мяне на старонку на Facebook прыбяжаў і пачаў мне задаваць пытанні. А ён жа ў каменты да цябе прыйшоў наогул. А, ў каменты. А можаце, блядь, спачатку распавесці, гэта хто? А хто такі Алесь Белы? Ну, ты пачаў похуй на яго. Ну, агулам гэта проста вельмі спецыфічны беларускі гісторык. Ну, як беларускі. Беларус на літару Ж, калі дакладна. Да. Якога, прынамсі, інтэрнэт-рэсурсы пазіцыянуюць як аднаго з галоўных ідэолагаў літвінізму, так званага. У чаце пишуць, тая ж самая бабка срака піша: «Я не подпісен на цябе, я тут выпадкова, я надаўны, не подпісен». Бля, Мадзіджонг, залагінься. Подпісен. А ў Мадзіджану там жа ж яшчэ ўвесь ягоны лор не быў агучаны, што ён як традыцыяналіст, яму падабаецца фембой, і ён некалькі разоў пісаў, што я проти геев, но драчу на фембой, получається як підар. Не. Я лічу, тое, на што мужик дрочыць, не вызначае ягонай сексуальнай арыентацыі. Ну так. Няўс ведае розных светлых, але не ведае Алеся Белага. Понятно. Ахуенно, блядь, а у гэтага Алеся Белого ёсць уплыў на хоць нешта у сваім жыцці, як, а у Светова? Дашленне да Светова. У Светова, бля, ёсць ахуеўшыя СМІ на... Ну, Алеся Белага таксама, ягоны Фейсбук. Ахуенно, блядь. Да. Так вось, Алесь Белы і мяне карацей паклікалі на адзін падкаст. Вадзім Сідараў паклікаў на свой падкаст, дзе я там з ім паразмаўляў гадзінку, прынамсі прадметна на тое, што мне цікава, то бок на тэму відэагульняў і, кажам так, іх спецыфіку канструявання наратываў сучасных, у тым ліку палітычных, да, была трансляцыя. Пачакай, ты быў з Алесем Белым на падкасце? Не з Белым, а з Сідарам. Окей. Вось. І пасля, запісалі гэты падкаст, яго хутка апублікавалі, я пайшоў спаць. І раніцай прачынаюся, у меня першае апавяшчэнне на тэлефоне, типа, іх две. Першае, гэта Уладзіслаў Жывіца хоча дадацца да вас у сябры, а другое, гэта то, што Белы вам пакінуў каментар на старонкі. Захожу, а там каментар, типа, вось, я паслухаў ваш падкаст, мне стало цікава, а ці, возможно, беларускае нацыянальнае праваслаўе, бо мне ніхто нормально не адказаў, адкажыце, калі ласка. Я ему адказаў, здаецца, праз дня 2 нейкім тэкстам, а ён мне до сих пор ніякага фідбэка не даў.
Ён пакрыўдзіўся, Можна што і доўга магчыма, чакаць але- прыйшлося. Нахуй оно трэба, блядь. Ну, ось, дарэчы, з такіх гісторыкаў, типу, не зусім прызнаных... Вось Олег у нас гісторык не зусім прызнаны. О, ну да. Зусім не прызнаны. У меня, так вось, ёсць кніжка гэтага Тарасова про руска-польскі Бля, почакай, вайсковы Смоуш. канфлікт. Олег, слухай. Смоуш, заткнися, на блядь, у стрим нас оригинала. новая зорка. Калі на стрим до маргінала пойдеш? Что откажется? Беларускі візавы раз'ебай. А белорусский вызвольный рух. Коли мы кажем за черную котку, да. Был Блять, хлопец, не, давай Смоуш далей распавядай про белага. Нахуй, блядь, вашу черную водку, ебаную мужинку. Не, так, Просто там закрой рот, американцы блядь, Олег, вось реально. Ніхто не размаўляў про ніякую чорную водку. Мы не хочам гэтую тэму сёння. Олег, табе просто не было, ты не чуў, але ён казаў, што вось бы, блях, Олег зайшоў і пачаў размаўляць аб чорнай водцы. Так і было. Чорны танец. Вось бы Олесь Белый, блядь, зайшоў і пачаў пра чорную водку. Так, а Праваслаўную слухай, а ты не нацыянальную. думаў, можа, калісьці Алеся Белага запрасіць да сябе на трансляцыю? Я не думаю, што гэта будзе цікава. То бок ён жа гісторык, яму патрэбнае нейкае гістарычнае апанаванне. А я не Ну магу так яму вось запрасі, асабліва кажам так, Олег вось будзе з Белым размовы. Ну, слухай, дарэчы, Олег, хочаш дэбаты з Алесем Белым? Можно? О, Окей. по-нашаму. Навошта з гэтага рабіць, абвяшчаць як дэбаты, няхай просто... Дыскусія, так, размова. Так, Падказ. дыскусія. Гэта ведаеце, гэта як было ў гэтага у Папіча з Панасенкава, бо он нешта такога фармату. Дарэчы, менавіта так гэта і будзе выглядаць вось па вайбе, хутчэй за ўсё. Добра, блядь, і хто... Пачакай, вось Ладно. Смоуш не дараспавёў пра тое, хто такі Алесь Белы ў прынцыпе. Так, ну, я не сказаць, што ларазнаўца Алеся Белага. Я сказал, то, што, кажам так, інтэрнэт усё ж такі яго пазіцыянуе галоўнага ідэолога літвінізма, скажем так, вось. А, кажам так, больш падрабязна за лор гэтага Алеся Белага ведае іншы, кажам так, непрызнаны гісторык. Роман Кунігас, так. Роман Кунігас, менавіта ён. Кунигас. Так. А што цябе смучае, Олег? А што, смешнае нешта ты яго пачуў? ведаеш, що? Тебе смешна? Ой, блядь, наляцелі Не, всё добра. куршаны на Олега, блядь. Сука, падалося ему смешна з Кунігаса. Все, зараз будуць, блядь, жэрці яго. Олег, не паддавайся. Олег, не паддавайся. Дарэчы, я тут мікрааб'яву зараблю, калі дазволіць. У мяне ж карацей 14 жніўня будзе стрымок, вось, і калі там людзі у мяне прагаласуюць, што яны захочуць пабачыць беларускую ніжнеінтэрнетаўскую канфу ў Вархамеры, то запрашаю, кажам так, на катку ў Вархамер. Нормально. Калі... Даўно пора, як бы. Ось, ну, я, правда, паглядзім, за што людзі прагаласуюць, але калі прагаласуюць, кажам так, за групавую катку, то, ну, запрашаю на ваху. Ну, групавая катка гэта заўсёды добра, асабліва калі ты адзін мужчына і ўсе іншыя жанчыны. Вось МЖМ такое сабе. Еще похоже, коли все мужчины. Еще более похоже. Мне, дарэчы, ёсць вельмі добры жарт, які Олегу спадабаецца. Калі Олег пойдзе, кажам так, з сваімі марнымі персанажамі ў лазню, гэта будзе перагарня. А калі ён пойдзе туды са сваім атачэннем з вашага голаса, то гэта будзе хот-дожнае. У чаце тая ж самая бабка Срака піша: люди, кропка, подписывайтесь на Нормлоуай
канал, як твоя полоса, кропка, шерый кот, кропка, народный репортер, кропка, на ютубе. Блять, чаму я не здзіўлены, як бы, што гэта падписчыкі Пятрухіна, шэрага кота і яшчэ нейкай тваёй полосы, блять. Адидас. Твоя полоса, гэта вось як у дзяцінстве правяралі на глістоў, прыкладалі такую полоску да ануса і потым гэта неяк аналізавалі. Адкуль ты ведаеш, як правяраць на глісту, мой дражэнькі? Нас правяралі. Каго вас правяралі? Я першы раз такое чую. Ідзеш у медпункт, табе да задніцы такую стужку нейкую клейкую прыкладаюць. Гэта нейкая віцебская народная працэдура? Не, ну і, блядь. В Могилеве такого нема. Блядь, ну походу наше, так... У нас просто вот в детском садике ходишь, там тебе дают, как кажут, типа хавый чеснок, и все. Не, там нас правяралі на глісту таким чынам. Правы кут. Цябе такое было ў дзяцінстве? Я прослухал, проверяли як на глистов. До задницы, да, ануса прикладали нечто кшталту. Нейкі типа скотчы. Так, вось, я не один такі. Дякую Богу. Я, дарэчы, прыгадаў, але я прыгадаў, што такое было ў кніжках салковых. І то мне мама распавядала, што такая практыка была ў салку. То бок гэта у вас... Мы з Маргінезам, мы грамадзяне СССР. Я рожден в Советском Союзе, сделан я в Старой Литве. Громадянин Бенефовской Беларуси. Это я. Олег, а ты хотел бы себе советский пашпорт? Ніколі в житті, ніколі. Каб на яго ставить кубок. Бенефовской Беларуси. Я громадянин Бенефовской Беларуси. Я ожидаю себе пашпорт с погоней. У нас же тут уже есть же у кого есть пашпорт БНФовской Беларуси? БНФовской Беларуси? Почакай, я хочу расшифровать гэта. Як расшифровывается? Нам патрэбны перакладчык, як на стриме маргіналы. Не, типа, БНФ, гэта як перакладаецца, Олег? Это беларускі народны фурыёб? Можно и так отказать, але... Это Беларусь часом Шушкевича. До 95-го года там еще пашпорты были с погоней. Памятаю моего подельника. Ну, не подельника, и знакомого. Так это не БНФовская Беларусь, Олег. Это просто Беларусь 90-х. Беларусь народных фурьёбов. Я ожидаю номинально считаться громадянином Беларуси 90-х. Все. Так иди, зраби себе пашпорт вольно Беларусі, вось раздаюць. Я ожидаю. Я грошы нихуя себе раздаюць, блядь, за 100 евро, бля. Вось бы мне так раздавать. А ты не хочешь себе сувенирчик за 100 евро повесить на стеночку? Донатьте 100 евро на пашпорт Новой Беларуси. Так вось, Олег некалькі разоў казаў, што трэба пашпарт БНФ Беларусі. Так. І калі пашпарт БНФ Беларусі, то што вызначае такім чынам Б у БНФ? Большевистская. Нет, ніколі в житті. Не, дарэчы, вы не правы, ведаеце, чаму не бальшавіцкая? А по Олегу большевики павінны называть вялікшавікі, потому что слово большой гэта беларускае слово, а вялікі гэта руская калька со слова великий. Гэта Олег нам распавядаў, что для беларусаў уласціва толькі слово большой. І таму у Касцюковічах растуць камавікі, менавіта бальшавікі. Веру. А ён смяецца, таму што праўда. Касцюковічы самая папулярная вёска. Цяпер так. Дарэчы, да, хадзіце, збірайце грыбы ў Касцюковічах, камавікі, пасля можете паказваць свае. У нас ёсць завод. Только не загружайте в Инстаграм свои камовики, потому что могут забанить.
Так аня, ты дарэчы ведаеш, што з нядаўняга часу што у гэтым інстаграме дазволілі з пэўнымі адзнакамі, але фоткі такога кшталту заліваць? Не, там хацелі дазволіць, але ўсе яшчэ не дазволілі. А, да? Я думаю, дазволілі. Таму што у меня просто знаёма адна, кажам так, апублікавала свае кавуны. Олег нас ногой уебал. Ну правильно, кавуны жаночыя, гэта мы толераваць не будзем. І нават не фімбойскія. Так, давайте я чат почитаю. Да. З намі толькі чорная котка, ніякага шэрага гату. Так. Так. Толькі так і ніяк іначе. Блять, хто разбаніў старую саўковую залупу ў чаце? Дык я яе не баніў пермачом, разумееш? Яна тут будзе сядзець, выпёрдваць нешта. Перадайце прывітанне Гэрнеканой. Што гэта такое? Гэта, блядь, сука, ёбаный інвалід. Ну, сапраўды, 2 ДЦПшніка было, блядь. Вчора. Ёсць хлопец Гернеканон. Ён напісаў Мадзідонгу яшчэ там за некалькі, ну, там на пачатку, як было стала вядома, што ён пойдзе патрапіць да маргінала, напісаў: слуха, а калі будзеш яго на стрыме, перадай прывітанне мне. І, блядь, Мадзідан, хочу передать привет Гернеканону. І Інгвар такі, ён кажа, я зараз перакладу, ён папрасіў перадаць прывітанне Гернеканону. Блядь, які нахуй Гернеканон, сука. Прычым ён колькі разоў чуў, як яго, ну, сидзелі разам, ён чуў, што яго нік Гернеканон. Блядь, просто які праклён, нахуй. Блядь, паглядзіце стрым. Самый лепшы гэтат, самый смешны стрым, што я глядзеў за апошнія часы. По-моему, у нас самое смешное. Покажите пашпарт новой Беларуси европейцам, и будем вам взять каштоўную повязку Беларуси. Ну, до речі, у Польшчы ўжо быў кейс, калі по гэтым пашпарце выдалі, ну, прынялі заяву на ВНЖ. Ну так было, правда. Наша возьме. Так, чаму мы ўвогуле робім выснову, то што наша возьме гэта менавіта што жанчына, а можа быць гэта мужчына, а можа быць небінарная постаць. Ну, сёння таксама з'явілася тэорыя наконт таго, што гэта школьнік нейкі піша з аккаунта сваёй бабулі. І ў прынцыпе яно наклалося б добра на гэта граматычныя здольнасці гэтага карыстальніка. Дарэчы, а чаму ты ў ферме адсылаеш рэсурсы менавіта Лізе Пракопчук? Я не адсылаю, я наадварот прыходжу піздзіць іх адтуль. А, ты варуеш рэсурсы, Олег, узнаўляй справядлівасць. Віцебскі маргінез займаецца спадчынай энкаусістаў, ён раскулачвае Лізачку. Ратуй Лізаньку. Да, ён яе раскулачвае. Дай бог мне не Танечку. А до Танечки ўжо недалёка. Нет, Танечку только я могу раскулачивать. Это... Фистингом так раскулачивать Танечку. Гэта ўжо нешта кшталту анекдотаў падманулі дурака на 4 кулака. На 4 камовіка, так. Так званы дефістинг. Дарэчы, Олег, а ты бы у колькі бы ацаніў бы працэдуру раскулачвання? Ну... Бескоштовно. Ну, в принципе, от Холокоста адрозніваецца мало чым. Холокост, в принципе, за тыя ж самыя грошы здзейсніў. Да, раскулачванне, так это адзінае. Так нет, ты бы за колькі бы раскулачыў бы, ну, напрыклад, Уладзіміра. Вось за колькі б ты яго раскулачыў у грашовым эквіваленце?
Ну, глядзі, гэта ж не за грошы робіцца, гэта я колькі зарабіў бы. За ідэю, блядь, Олег, за ідэю. Глядзі, от як табе я бы раскулачу? Я бы прыйшоў к табе, кажу, что ты кулак, ты маеш грошы, ты буржуаз. Буржуаз. Гэта як буржуаз, толькі буржуаз. Вот так. Вот так это все отбывается. Понимаешь? Буржуазин. Никнейм. Буржуаз. Вот нападение. И раздаю бомжам. Кажут, ты буржуа пролетарий. Вот наш пролетарий. Вот это наш рабочий класс. Да, і пізда тобі буржуаз. Олег, я тобі раю все ж таки написать этот маргіналу, і он тобі возьме на стрим. Маргинал. Ведаешь, что таки маргинал, так? Ну, напиши прямо, что ты сидел, что ты белорусский диссидент, что... Блять, ну, можно было бы сказать нахуй спортлото, но зараз я... У яго асабістае паведамленне, по-моему, открытое. Ну да, але я этот мажонг комусь іншому написал. Надрукуйте, куда мне надруковать, и надрукую ему, добре? Окей. Олег, а ты буржуаз ці буржаил? Я средний советский класс сегодня. У меня сегодня Якут. А не вашим, а не нашим. Би. Так, самое золото про себе напиши, что... Вось про камавікі. Альтэрнатыўныя гістарычныя, так, альтэрнатыўныя гістарычныя погляды ты маеш, што ты гэтат... Блин, там долго расписывать все житье, там погляды. Ну, добро, там, надрукуйте, где мне можно будет ему надруковать. Я надрукую ему. Там так само спотребится перекладчик. А, Олег, а чему надрукаваць? Ты ему будешь факсом поведомление отсылать? Мы не ведаем факс. Я совесть заробить, я просто не ведаю. По рации. Дайте мне совесть, Дим, Я написал, Олег, я написал. У Маджонга зараз, блядь, в Казахстане кольки плюс 7, блядь, розница. Прачнецца, і он этот откажа, і я табе перашлю. Ты ему написал сам, або мне ему треба написать? Бля, стрим Олега з Мадиджонгом, гэта будзе круто. Дарэчы, блядь, ты паглядзіш стрим і вельмі пашкадуеш, што ты не запрасіў да сябе Маджонга. І ОБС адлучыўся ў пізду. Ну, не только ОБС, у тебя цалком интернет. Мы уже не на стриме. Зараз ужо на стриме. Ну, у мяне праблемы з інетам, яны пакуль што не вырашаныя, таму терпім. Інтэрнатаўскім... Не вырашаныя ці не вырашальныя? І кушаць інтэрнет патрэбна. Яны вырашальныя ў тэорыі, просто пакуль што не вырашаныя. Дарэчы, пачакайце, я адыду зараз на хвілінку. Можете пиздеть пакуль. Але у цябе хіба зараз стрим не почитайте чат, почитайте наши возьме, откажите ўсё ж таки бабка, яна ж не просто так сядзіць на стриме, трэба уважить. Ага, справедливости, а не сумленности. Та хто тут неграмотный? Ну ось хто у нас неграмотный? Бля, а мы збіраемся ёй казаць, што прагляды, што ў Маргінеза ўключана партнёрка з Ютубам, і яго прагляды стрымоў яны платныя. То тебе потым будзе, блядь, грошы спісвацца з інтэрнэту. Ці яна ведае, блядь, што... Ну, она можа думаць, што она падсірае, блядь, ну, яна за гэта грошы пералічвае. Ну, тогда, правда. Наша возьме, ты затраліла усіх. Наша возьме, моя крашыха, ты атрымліваеш асалоду ад стрыму. Наса возьме, вы мозг, дашліце 3 лічбы з адваротнага баку карткі, каб я вам падзяку адаслаў. Рухнум, возьму шачка, я вас кахаю.
Что Олег думает про СБМ и БКА? Мне здається, там написано було возьмушачка. Возьмушечка, ось, возьмушечка. Возьму шашку. Чекайте, сейчас... Окей. Пошел гуглить. Блядь, да что он нахуй может думать? Даже нацист. Что? Что ты думаешь про СБМ и БКА? Ну, я вырашаю, что спочатку об'єктивна і спочатку моя думка. Так і або лепей спочатку моя думка. Ну, там было написано, что ты думаешь, а не объективная думка. Добра, я вырашаю, што гэта прыклад. То, што беларускія прадстаўнікі незалежнай партыі, якія жадалі стварыць незалежную Беларусь без нямецчыны, без савецкай урады, пад кіраўніцтвам, пад баком, не пад баком даже нямецчыны. Той час, калі нямецчына не глядзела на сваю акупацыйную ўраду, сярод яе прадстаўнікоў завяліся патрыёты, якія жадалі стварыць незалежную краіну. До 44-го малі думу устроіць паўстанне ў Менску. І адным з такім прыкладам арганізацыя, якія на самай справе как бы была паднямечана, не ўдзельнічала в карательных аперацыях, пазіцыяніравала як тая, якая змагаецца з бальшавізмам, тая арганізацыя, якая будучы не ведала, што вот трэба мы будзем удзельнічаць в паўстанні ў Менску, то што мы немцаў прагонім. І гэта арганізацыя за СБМ, она не прычасна ні к карательным аперацыям, ні к военным злачынствам. Адзінае, што яна прымала ўдзел в ахране канцэнтрацыйных лагерэй з военнапалоннымі. Калі мы кажам за канцэнтрацыйныя лагера ў Беларусі сёння, то трэба зразумець, што ў гэтых лагерах прымусова былі военнапалонныя. І, напрыклад, самы лепшы прыклад гэта бабруйскі бабкі. І калі мы кажам, напрыклад, сёння самы лепшы прыклад гэта бабруйскі канцэнтрацыйны лагер. Там было 30 тысяч военнапалонных і 3 тысячи палітвязні камуністаў. Палітвязні камуністаў, то, што іх дзяржалі ў палоне, я падтрымліваю, таму што камуністы гэта самае, я не знаю, гэта самыя неразумныя і самыя вялікія здратнікі, якія ў нас сёння існуюць. Такая ж практыка была з БКА. Кіраўнік БКА это был, по-моему, Кушель, могу ошибаться. Ён тоже был прадстаўніком. О, Володя, ну шо ж ты... Боже, мог просраться лепей, ты ж срать ходил, мы ведаем, что ты не досерил. А гэта вішенка на торце. Ага. О, бля, я забыл яшчэ одну рэч зрабіць, секунду зараз. Давай Олег скончым з гэтым пытаннем, бо ты гэта, скажем так, зашват праказаў. Давайте лепей далей почитаем чатик. Что у нас тут далей? Так вы нагибаете так вы нагибаете гэтага маргінеза, НАСА возьме, нагніце і мяне. Ну, май. Почекай, там же написано было, так вы нагибаете гэтага маргінеза, НАСА возьме. Нагніце і мяне. Так, тут там трымаюць сябе ахуянныя ліцвіны, а самі не вельмі грамотнай. Ха-ха-ха. Охуенно. Вось ад гэтага чалавека пачуць крытыку. А будзе патлумачана, чаму аўдыторыя вось гэтага вашага так званага стрымера так лёгка прадала сваю лаяльнасць да жанчыны рандомнай бабкі, блядь, сракі, полуграмотна. Будзе гэта патлумачана? Ці мы будзем ігнараваць гэта? А што там адбылося? Секунду, я пропусціў гэты бунт. Ну там так все пишут, что она правильно тебе нагибает, и яны симпатизуют ее, а не тебе. Да я згодны, правильно. Нагибай больше. Дарэчы, тут вельмі добрая цытата Олега ў чатику. Спачатку аб'ектыўна, потым думка. Як кажа Олег, я вырашаю, а вы, блядь, не вырашаете, идите нахуй. Олег ківае, значыць, праўду кажам. Яму гэтая праўда падабаецца, цешыць. Угадайте, что я знайшоў. Ну, кого? Олег, почекай. О, нормас. Ухваляем. Что, памятаем, для тебя. Памятаем, як забивали москалей? Белорусы
В армии краёвай москалей забивали яшчэ так, як вы не ведаеце. Ну там Вот у гэта асноўным місцева. немцаў. Олег, тут пытанне в чаце. Олег мае патэнцыю да палітвязняў камуністаў? Яка Мае што, патэнцыю? Патэнцыю. У яго хуй стаіць на палітвязню, ці пра што гэта пытанне? Беларуску гак. Ніхуя не гак, гэта прыдумалі долбаёбы. Хуй, По-польску, то польскі Толькі блядства, блядь і блядства. Гэта беларуска, астатняе не беларускае. Так, астатнія москалі прыдумалі. Чаму ты лічыш, што гэта, пачакай, што гэта прыдумана? У мяне, бля, маці казала, калі штосьці там у жыцці, она казала з гакам. Там, ну, накладзі з гакам. Дык не з хуем гэта азначае, з гакам гэта проста з... Гак гэта тыпу кручок. Дарэчы, вы тут усе не правы, ведаеце, што ты хочаш, пачакай, ты хочаш сказаць, яна казала з кручком, блядь, накладзі? Ну, у тым сэнсе, ведаеш, як накладзі мне... Ну, не накладзі, а кажуць, тыпу, адзін з... Ну, толькі не з хуем, як гэта сказаць па-цывільнаму-то. З Челісам? З Челісам, так. Адзін з хером. Класічны мат з фігам. З хвостикам, вось я кажу, з хвостикам, вось хутчэй гэта з хвостикам. Адзін з хвостикам. Вось тое ж самае, накладзі мне гэтую хуйню з хвостикам. Тыпу, з дадаткам такім невялічкім. Ну так, але гэта не азначае, накладзі мне, блядь, кашы з хуем. Так вось, дарэчы, вы абодва не правы. Так пачакай, калі кажуць таксама усякі там хуёвы, гэта ж не вызначае, што ён з хуёў зроблены. Не, я менавіта твою увагу звяртаю на цэнзурнасць гэтага выразу. Ладно, а как кажуць еще такія людзі словы як з гакам хватит? І гэта не азначае, што хуй перакладаецца як гак, Олег. Добра, ты просто хочаш, што такой хуйні не існуе ўвогуле, а што тады існуе як гак? Я ведаю, карацей, я кажу, не існуе ў беларускай мове ні слова хуй, ні слова гак. Я вось калі займаўся... Не камавік. Я калі займаўся, кажам так, генеалагічным даследаваннем, у вёсцы Нестаўшчызна, якая знаходзіцца ў Валожынскім рэгіёне, быў такі чалавек, які насіў адпаведнае прозвішча. Яго звалі Іван Ануфрыевіч Кутас. Так. Кутас гэта выключна беларускае слово. Мабыць, кунігас, мабыць, ты пераблытаў. Ахуенны, блядь. Для польскіх слухачоў трэба патлумачыць, што кутас у Польшы, ён за кутас, гэта, як мне спрабавалі казаць, вельмі больш, як гэта, больш вельмі вялікі хуй, так, камавік. Большой. Не просто вельмі вялікі, а вельмі абразлівае, што вось типа хуй, яно, ну так, такое брыдкае слово, але можа быць, а вось бля кутас, гэта ўсё ўжо занадта непрыгожае слово. Будзем пра Челіса размаўляць. Да, можем хоць усю ноч размаўляць пра Челіса. Кадр прыгожа паўстаў, ведаеш, так себе дорожку да твара прыклаў, так быццам пазіруеш на фотачку і глядзіш у камеру так заахвочана. Ты што, хочаш наш да сябе ў ложак на групавушку? Нет, я па дзяўчынам. Да ладно уже. Якія параметры? Давай, 90-60-90? А як ты вылучыш? Олег, мы ж ужо гэта абмяркоўвалі, што мы супраць кансерватараў. Кансерватызм гэта рабства. І такім чынам мы тут усе жанчыны. Мы тут усе жанчыны. Не, стоп, я гетера. А гетера... Мы гетера. Мы гетера жанчыны. Не, у меня шмат требований к жанчыне. Шмат. Якія? Давай. Наколькі вялікі хуй павінен быць у жанчыны? Давай пачнем з гэтага. Не менш, чым у Олега. Гэта шмат. У меня вялікі, скажем так... Давай по чарзе.
спачатку, чтобы она народилась дзівчынай. Была біялагічна. Пачакай, але што гэта вызначае, нарадзілася дзівчынай, калі ў нас... Гэта ты вось кажаш кансерватыўнай хуйнёй. Не, гэта дзівчына гэта той, хто лічыць сябе дзівчынай. Альбо рабства, альбо рабства. Я жадаю, што яна была біялагічнай дзівчынай. Біялагічнай. Выбач, что пераб'ю, а ты ведаешь, что означает слово «дивка», что в польской мове, что в чешской? Не ведаю. Шлюха. Ты навошта, что ты хочешь, каб твоя жанчына ад нараджання была шлюхай, блядь? А што, Я лічу, дарэчы, што дыскусія, якая зараз адбываецца, гэта нашмат вышэйшы ўзровень, чым інтэрв'ю з Алесем Белым. Ну я вырашаю, каб яна была жанчынай. І... Не, жанчынай біялагічна. І... Вырашаць, кім ёй быць, будзе яна сама, Олег, а не ты. Што за патрыархальныя установы? Я жадаю біялагічную жанчыну, якая біялагічна нарадзілась з похвай. І з похвай астаецца. А похва на якія мячы? На палутарныя, там, двуручныя ці аднаручныя? Я ж просто фехтаваннем займаюся, у меня вось, напрыклад, для мяча похвы няма. Ну мой хуй, дарэчы, у мяне хуй двуручны. А ты хочаш, каб твоя жанчына была яшчэ рыцарам? За якім мячом яна будзе ваяваць? З маім. А ты мечник? Покажи свой меч. Ці ты ведьмак, и меча у тебе два. Потребуется дзівчына, каб воевала с моим мечом, блядь. Писать нахуй перемога 0-1, блядь, собака. Собака перемога. Ой, блядь, який проклён гэта ўсё. Я таго ебал. Ладно, окей, дзяўчына, мечница. Далей. А сюрикены яна павінна метаць, Олег? Сюрикены. Ну гэта калі ў яе здвоены клас, там яна мечница і ніндзя, блядь. Колькі манны павінна быць у жанчыны? Блин, а можа мне зайсці в Sims 4, я буду там ствараць персонажа, Олег будзе нам дыктаваць, як персонажа ствараць? Ну ён уже тебе надыктаваў. Мечница, блядь, похва ад нараджэння. Слухай, а ты можаш дэманстрацыю экрана зрабіць у Сімсе? Я выведу на стрым. Ну я могу, и у меня просто персонаж там створаны. Пишуць плюс, усе хочуць. Ці можна там некалькі сейваў, каб было. Просто калі можна, то я вам зараз Sims застрымлю. Ось, зараз чекнем. Акурат у мяне ў ферме скончылася энергія. Энергія. У ферме. А ты ведаеш, як энергію на ферме здабываюць? Ведаю. Ну і як? Просто садзяць людзей перад стрымом, на якім Олег вяшчае, і яны разгараюцца так гарачым і робяцца, і такім чынам энергія перадаецца. Як на гідраэлектрастанцыях просто. Не, я думаў, што ты ведаеш, скажем так, установку, якая здабывае электрычнасць з авечак. Усё па азазіну. Не. У нас усё натуральнае. У нас электрычнасці няма на ферме. Толькі цягнік адзін стаіць. Ты як гэты Герман Стерлігаў? Так, дарэчы, ты чуў навіну? У прынцыпе, вы ўсе чулі навіну, што Justice і Walker дэпаюць з Расіі. Ну ты рэпосціў гэта, бачыў ўсё ж. Бачылі. Ну што казаць? Што, таджыкі лепей, чым амерыканцы. Так, я пакуль Sims запускаю. Либо сябры, а грамадзяне Амерыцы нарадзімы. Ну вось я лічу, што Justice Walker, ён павінен прыехаць у Польшчу цяпер. Як кампрамісны варыянт паміж Расіяй і ЗША, ён павінен асесці ў Польшчы. Таму што ён казаў, што яму ЗША як бы не вельмі падабаецца, як краіна менавіта для жыцця, ну сучасныя Злучаныя Штаты. Я яму прапаную паспрабаваць Польшчу. Хіба гэта яго дэпартуюць?
Ну, Гэта ж сям'ю, яго там сям'ю. пакуль не ясна, ці то яго, ці то менавіта Не, ягоных сям'ю. жонку і дзяцей, але так ці іначай ён жа ну, вымушаны будзе з імі ехаць. Ну, я сумняюся, што ён застанецца ў ражцы без сям'і, просто сядзець там, кукаваць. Так давайте ему петицию надрукуем, все. Пригласим его в Польшу. Ну, дарэчы, таксама неблагі Петыцыя, варыянт. здайце нам У каментарыях фермер удакладніў, што размова ідзе аб ягонай жонцы Рэбекі і 3 дочках, маючых ВНЖ. Сам Волкер атрымаў грамадзянства Расіі яшчэ некалькі год таму. Ну, але так ці іначай, як я і сказаў. Таксама хрысціянскі прапаведнік папрасіў падтрымаць ягоную сям'ю малітвай. Гэта дакладна дапаможа. Так. Так, Добрый. пытанне, чат. Калі я запушчу новую гульню ў Сімсе, у меня стары сейф, ён абнуліцца, ці я змагу яго загрузіць? Обнуление. Было круто, калі прыйшоў на стрым настаўнік па-беларускі і улічываў, сколькі у гэты недоблохеры памылкі на мове. Блин, я хочу яе пакінуць у чаце, хай яна на кожны стрым прыходзіць, пры тым, што яна піша, што не падпісаная, хай прыходзіць і пакутае, блядь, ад нашых памылак у мове. Сейвы ўсё захоўваюцца. Памылкі ў тэксце з'яўляюцца. Няхай Карацей, я патлумачыць. вам тады застрымлю зараз. Давай. Блядь. Зараз будзе контент. Так, трэба выйсці з фермы. Всё. Дзе гэта? Во. Вось стрім. Так. Гісторыю не, без гісторыі. У нас будзе жанчына без гісторыі. Пакуль у нас толькі фембой. Что отбывается? Олег, зараз будзеш дыктаваць як бы рэцэпт на ідэальную жанчыну. Мы ствараем жанчыну, так? Хорошо, она должна быть политвязненькая, якая жыве во Львове. Блин, Лисич, подай мне телефон, ён на зарадке. Да, то мне чат мониторить трэба. Самый лепший вариант, то что она должна быть сидевшей. Вполне. Ну там татуха ёсць, я думаю, яна сядзела. Мне нават не чат, не YouTube, каб хаця бы бачыць вебкі Олега і Владимира. То я ж не могу разварочваць, я ж стрымлю экрана, не окно. У меня Sims окно гэта не ідэнтыфікую. Вы ж бачыце ўсё ж, да? Так. Окей, зараз я себе з телефона стрым уключу, каб гэта я хаця бы вас бачыў. Так, пачынаецца новы віток стрыму. Новы віток контенту ў прынцыпе. То бок пачынаецца перадача «Давай поженимся». Все, окей, буду так за вами сачыць. А тут у нас окей. Разгарнуць інтэрактыўны чат, паведамленне, усе паведамленні, ўсё. Окей, ствараем жанчыну. Якога ўзроста, Олег? Можа мы возьмем вось такую? Мне патрэбна метр 50 или метр 60. Метр 60, ну гэта рост ёсць. Это голос, походка. Ну вось гэта метр 50 дашь? Я не поверю, что ёй ёсць якіх-небудзь там 23-24. А гэта, пачакайце, які гэта пол? Давайте пачнем з гэтага. Ну гэта жаночы. Не, тады нахуй. Не, ну окей, давайте тады вось так. Вось так Я поверишь? бачу з жанчынамі, блядь, гэта нейкі кансерватызм, Олег. Мы тут супраць рабства. Ну я не там это Олег, гендеры. ёсць такой варыянт, але выбачай, метр 50 не Мне будзе. татуировки. Мне патрэбна сядзевшы. Татуировки на колыкі давай накидывай спачатку. Ну пачакай, давай вызначымся. Тебе такой фармат падабаецца, росту ўзросту, нормально ўсё, так? Мне маецца думаць, што гэта хлопчык, а мне не патрэбна сімвол. Вось жаночы пол стаіць. Где?
Вось, бачиш, Это мужское. жанчына і женщина по-русски написано. Гляжу сейчас. Блять, Олег просто усляпую диктовал только что, я навод не открыл экран демонстрацию. А тут не убачено, якого я на полу. О, женщина. Это хлопец Таиланд. Нет, вот, окей, давай так, телосклад, мужицкий, жаночий, телосклад. Спочатку зарабіг этой дівчини. Так вось жанчына стаіць, Там вось. стоит вот зеленым означено, блять, бачишь значок этой, блять, Венеры, ці як я нахуй, венеричных Стой. захворюванню. Венера. Это точно Жак Венера? Фреско, так. А все, это нормально. Я вось такие параметры выставил. Оцените, Владимир и праву. Пишут в чате, давайте поженим Олега с нашей возьме. Это что? Мне здаецца... Ладно, я не буду об гэтым жартаваць. Не, Владимир, тебе параметры подобаются по телоскладу там и вось гэты? Так, ну, почекай, мы ж обираем по Олеговых запытах, я не могу взять со своим... Не, ну ты гостом скажи, вместе. тебе нормально? Вось тебе подобается? Вось ты лічыш, что гэта сапраўдныя жаночыя параметры? А что там написано? Этот персонаж сможет что? Ну, вось прочитай. Я просто хуёво бачу. Может забеременеть, может оплодотворить другие. Покидываем, так. Этот персонаж может производить молоко. Блять, почекай, какая это частка Sims? Четвертый. Бля, я просто у ранейших версіях не было такого функціоналу. Карацей, так, може продуковать, стал надо. Стоп. А почему стоя он писает, и почему он не может производить молоко? Я не зрозумел. Меня. Ну, тебе б таке задоволить чи ні? Тебе такі подробязности ведаць не трэба, Олег. Молоко толькі поставьте, каб можна было продуковать. Я як бы выдаляюся з гэтай дыскусіі. Гэта будзе мой асноўны унёсак. Олег, чё, мы выдаляем молочко? Молоко, чтобы было, и чтобы сидя. Окей, все. Это мы заховываем. Нахуя тебе молоко, блядь? Нахуя тебе молоко сидя? Окей, у романтычным сэнсе гэтага персонажа заахвочваюць мужчыны ці жанчыны? Молоко. Мужики. Окей. Гэты персонаж эксперыментуе с арыентацыяй, так ці не? З молоком экспериментую. Олег. Так, пусть будет бисексуал. Окей. Чтобы дурачыцца, гэтага персонажа заахвочваюць і мужчыны, і жанчыны. Так. Окей. Межу ў стасунках гэты персонаж раўнуе, калі заўважыць партнера за романтычным узаемадзеяннем з іншым, без фізычнага контакту. Давайте так. Окей. Гэты персонаж раўнуе, калі заўважыць партнера з фізічным романтычным узаемадзеяннямі з іншымі, без дурачніцтва. Так. Окей, гэты персонаж раўнуе, калі заўважыць партнера за дурацніцтвам з іншымі людзьмі. Ну так само раўнуюць? Ну так, ці раўнуе, ці не раўнуе? Раўнуюць. Окей, гэты персонаж можа абмяркоўваць і змяняць свае межы ў стасунках. Так, як зразумець, змяняць межам стасунках? Ну, то бок, сёння ён такі, я супраць таго, каб ты трахаўся з кімсьці, а заўтра, а давай патрахаемся ў траях. Только без тебе. Не. Я буду ходить, если моя девчина захочет там переспать с девчиной, я буду не супрать, погляжу на это. Олег, а калі у той дзеўчыны будзе шэлест, таксама пагадзішся глядзець?
Ну, там, калі заклікваюць, я пастараюсь не далучыцца. Пишите, робите прокопчик. Чекайте. Блин, Лизу гэта- треба Нет. Лизу тегнуть. О, одразу. Олег хотел одразу татушки. Давайте одразу татушки. Татушки. Где Олег хочет татушки? На плечику? На гэта та ці помніш, як тут мне? А? Усё цела. Все тело? Ты хочешь все С тело? Ну хвостом давай просто сисек на всё тело. зачнем. Так, Як ти так, думаєш так. на кон такого? А это что за дурня отбывается? Ну, ты ось хочеш такое? Не ожидаю, Чабу? потому что... А мне здаецца, мы пачалі з ведаеце такіх дэталяў, а лепей спачатку там расавы тып, колер, скуры, валасоў, вось Ну такое ладно, нешта. давайте Потому да, што давайте да. татухі Пасля гэта ўжо нешта, карацей. што накладаецца на Гляди, скуру. скура якая у нас будет? Теплая, темная? Ці может быть такая? Самая светлая, якая есть. Можно малявать. Можно маляваць татушки? Ну пачакайце, это мне тут подказали. Гэта тело, татушки. Бей колюмну не на шее, колюмну бей. Гэта ж на Просто свою малюй на титьку. захаваць. Мне кажется, чаму я неяк смогла какую-то хуйню намаляваць, я не памятаю як. О, пачакайце, давайте мы зробім так. Лепшая татушка. Что гэта волосы на спине, блядь? Хоть это татушка, нахуй. Ладно, давайте вертаться до Ой, скуры. блядь. Ой, блядь. Разгорнись, баба, блядь. А баба ли гэта? Кажется, что это какой-то хлопец. и- Карацей, колер скуры абірай ад светлага до цёмнага. Самый светлый, но мне кажется, что это... Вось так. Мне маецца думаць, что гэта не дзяўчына. Блядь, Олег, ты бачыў ціцькі? Пол выбрали. Гляди, я які зараз хлопец? статистику зраблю. Гляди, о, які буфера. Ось так буду свисать. Не, Олег, гэта ўсё хуйня. Стой до конца на тым, пакуль ты ў яе похву не побачыш. І вы жопу такую з гігантскую зробім. Похву, пакуль не прад'явяць, блядь, гэта не гэта. Ось Гэта так, не Олег жанчына. будзе бэм, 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 бэм. Что отбывается? Ну ти хочеш Мы ось так? ствараем себе дзіўчыну твоёй мары хворай. Блядь, просто покажите ему Таню, нахуй, шаблон спампуйте. Ненормально О, злую будет. Таню. Разработайте мне злую Таню. Не, ну окей, ладно, Ну, нейтрально. злая Таня, это быть как молодой. Ну, он сказал скуру самую светлую ставить. Ну вось поставіў, жаўтушачна. А у Олега у самога амаль жаўтуха, дык пасаваць будзе. Добра. Олег, можешь не хвалявацца, гэта жанчына. Мы б цябе так не подставили. Окей, тело, давайте тело, Так. форм-фактор. Ёсць такі. Не, давайте адразу абіраць. Блять. Мне трэба дрыщавка. Дрыщарка? О, Дорошенко? Дрыщавка. Ну, Дорошенко там Охуеть. вось там, карацей, ну, блядь, я прища. не веду, ці вы побачыце глядачы. Во, вось гэты патрэбна варыянт кожа да трэба. косці. Кожа да косці патрэбна. Штосьці такое? А сіські хочаш вось такія? Не Не, ведаю. Сиськи нахуй, сиськи для Яго пидоров. сіські не цікавяць. Молока вы давай. зразумееце. Ну окей, все, заплющу. Окей, у нас будет дрыщавый у нас. Дрыщавка. Волосня на ручках. Ты хочешь вось Навошта? хочешь? А мы их можем Только зрабіць яшчэ облепи его, зялёнымі. Олег. Зрабі, як у Олега, блядь, ружовыя. Ружовы? О. Что вы робите? Я не могу на гэта глядзець. Олег, Ну так ладно. ты корректуй, як бы. Ты сядзіш О, просто... шрамы, пачакайце. Ты все, что не можешь змириться с тем, что это это жанчына, а не мужчина. Давай Я як бы. прапаную зрабіць тут Да шрам да ад яго- укусах, это типа Олег яе кусаў за ляжку. Ну, низкий великий укус у Олега не такая скивица, по-моему.
Мне маецца думаць, што гэта какая-то Ты вам нібыта яе прыжэх карацей качаргой, блядь. Можна і тут яшчэ ам. Таиландская проститутка, прабачце мяне. Ливанская проститутка. Гэта як індуская простытутка. Ой. Не, гэта таиландская шадамайка, прабачце мяне. А тайландская таму, што ў яе пэніс? Я маю думаю так. Выбирает на гэтае. Не, мы можем, у прынцыпе, татухі пакуль што прыбраць, і потым проста калюмны і свастон на жываце. Вакол пупка свастон. Асаблівасці скуры. А, Фрэн, а ты любіш гэтых, типа, веснушчатых баб? Блин, як веснушки по-беларуску? Дакладней. Вось ты з канапушкамі любіш баб? Не канапушкі, неяк па-іншаму. Рабацінне, з рабаціннем. А я іх канапушкамі заўсёды называў. Ну, по-беларуску рабацінне. Рабацінне. Хаця, мабыць, і канапушкі ўжываецца, я не ебу. Так вот, канапушкі хочаш, ось, блядь, да, блядь, якая хуйня незручная. Хочаш себе бабу с канапушками, Олег? Давай. О, канапушечки. Давай, блядь. По-моему, это не канапушки, это сып нейкая, блядь. Ты просто пришли на ногах. Блядь, у меня такая прямая стероидные лейки нейкие. Это таиландская шадамайка какая-то, я не ведаю, что это. По-моему, наша возьма ў чаце ўвайшла ў густ, яна, карацей, змірылася з тым, што адбываецца на стрыме, і кайфуе. Это китаёс! Это китаёс! Китаёс? Ну давай вочы іншыя. О, гляди, я могу так вочы разместить, могу вот так вочы разместить. До нас нехто долучился, кто? А, Лиза долучилась. Ось, я аккурат ее чекал. Вось хочешь, Олег, такие вочы? Лиза, вебку можешь включить? Так, блин, я иду по улице. А, ладно. Карацей, мы усімся, робім ідэальную жанчыну для Олега. Олег, хочешь вочы у дзяўчыны, каб былі як у ведьмара? Хочешь себе ведьмар? Олег хочет, как у девчины был челюсть. Вот с такими вочами. Это не девчина! Это не девчина! Это таиландская шадамайка! Стоп! Стоп, чему, Олег, чему не женщина? Чему не женщина? О, вот такое. Блять, просто я зараз сдохну, блядь. Олег, ты будешь задоволенный, коли Маргинес сдохнет? Я, блядь, плакать хочу. Жаншины разные бывают. Дайте Олегу жаншину, блядь. Сколько можно, нахуй? Я памятаю, была такая история, что был какой-то китаёс, якой притворил переодевшись. А вот так, Олег, вот так. Строкался с американским послом, а потом оказалось, что это был мужчина. А была какая-то такая справа, вот какой-то китаец был. Притворявший жаншину, строкался. Так, было такое. На памятную историю. Это я был так. Олег, вот такой, в таким тебе амплуа тяночка Зоиди с такими, скажем так, колючими зубами, як в анимешке. Господи. Олег, отмаўляйся. Тебе такая Зоиди, скажем так, дзяўчына кишка. Это самая черная годка. Я боюсь такой девчиной близости любой, просто боюсь. А ты про давай вось такие, типа, уяви, як яна бярэ, карацей, галоўку твайго гака, як ты выказваешься, так? Ці ануфры кутаса. І спрабуй гэтымі клыкамі. Господь с вами. Уже не. Уже давно не. Господь покинул эту землю. Так. Пишут, на вот что вы зрабілі Лизу Прокопчик на стриме. Так, подобно, до речі. Ну ладно, давайте человечие зубы покинем. А можно без зубов. Не было пирожкоду, так бы мовить. Сядзічкі, кіраўнік, блядь. Так, нам яшчэ канапушкі трэба. Фрэн хацеў канапушкі. Ну глядзі, миленькая дзяўчыначка з канапушкамі, зялёнымі вачамі, пухленькімі вушамі.
Яно Где было китаёза? лет назад У них воши китаёза. широкие, блядь. Это косметика. Яка І що, а ти не косметика? Я могу прибрать гэтую... Прислуховуйтеся до Олега. Слухайте, ви ж йому дзяўчыну робіце, што вы, ну, як бы... Ну, я могу прибрать и Ой, гэта... Так, не стойте, то. дайте Олегу Sims просто, каб ён зрабіў. Сам. Так Олегу ком Того, що говно. нам посередники. Пусть уже робить. Я просто активно назираю за тем, что отбывается вось на экране. А можна ёй сківіцу зрабіць такую, быццам бы я нарабіла сабе лукс максимум, ці як гэта хуйня называецца? Мьюинг. Ладно, ты можешь максимально зрабіць ее дрышавой и убрать и грудину и дупу? Максимально. Я прибрал ей дупу. Подобно на хлопца, блядь, таким чином. Конкретное пожелание. Не. Не, ну женщины, блин, и такие самые есть. Я любитель лолей. Лиза, есть такие женщины? Называются фембои. Мы ведаем об таких женщинах. А такие, як на экране, бывают? Не, ну, що ви ось, до фізіології такої конкретної прив'язались? Олег, а яким воно чоловіком мусить бути? Ось, Мы до этого яшчэ не дайшлі. Спачатку знешнасць. Да, ну... Мы ж ацэньваем чалавека. Лиза, ўсё ж таки мы першае наше ўражанне аб чалавеку складаюцца, ой, блядь, па знешнасці. Гляди, Олег, вось так з акулярами и вось таким амплуа тебе зойдзе? Сексапільная тяночка. То, что хвилину назад это было ну, оно было китаёзом, ну, бачится пригоженько. Во, мне все равно внешность. Что, пытание внешности, я ожидаю, чтобы она была славянкой. Ну так яна вось бачыш славянская знешнасць, яна тыповая полька з Варшаўскага універсітэта. Што ў ёй азіацкая. Якая славянка? Хотя не, ну выглядает... Не, ладно, не Який час, Олег, такие славянки? Татарские славянки. Ну, наши белорусские в этой меже оселости. Ну, вось як Лиза, так. О, глядзіце, у яе будзе шрам пасля, кажам так, агрэгата Олега, не памясціўся ў вуснах. Я не пачакай, глядзі. Зноў ж, глядзі, калі б не змясціўся, там трэба як у Джокера. Вы ведаеце, адкуль у мяне гэтыя шнары? А ёсць, здаецца, такое. Ну не, ну гэта не, гэта нейкі сіфіліс. А можна ўвогуле... з двух сторон нельга адначасова, шкада. Блин. Ну ладно, давайте не будем здекваться. Не ведаю, но я вообще выражаю, что, ну, мне подобается обычно вот, ну, типа, девочка такой, типа... О, гляди, Цири, да. Цири. О, шрам боевый вообще, лепота. О, так а на вуснах хочешь таки, каб был? Вот каб такой был. Без грудём, без дупы, со шрамом, блядь, Олег. Так. Галоўнае, каб быў... Почекайте, я не чую Олега. Олег, на вуснах боевых хочешь? Что ты кажешь? На вуснах боевый шрам ей покинуть? Да оставляй уже. На челюсть. Блин, Олег, ты ввогуле не пільна падыходзіш да справы, я не разумею. Так нельга. Убери гэты шрам. Ну, хай так. Лиза лепей бы падыходзіла да справы. Лиза, давай мы твою ідэальную жанчыну зробім. Ну, давайте. И что мы будем рабіць, калі по выніку атрымаецца Ціхановская, Лиза? Я не ведаю. По-моему, мы уже на экране бачим Тихановскую. Не, ну вот такой... Волосы покороче. Покоротей? Ты хочешь покоротей? Так. Такое? А на челюсть уже не додай. Пригоже. Такое? Окей. Блин, Олег. Что? Ну ладно, ничего. А, Лиза, а что такое? А шапку ей хочешь? Может, ты хочешь, каб яна ў манастыр хадзіла, вось так? Не. Хиджаб. Добро, убери грудку. О, а хочешь ей рожки? Гляди, будет демонесса, як у Dragon Age.
У меня рожки будут с такими девчонами. Ты боишься занадто прыгожую дзяўчыну, тому что яна табе будзе здраджваць? Дарэчы, наконт хіджаба, вось, у меня ёсць хіджаб. Нет. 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 Так, Олег, так а что ты думаешь наконт дорогого? Хиджаб, а под хиджабом мы рога, зробім блядь. нармальную тебе дзяўчыну. Гэта просто... Что ты говоришь? Я кажу, што я прыйду дадому, уключу свой Sims, і мы зробім нармальную табе жанчыну. Гэта нейкі здзек. О, блядь, наконец-то. Ну, будзе дзве версіі, і ён будзе абіраць паміж Пойдзе імі. за воз. Пакуль што мы засярэдзім сваю ўвагу на гэтым варыянце. О, Олег, а может такие рожки? Якія ты рожки і хочаш? А вушкі ёсць, каб гэта была чорная годка? Так я вось хочу знайсці вушки, а вушак у меня походу няма, блядь. Блядь. І таму і рожки прапаную. Не, ну я мог бы прапанаваць Нільку. Вось будзе анёльчыкам. Ці во шляпа. А, Олег, гэта як у мяне. Гэта я так выглядаю, дарэчы, у рэальнасці. А раней, дарэчы, Олег казаў, што Маргінес вельмі прыгожы, таму можа яму такое падабаецца. Олег, хочаш шляпку? Капелюшка, прабач. Ну, не ведаю. У меня что-то такое один есть. Короче, рожки покидаем, так? Вот такое у меня есть. Гэта у цябе, а у жанчыны які павінен быць. А у вас мусіць быць парны лук ці не? А ці ёсць такая форма, як у Олега там у Сімсе? Форма шэрапу ты маеш на ўвазе? Што я маю на ўвазе? Вось такое. Там дакладна з допам, з гэтымі звёзднымі воінамі мусіць быць такая форма падобная да... Олег, абіраем завушніцы. Якія завушніцы хочаш? Хочаш вось такія квятушкі? Якія квятушкі? Квятушкі, завушніцы. Квятушкі, блядь. Прыгожа дзеўчыне, ну как бы... Ребятушкі, камятушкі. Прыгожай дзеўчыне патрэбны камятушкі, блядь. Вы меня чуете, я вырашаю, что девчина самое головное, ну, подобаться самой себе. Я вырашаю, что как бы да, Олег, а ты хочешь, каб у нее была вось такая масса? Что у тебя в голове? Ну это неправда, Олег. Ці вось такія акуляры будзе, типа, як з гэта Blade Runner. Самое головное, чтобы она подобалась самой себе, и как бы не сережки, не косметика, ну, не дуже потребна. Она может там, ну, это робить. Я могу ей подарить косметику. Я вырашаю самое головное, чтобы, как бы, например, ну, в основном... Олег, а ты хочешь, вось гляди, як тебе такой вариант? Хочешь, каб она была пираткой? С рогами, со шрамом. Наконт рогаў пишут у чате. Прикиньте, такая з разбегу, як баран рогами Олегу по яйцам. У вас там цікавых, ну там более добрых размов ніяких нема, або як? Ну гэта чат, Олег, ты можешь сам яго зайсці, почитать, знайсці нешта добрае, прыемнае. Так Олег мне так і не адказаў наконт павязкі. Ён хоча, каб яго дзяўчына абрала відэлец. Навошта павязкі ей носіць? Якія відэлец? Навошта відэлец, блядь? Навошта відэлец? Ну ладно, а вось акуляры, давай выберем ей акуляры. Якія ты хочаш? Акуляры гучыць непагана. Давай, абіраем. Почекай. О, Гаррі Поттер. Зрабі яму акуляры, як у Олега. Акуляры, як у мяне. А, да? А Олег, апранаў бы свою дзелку у Гаррі Поттера. Гэтую, дарэчы, было б лёгка пераапрануць, просто мантую накінуць і хуй прывязаць. А у Олега нешта накшталт такога. Ну, о, Гаррі Поттер. Не, больш прадаўгаватае. Такое, типа. Ой, ты, блядь, у челюсах разбираешься. А гэта уже ведаеце, гэта, типа, блин, як гэты гурт расійскі постпанкаўскі назывался, типа, это... блядь, забыл я. Буерак? Буерак, да. Олег, кудысьці сышоў? Предметы. Я тут. Ёшкин кот.
Ну, галоўнае, каб жанчына сама сабе падабалася. Самой... Ну, мы, на жаль, не можем у яе запытаць. А ты на які носы любіш? Падаўжэй? Ну, я маю думаю, што было бы непрыгожа, калі у маіх дзяўчыны былі прага. Непрыгожа? Ну, давай ліквідую рожкі, ладно. Всё. Вусенкі вось такія ці такія? Ты навошта гэта вообще бусінкі? Надо быть вусны, блядь, вусны, я вось их рухаю, якія бусы, блядь. Ну, вообще, чтобы губ не было, даже як у мяне. У сэнсе, а, Каб не было вуснаў? Половых. Не, ну... О, вось так тонкие, так? Вось такие ты тонкие хочешь? Так. О, окей. Носик, давай обирать носик. Який ты носик? Ты любишь с горбиночкой ці як? Ставь якой ёсць, наверное. А не, ну какой-то более інший. Хотя не, ставь якой такой. Ну так. Не, інший, якой ты робил ранее. Вы же говорите? Не. Другой. Вот этот, так. Окей, такой маленький, окей. По-моему, з яго акуляры будуць спадаць пастаянна, яны не будуць мець, як бы, ну, пункту замацавання. За вусы чапацца будзе. Ой. О, вось так яна будзе заўсёды ему усміхацца. Ну, конечно, рогов не наставите, будет усміхацца. А можна просто ботоксом захуярыць ебальник і тады дакладна. Можно. О, Олег! А давай мы зробім яе эльфійкай. Во, вушы эльфійскія. Бедная жанчына. Не, ну ты хочешь, каб яна была эльфійкай, ці ты хочешь, каб яна была чалавекам? Пусть будет вушки эльфийские. О, Олег любит эльфийчик. Олег, скажи, а кто не любит? Мне подобается любая женщина, якая якой-нибудь час... На ногах сыпь просто червоная. Цікава не эльфійка, цікава тая, якая может тебе, не ведаю, может працу-нибудь какая-нибудь, да? Там денег працуеце, она где-то там... А мы до характеру перейдем яшчэ, Олег. Да, мы до характеру перейдем, да. Косметика. Мы ее будем неяк фарбовать? Того что? Ну я не ведаю. Тебе так подобается? Фарба, ну косметика не потребна. Бабе косметика. Ну а глядзі, а калі вось мы зробім, як Ліза рабіла на адным з мінулых стрымаў, вось вусну такой чырвоны колер. Можна? О, чорны, нормально. А вось щочки, глядзі. Можна ее зрабіць такой зеленушечкой макіяжик. І глядзі, як ее пасуе под колер вачэй гэтых і твара. Ну можно. Олег дозволяе. О, так. Это самый сумны гульнявы стрым, які мог толькі адбыцца. Людзі гэта глядяць і колькі прагляду. Не, ну зараз людзей мало глядзіць. О, можно вось такой, типа, макияжик, вось, каб у её... Блин, ну слухай. Полова першай так гадзіны сексапільная баба, блядь, атрымліваецца для Олежки. Подводка. Ну, по-моему, мы сами того не хочуши стварылі Лизу Прокопчик. Пиздец. Ось так. Вы гэта зря. Паглядзіце, у яе нават на аватарцы тут у дыскордзе вушы дакладна такія ж. Тубук. Блядь. Это звычайныя вушы. Ладно, окей. Яшчэ одна эльфійка. Так что, цяпер давайте до адзёжы ці до характару? Да, адзёжа. Тут можна гэты комплекты паглядзець. А шмоток шмат. Я подойду сейчас. Окей, чакаем. Давай пакуль гэта сваімі сіламі. А тут же ж можна не комплекты, а только топик, напрыклад. Я лічу, што жанчына, так, у прынцыпе... Трэба браць низ і верх, там розныя катэгорыі. У жанчыны не павінна быць зашмат адзёжы. Комбинезоны. А во, знайшоў, да. О!
Ну, блядь, я думаю, что калі бы... Гэта паліто Светланы Ціхановскай, літаральна. Да. О, рухнама. Блин, ну я думаю, что калі Олег прыйдзе і пабачыць вось цянушку такой сукеначцы і яшчэ вось з трусікамі, так, ён кончыць. Кончыць нашу Як дрэнна размову. ты ведаеш Олега. А ты, Лиза, ведаеш лепей, давай ты нам падкажаш зараз. Я добра варыянт. читаю людзей. Так. Але, Прачытай, я калі не ласка, ведала. Олега і скажы, якую лепей. Хаця можна ёй даць такія боты, ведаеце чаму, каб абцасам в урэтру залазіць. Господь с тобой. Что ж ты такое кажешь? Дарэчы, а шмотку што можна ж фарбаваць, здаецца. Ну там есть заданыя пресеты, нельга ее як заўгодна фарбаваць. Блин, а у трэцім можна было як заўгодна. Так можна было. Да, я тут. Что тут отбывается? Мы сукенки обираем, гляди. Тебе такая сукенка подобается? Слишком консервативная. Мне потребно, чтобы в Консервативная? джинсах, наверное, была. Я в в джинсах. джинсах? Бачиш, я казала. Шелест, блядь, был, нахуй. Нет. Ох, які ліфон, гляди. О, гляди, я на ось так голенько выглядаю. Олег, можешь трошки не так важливо. Ён скриншот зрабіў. Калі табе абіралі, блядь, дзелка, ты мне так глядзела. Ён скрыны робіць і захоўвае сабе на кампутер. Давай лифон ее обирать, Олег. В чате такое, пытаюсь. як Metal Gear. Наша возьме, а ты часом не спалесся? Нет. А что? Полезки акцент. Страх. Охуенный троллинг. Так, Олег, які лифон, гляди, такі, як в Metal Gear, не хочеш? Ну, цікаво. Цікаво. Майка просто на грудь. То есть просто лифчик. Ну или просто там на грудь сразу майку. А давай майтки їй підберем, коли ёсць. А, майтков няма, ну-ки, тишотка, где тишоточка. Ну, либо можно, чтобы она обмоталась здесь просто. Обмоталась? А ёсць нешта? Вось ЛГБТ давай гэтую. Блядь, ты переключил. А. Вясёлкавую. Гэта не ЛГБТ, гэта просто вясёлкавая. Тишотка. Не гэта, там іншая была. Але глядзі, якая гэтая. Ну гэта таксама неблага. Але гэта дарагавата такое трымаць, Олег, я думаю, ты не пацягнеш. Ну так ён же ж хоча сябе дарагую цянку. Изумруды, смагарды, алмазы, дыяменты. А во. А, ну гэта купальнік. Пішуць, бля, Рашкоў самы пошлы. Рашкоў, 27 годзікаў, пошлы. Пішуць, Олег раздруковывае потым. Ой. Ладно, я карацей такое, а на штаны Олег джинсы хацеў. Ну гэта спартылкі. Блять, а ёсць нейкія джинсы? О, ёсць такія. Такие? Ці такие? Ну, такие можно. О, окей. А ботики якія хочаш ёй? Берцы. Берцы такие? Ці такое? Берцы. Охуенные берцы, блядь. Как обдавить коммунистов, блядь, ты не разумеешь. С позитивным тваром. Олег, а ты сам берцы ходил? Или-нибудь? На зоне там у нас что-то было подобие. Ну такие, веселка, так? Ну это не такое. Веселковые берцы? Там не беда была помесь, типа.
походу, типа, ну не там. О, не а мерзко. давай такие з абцасом, как гэта, как в уретру можно было запихивать абцас. Да, блядь. Что сегодня сможешь за гиперфикс на уретрах? Это что, вогуле? Сегодня? Гиперфикс на уретры. Страшно. Олег чорны котка. Дарэчы ж Даша, Олег хацеў, мы зараз пасля падбярэм яму гэты, кажам так, ёй гоцкі касцюм, карацей, ладно, хай будзе гэты, а афіцыйна ў яе будзе карацей гоцкі. І нам для гоцкага касцюма трэба што, нейкі гоцкі плашч. У тебя есть выбор, что ты выбираешь? Я не бачу ні хера. Олег, я з твоих рук бы увогуле нічога не брала, калі шчыра, то бок Ты что такое? ведаеш. У тебя только один шлях. Выбор что-то за одного. Не, я нічога не адбіраць, гэта таксама выбор. Ничто не база. О, Олег, хочаш не себе збіраюся дзяўчыну нічога хот-дог? адбіраць. Слухай, Олег, мне як бы твои, ведаеш, Божик. нейкія пахвалы мне не цікавяць. Мне як бы нормально без гэтага. Ну, блин, я не кажу за похвалы, я кажу за то, что... Как бы тебе сказать? Ой, мячик. Не, мне не тяжко, я просто не хочу выбирать. Что база, что не база. О, гляди, годка, вось в таком будзе. Хочешь? Ты что за реакция? Я не разумею, Олег лагає, блядь. Это ведаете, гэта калі ты душишь гусака и уже прям на падыходзе ты такой. Я не ведаю. Блядь, Лиза нахуй. Ой, это пиздец, блядь. О, блядь, что это за хуйня? Вось гэта выглядае як жанчына мары для Олега. Выглядае як Лиза уже. Ой, Ой. Я маю думаю, гэта было каханне. Гэта як ведаеш, Рашкоў, гэта як у Вархаммеры, калі ты камандзірам хаоса выходзіш на апошнюю стадыю, ну так, ён ператвараецца у нейкага бога крыві. У Блатырстер, ну, Блатырстер, там гэты ж гэты, типа, іх саксесары, гэты чараўнікі, яны ж маглі апынацца, да. Хаця не толькі сосары, там, дарэчы, з гэтым апгрейдам, ну, Дэмон Прынц, але гэта толькі Эліфас у гэтаму дове мог стаць. Ну, хаця па лор не толькі Эліфас, але ў гульнях збольшага Эліфас толькі. О, глядзі, Олег, вось такая готачка, ты б з ёй бы на шпацыр пайшоў. Як максімальна шпацыр? Вам не прыемна, што гэта занадта крутая чувіха для Олега? У сэнсе занадта крутая. Дзякуй табе за падтрымку. На здоровье, Олега. Мы тут доводим до инсульту нашу возьму в чате. Усё, давайте карацей. Навошта яй опаратки на нодыски пляж. Это бок я нават клавіатуры не могу зразумець, нашу кабету будзе наша возьме. А може я зараз на нудистському пляжу, блядь. Ночью? Нават не возьме, а вот... блядь? Типа, по-твоему, весь сенс нудистского пляжу, каб там все бачно было, нахуй, тому ночью, блядь, ну, мне подавалось, что-то пробить? Лиза, у нас Лиза опыняется самой пошлой у конфе. Ай-яй-яй. Олежка недостойна. Мне выдаецца, тут нехто подсуджуе. Дякуй табе за то, что Олежка недостоин. Окей, давайте выбирать жыццёвую мету. Олег все еще хвалюется, блядь. Зараз вельмі важные выборы. Зараз Олег, мне здаецца, у тебе вока замылілася. Ты столькі фімбояў як бы бачыш у сваіх аніме, што ты ўжо жанчыну не можаш адрозніць ад мужика.
Так карацей, походу, хлопцы, хай Олег будзе абіраць зараз жыццёвую мэту. Якая жыццёвая мэта у тваёй кабеты? Гэта типа зорныя войны, дурны нораў, ежа, Змаганне з рэжымам. Ёсць такое? веды, каха. Шукай тэрарызм. Забіццё камуністаў. Так. Ну, гэта будзе карацей Зорные пераварацень. войны, блядь. Обирай зорные войны. Не, давайте ці гадаванцы, ці пераварацень. Я думаю, що... А не, ну хаця ён кажа рэвалюцыянізм, давайте падлетак. Во, падлетак. Ну чаму б і не? Олег, ты неяк пракаментуеш гэта? Что вы Ну, выбрали мэту жыцця, глядзі, ці хоча твой персонаж стаць феей, ці хоча стаць багатым, хоча пабудаваць сям'ю, прыроду, хоча знайсці себе гадаванцаў, стаць мудрым, учыніць зорныя воіны, стаць БДСМ-майстрам, абажрацца. БДСМ-майстрам. БДСМ-майстрам, все. Так. Враг народа. О, тут літеральна ёсць функція враг народа. Это что Олег шукал, блядь, это ж терроризм. Ёсць варыянт куколдук, карацей, як куклавода ставілі. Ну, ён жа казаў, што Охуенно жанчына можа Олег быць абрал, іншай блядь. жанчынай, а ён паглядзіць. Ну ладно, давайте вораг народа, як Олег захацеў. Пішуць, ведзьмара трэба зрабіць жыццёвай мэтой. Ведьмара. Окей. Кажем так, тое, што любіць яна. Якія, карацей, музло. Карацей, якое музло будзе слухаць гэта кабета Фрэна? Аўтарскую песню Высоцкага, альтэрнатыўную музыку, амерыкана, афрабіц, блюз, вальс, дваравую музыку, то бок Цоя, джаз, страшную музыку. Цоя? О, все. А я думаў, там аўтарскую, як у Муцураева. А, гэта так працуе. Аўтарская, хочаш? Соя? Да можна некалькі абраць. Муцураева. Кажа Ліза, што можна некалькі абраць. Я ведаю, да. А як, карацей, дзяўчына Паслухайце, Фрэна як ён будзе ставіцца падабаецца. да рэпа? До рэпа? Да. Мою думу положительно. Ну ладно. Бан. Вельмі падобна на рэп было толькі што. Неважно. А як ставіцца Фрэн да музыкі для секса? Непасрэдна. Не сказал бы, дуже прямо у меня присутнічає секс у житті. Так что я... А мятол любишь? Мятол любишь? Что? Мятол Музыка любишь? для секса гэта Муцураев. Так. Как один раз трахнуть, блядь, и все. Так, мятол Фрэн любишь? Скончиться. Страх. Дарэчы, пытанне. Тут ёсць яшчэ музыка. Олег, а ты любіш сектор газа? Музыка ў стылі вясковай эстэтыкі. Так. О, сектор газа. Так у нас апынаецца гэта гаўнарь. Колер. Якой улюбёны колер тваёй бабы будзе? Бело-чырвона-белое. Так. Улюбёны колер тваёй бабы. Я не ведаю, якія колеры падабаюцца женщинам. А табе якія падабаюцца? Олег, ты зараз здзівішся, але любы, блядь, такі ж, які мужчына можа падабацца. Нет. Может, ты не чула, але консерватизм это рабство, блядь. Вы будете с моим консерватизмом або як? Олег, які колер, блядь, скажи про колер нарэшце. Які улюбёны? Чырвоны. Чырвоны. Белый.
Окей. Червоно-белый, блядь. Ладно, остатня хуйня. Характер. О, Можна давайте чорний. абіраць характер. Якая яна, типу, гэта яна улюбчывая, створца, Стерва. романтык. А? Стерва. Стерва. Ты хочаш, каб яна стервай была? Так. Жесть. А, зараз неряха. Адекватно. Олег, як Стерва ці стосунки з маці? Лепей не задавай таких пытаний. Нет, да питание это доброе, питание это доброе. Но можно без психологии, пожалуйста. Не. Я ж вам казав, у якої партії моя Казав. мать. Так. І при Ну, гэтым мы я все ведаем насел. про твою мать, Олег. О, ну ладно, хай буде такое. Я на Буде Катюшу злой. співала, пам'ятаю, один з днів города. І яшчэ якая? Яшчэ якой ты хочаш, каб яна была? Ну, стерва, што яшчэ? Адекватний. Адэкватный? Адекватный в стервой. сэнсе. Ну, погоди, коли женщина меня там психанет, там порнет ножом, это еще добро. Главное, чтобы мозги не компасировала. Так, блядь, Это стерва, конечно, бывает. Ой, то бок яна павінна маўчаць увесь час, а потым калі ей уже канчаткова настаць пиздзіць, просто прыйдзе прыне цябе нашу. Ну, конечно, Знянацку абсолютно. А что ты, блядь, скажешь, не повинна? Конечно, пусть меня будет бить, как бы, я как бы трогать женщину не буду. Ну, как бы, чем-то мне гэтым подобается, конечно, коли женщина там пытается там доминировать, там, або просто там, знаешь, типа там бьет, она будет, типа, ну, это как бы тоже такие отдочно, как бы. Но вот она меня бьет, например, а я веду, типа, то, что, ну, как бы, она только менее может бить. Ну, я не ведаю. Да, у меня поганые отношения. Пробачьте, все. Идите до Лихомара все, идите до Лихомара, все. Я ніхуя не зразумеў, то бок ты хочаш, каб яна была стервай, але кім Глядзі, яшчэ, я блядь? патлумачу, я перакладу зараз з фрэнаўскай мовы. Карацей, яна павінна маўчаць увесь час, і калі яе нешта цікавіць, яна павінна гэта камунікаваць, пиздзячы цябе па ебальніку. Вось ёсць Ну, нешта хай, такое. ну, злая і так стаіць. Ну, хай будзе махінатар. Типа, вось ходзіць, думае, пасля хуяк і в ебасос. Так, так. Які-небудзь баец яшчэ, каб яна ведала баявыя... Ну, тут толькі две рысы характару, тому што яна падлетак. На жаль. Ну, ўсё, вось такой персонаж у Фрэна. Страх, як смерть з косой. Ну, гэта ты нам надыктаваў, Олег. Вось і давайце беларусам пасля гэтага права выбару. Вы ж просто, блядь, самі ахуееце ад вашых вынікаў. Ну, рабіце скриншотики усе, хто хацелі пабачыць жанчыну Фрэна. Я зраблю Страх. так. Але, па-мойму, атрымалася нейкая нормісная цянка. Ну, Лиза сказала, что я ее не достою. Я слишком цудовный. Блядь, Олег, ты все еще, сука, колпатишься об этом, ёб твою мать. Я обидчивый. Слухай, ну заўсёды ёсць куды расці, таму просто каментарый. Толькі калі ты не беларусіяна. Калі ты беларусіяна, то расці ўжо не атрымаецца. Мы теперь форсим, что белорусияна это наш белорусский карлик. Вы спазніліся. Я, дарэчы, магу скриншоты зрабіць. Ліза ўжо гэта зафорсіла на сваіх 100 падпісантаў, вы пропусцілі. Так. Охуенно, блядь. Так, про гэта ўжо все ведаюць, так. Охуенно. Блядь. Ён яшчэ здымкі робіць спецыяльна. Фотогалерэю зараз зладзім. А якая ў яе будзе, які ў яе будзе дом? О, мы дом будзем ёй яшчэ будаваць?
Ну неяк Олег увесь прыстаміўся. Я няхай на вуліцы жыве, блядь. Не, ну дом я уже не веду. Неважно, які дом, галоўнае, каб у Львове. Так. Так. Блин, Олег, подаецца, чаму Маргінес ты- разгадаў юмор Олега мяне. Я вось бачыш, Олег, я лепей твае густы ведаю, чым ты сам. Ты сядзіш, маўчыш, і толькі я адзін гатовы разгадаць цябе вось. Ты чалавек загадка, і я гатовы цябе разгадаць. Дзякуй табе. То бок гэта як так я ж у Маісея быў брат, які за яго прамаўляў. Вось я выконваю падобную функцію. Так, мы і шукаем Львоў на Л у нас. Хаця вось нейкі Вранбург. Пішуць, Пракопчык таксама займалася... Пракопчык таксама займалася тайскім боксам, усё сыходзіцца. Кім сыходзіцца, хто займаўся тайскім Я знайшоў горад для Ты, пішуць, жанчыны займалася Фрэна. тайскім боксам. Хлопцы, дзяўчаты, я знайшоў горад для дзяўчыны Фрэна. Гара Камаёбы. Что отбывается? Гора Камаёбы. Не страшно. Чия гора, блядь? Гора Камаёбы. Гора Костюковича. Виллоу Крик. Ну, карацей, выбирайте, ці гора Камавіка, ці гэта Львоў толькі з варонамі. А вось ёсць які-небудзь БДСМ варыянт, дзе ўсе жывуць на вуліцы? Ну, як у Львове. Не, во Львове не живут на улицах. Там дома будуют еще. Там будуют новые дома. Не, там Ну, усё, вони што палякі капусточки. пабудавалі, то і засталося. Ну, Да, вони якія поляки. Час Великой Гетманщины, попрошу Да вас. рэчы, Олег, а ты ведаеш пра бітву за Львоў? У О, пачатку Дідзі 20-го Камавая стагоддзя. гора. І хто там воеваў за Львов? Его армия... Его армия краёвая. Львицы, блядь, за Львов воюют. Арміі краёвай не было тады яшчэ, Олег, гэта Стоп, ты пачатак про яго 20-го час стагоддзя. Это 19-й ці 20-й год. Глядзі, спачатку гэта была часціна Аўстра-Угоршчыны. Потым яна выйшла Так. з склада Аўстра-Угоршчыны, Так. аб'явіла стварэнне Захадняўкраінскай народнай рэспублікі. Але Потым не, секунду, да гэтага яшчэ адбылася бітва за Львоў, і спачатку Львоў быў у палякаў, таму што палякі львоўскія, яны біліся з украінскімі нацыяналістамі і перамаглі у гэтай бойцы, а толькі потым ужо у выніку перамоваў Львоў быў сапраўды аддадзены гэтым заходнім украінцам. Не, ты не зразумеў, ты сейчас путаешь. Не, Спачатку я была не першая... блытаю. Путаешь. Не. Давай тебе распавядаю. Блядь, Маргінес, хто, сука, лепший гісторик? Ти ці Френ, блядь? Это был Варшавская домога 1920 года. Что? Распавядаю. Спачатку было Львов часцінай Аўстра-Угоршчыны па ітогам Был. трэцяга раздзела Рэчы Паспалітай. Ён ушоў Так. у склад Аўстра. Так. Потым пачынаецца Першая сусветная. Расія захаплівае Львов, а львовчанскія украінцы воююць у складзе украінскага корпуса ў складзе Аўстра-Угоршчыны. Потым Украіна аб'яўляе свае незалежнасці, вырашае зачыніць фронт паміж Аўстра-Угоршчынай і Украінай. Так, Украіна як самастойная дзяржава выходзіць з вайны. Олег, бітва за Львов была ад 1 лістапада 18 до 22 траўня 19. Карацей, Вайна фотошопце з польска-украінская. гэтай цянкай Олега. Фотошопце з гэтай цянкай Олега. Сейчас я подправлю так. Потым Аўстра-Угоршчына пачынае распадацца. Так. Польша з цэнтрам у Кракаву аддзяляецца і Захадняўкраінская народная рэспубліка. Ну, Цэнтрам і? у Львову. Этнічная мапа была такова, што большасць насельніцтва была Польская. Адсотку 40 это былі украінцы. Не, калі Потым конкретно про Львов, то там большасць была полякамі.
послухай. И вообще, мапа політичная в Західній Україні була такова, що 40% были украинцы, 30% жиды и 30% поляки. Гаворка не про Заходнюю Украину, гаворка конкретно про Львов. Ну, в городе Львове было больше жидов и поляков. Так. Но больше там были жиды. Ну, я не ведаю конкретно, каго было больше, ці жидоў, ці палякаў, але украінцаў дакладна было менш. Я кажу вообще так, 40% украинцев, 30% жидов. У Львове не было 40% украінцаў, Олег. Я кажу за усю Західню А Україну. я не кажу за усю, я кажу конкретно про Львов. Я казаў, была битва за Львов. Большасць была жидов, украинцев и потом поляков. Но жиды говорили на польской мове. Олег, ты чуешь, что я тебе кажу, блядь? Я не кажу про всю Заходнюю Украину, я кажу конкретно про Львов. Потому что асаблівасць такая, Олег, асаблівасць такая была на пачатку 20-го стагоддзя, что ў гарадах жылі палякі і жыды, у такім моры украінцаў. Гэта так і называлася, то бок ёсць выспачкі палякаў і габрэяў у моры украінцаў, таму што украінцы жылі ў У сёлах. Львове больше были жиды, якія размаўлялі на польскай мове. Ну окей, галоўнае, што украінцаў там было хуй да ніхуя. Таму за Львоў змагаліся з украінцамі палякі. Украинцев было, ну, приблизительно столько же, сколько и поляков, но большасць была жиды, якія размаўлялі на польскай мове. Большасць жыхароў Львовых это были жиды, якія размаўлялі на польскай мове. Ну такім чынам палякі. Жиды, іудеі. Ну не ведаю, вось мы беларускіх жыдоў называем беларусамі. Чаму мы не можам польскіх жыдоў назваць палякамі? Ну, гэта розна. І вот, увага. Сумарна по всему написанному УНР 40% украинцы, 30% были жиды, 30% были поляки. Но поляки, с одной сторонки, большасць была украинцев, но жиды при большасці размаўлялі на польской мове. Такая была политичная мапа. И поляки вырашили, то есть по новому статуту я почитал подручник истории Польши, у моих сябров есть ребенок, я был читал подручник ребенок. А там, где живут поляки, это будет Польша. И в итоге начинается Львовская операция. На Західній Україні починается формировать первых 6 частины стрельцов Західноукраїнської Народної Республіки. І там спочатку предлагають домова, типу, тому що ЗУНР є склад Польщі як автономія. Но гетман ЗУНР казав, только на поле сечи, нет, только сталь. А что за гетман ЗУНР? Судит, чей будет. Поляки всех разбили. Ну, поляки, які жили у Львові, я додам, якби, такую важную деталь. Нет, там пришли с Польши, там пришли Нет, с Польши. там не приходили с Польши, там воевали львовяне. Нет, там спочатку была Західноукраїнська Народна Республіка. Не было там ніякої Західноукраїнської Народної Республіки, блядь. Почитай подручник Олег, ёб твою України. мать. Почитай подручник Блядь, ёб твою мать, нахуй, блядь. Будучи не вошла у склад Польши. Які, блядь, копіум, нахуй. Гэта як сказать. О, Лиза, добра, што ветка уключаная. У тебе там нейкі сцяг на фоне. Што гэта? Возьми Google. Зацікався. Ліз з'явилася... Гэта латвійскі сцяг, окей. Гэта тое ж самае... амерыканскі база. А гэта тое ж самае, што сказаць, блядь, што на тэрыторыі, блядь, гэтага... Случаны ў час слуцкага паўстання было БНР. Не было, блядь, некага БНР. Заходней рэспублікі, гэта дзяржавы, которые толькі паўставалі, як бы, і там былі заяўленыя тэрыторыі, якія яшчэ цалкам не кантраляваліся нікім, ані украінскім, ані польскім бокам. Яны як бы ваявалі паміж сабой, таму што гэта былі спорныя тэрыторыі. У тым ліку ваявалі за Львоў. І за Львоў ваявалі палякі і перамаглі ў гэтым канфлікце палякі. Попрошу вас, 1 листопада 1918 року українці здійснили листопадний чин у Львові. Там встали українську владу. Саме цю дату... Ти читаєш українську Вікіпедію. Я зараз обосруся просто в прямом ефірі, нахуй. Що це, блядь, за узровень, нахуй, блядь. Юридично закріпили назву просто замажу екран говном зараз.
Олег, забей хуй, блядь. Я тебе упевниваю, з вас двоих историк не маргинес, он нейробиолог. И вот, и смотри, в 18-м году з'являється Західноукраїнська Народна Республіка. У нього була свої військові. З'являється просто одразу пух, блядь, і як радіація нахуй розлилося одразу по всій території. Липень 1919 года, після польсько-української війни, уряд і українська галицька армія були змушені залишити Східну Галичину і перейти через Збруч на територію Надніпрянської України. Каратей, ладно. Ну, Волинь была признана... Тяночку Олегу заховываю. Будучині, Волинь була признана... Ну, Волинь заставалася частиною України. Говорка не йде про Волинь. Дякую, Смоуш, за демонстрацію, було охуєнно. Да, ну, нема за что. И... частиной Польши по итогам Варшавской домовухи 1920 года. Могу ошибаться, 1919. Украинская, по-моему, Петлюровская Украина, при Скоропадском подписала домову с Польшей. То есть, что это кличилось с Варшавским договором 1920 года, что Західна Україна идет в склад Польши, но там поляки обещали сохранить право автономии украинцам. І потім у будучині Польща допомагала Українській Народній Республіці військовцями визволяти Київ. І на території Центральної України стала Українська Народна Республіка. Ну, Олег, это не скасовывая ніяк битву за Львов поміж поляками і українцями, Олег. Битва за Львов отбылась в 1915 году. А в 1918 году появилась Західноукраїнська Народна Республіка, яка вийшла із складу Австро-Угорщини. Запрошу уваги. Да. Карацей, раз фрэнту скончыў, я ўсё ж таки скажу, что я пайшоў спаць, і перад тым як я пайду спаць, ўсё ж таки хотел бы попросить усіх гледачоў гэтага стрыма і тут наяўных, да, звярніце ўвагу, у меня нядаўна выйшло новое відэо, паглядзіце яго, і калі вам ёсць куды яго рэпаснуць і адаслаць, адашліце, таму что апошнім часам алгарытмы Ютуба трохі дучаць, а сілы былі выдаткаваны, таму Владимир і Олег, вам дзякуй за рэпосты, гэта вельмі карысна, гэта мне было вельмі прыемна, што вы дапамаглі, таму гледачы і тут наяўны контент-мейкер гэта Лізаветы і правы кут, я да вас таксама звяртаюся з просьбай дапамагчы. Вось, мне будзе вельмі прыемна, таму што трэба пашыраць навуковы контент. Вось. А зараз пайду спаць, таму ўсім дзякуй за трансляцыю і добрай ночы. Давай, добраніч. Ты тут еще? Не, ён сышоў. Але ты можаш сказаць, я думаю, або хтосьці перадасць, або ён сам паглядзіць у запісе. З ним отдельно порозмовляю, там у нас справа есть. Так, давайте почитаем чат. Почитаем чат. Вось писали Маргинес. Мне, чым больш я гляджу твае стрымы, здаецца, што ты беларусіфікаваны паляк. Так, асабліва пра гэта сведчыць тое, што я не паўтараю украінскія гістарычныя наратывы. То бок дастаткова проста не ўстаць на бок украінцаў у нейкім пытанні, і ты ўжо не лічышся беларусам, ты лічышся палякам. Просто збеларусіфікаваным. Я додам, почекай, Олег, я додам Маргинес ларпить. Так. Что ён беларускамоўны паляк. Калі Маргінезу так цікава прызначыць Львів частинай Польши, тогда я выражу тебе увагу на справы, які адбываліся в Львіву в 1944 годзе. Калі ішла Чырвоная армія, то во Львіве адбылося паўстанне, і за 3 дні до прыхода Чырвонай армії, даже за 4 дні, на территорию Львова захопила Ураду армия Краева, вывесила польские стяги союзников, американские, британские и французские стяги. Номинально позначить, что Львиву да. Урада... А в чем проблема? Урада,
но советская урада арыштавала ўсіх праз пары дней і дэпартавала ў Сібір. Кіраўнікоў расстраляли. Калі тебе так цікава, і тебе, ну, жадаецца пазначыць Львів гасцінай Польши, хотя я вырашаю, что Львов это Украина и... Ты так вырашаешь, ты так лижешь, Олег, тому что Львов, он зараз украинский. Я не аспрэчваю тэрытарыяльную цэласнасць Украины. Я просто сцвярджаю, что Львов, он гістарычна быў польскі. Ну, прынамсі, на той перыяд. Тое, што ён быў часцінай галоцка-валынскага княства, якая захапіла Польша. Это іншае, так? Яго ім аддалі просто. У выніку перамоваў. Хто віддаў? Хто віддаў? Знайдзіце, накажыце так. Ну гэта украінцы ўжо хай да сваіх прэтэнзій высуваюць. Там спачатку было галоцка-валынскае княства. Там было вядомае тым, што ў них был князь, якой кіраваў краінай, а потым закакаў дзяўчыну і збежаў. Ну дык, блядь, хто яму доктар-то нахуй? Не трэба было збягаць. Цяпер польскі ўсё. Не суть. І потым, праз малы час, в кампаніі Богдана Хмельніцкага, яны штурмавалі паўстанцы Богдана Хмельніцкага, штурмавалі Львов. Так что так. Как бы... Ну, Львов, да, был частиной польского королевства. Да, вот именно, когда иснавало польское королевство. Но час Кревской унии, когда Гетманщина вошла в склад Польши, то номинально казать, что Львов уже, ну, когда бы территории там всей Украины сразу бы иснавала як Гетманщина, это один. А когда территории Киев и Львов в частине Польши, тогда это, ну, я не означаю это. Но там больше населенства было польскомовные жиды. Ну, то есть совместно с поляками больше населенства говорило на польской мове. Але, то есть там было самое великое только населенство, по украинцам их было 40%. Скажите, а тут уже долго? У Львове не было 40, зноў ж таки, я паўтаруся, ты блытаеш гэтыя два паняцця. Адсотак насельніцтва у аголам заходняй Украіне і канкрэтна ў Львове. Гэта тое ж самае, што ў Беларусі. У Беларусі таксама ў гарадах жылі пераважна русакі і габрэі, а беларусы самі гэта было сельскае насельніцтва. Больше населенства размаўляло во Львове на польскай мове. Ну. Таму львавянам нашмат прасцей было патлумачыць, што трэба нам далучыцца да польскага праекту, а не да украінскага. Я тебе казал, жадаешь призначиться Львов польским, докажи за 44 год. А что ты такого сказал про 44 год, что мяне павінна было здзівіць, уразіць? Ну, поляки полічылі яго сваім, так. У іх не атрымалася, что далей? Ты как-то пытаешься вызначить, что вот именно там не было ЗУНР, и то, что там вот сразу пришла Польша и стала верхом Польши. Там была спочатку... Не, я кажу, что львовяне, яны сами воевали супраць украинцев. Нет. Ну, окей. Местное наследство. Ну, то есть там не было польских повстаний во Львове. Yes. В основном поляки. И потом Украина признала и Львов, и Волынь частиной Польши по дамоге. Это первая Варшавская дамога 1920 года, когда Украинская Народная Республика, как заробить союз с Польшей, подписала дамогу, якому передала эту территорию в склад Польши. Слухай, а где гэты фанчик можно прочитать? Бля, почитай про первый Варшавский договор 1920 года. Так битва за Львов яна ранее адбылася. Гэта раней, так. Неофіцыйна было окупованы, але ў будучыні Украіна прызнала Львов частинай Польши. Окупована, блядь, з кім нахуй, Олег, там дзяржавы разваліліся ўсе, якія былі на гэтай тэрыторыі. Ты з такім жа поспехам мог бы сказаць, што украінцы і палякі окуповали аўстра-венгерскія тэрыторыі, блядь. Стоп. После развала Австро-Угорщины з'явилась Західноукраїнська Народная Республика. Она происновала год. Потом вошла, ну, и потом ее захопила Польша. Но уже позднее, в 1919 по 1920 году
Украина, кто не знала, Западная Украина в части Польши, за месяц Польша обещала сохранить, дать им украинскую автономию и при этом допомогчи войсковцами убрать вес супер-большевизма из-за вызволения Украины. Такая справа была, я думаю, Беларусь, потому что мы не ведаем за году домову, но Белорусская Рада дейнічала на территории Минской области, Минского, скажем, воеводства, а Захадній Беларуси... Пишуть у чаті, у Лізы маленькая хверма пакуль, літаральна Саўгас гарадзец. Это правда. Ну, у мяне тут пиздец, але Ліза, я тебе папярэджваю, што ферма, яна не дае табе развівацца хутка, то бок ты спачатку маеш вялікую зямлю, а наступныя кавалкі ты павінен просто драчыць і драчыць. Гэтыя ўсе рэсурсы. Дражэй набываць ці як? А, што? Дражэй набываць, потым астатнія... Даражэй, хутчэй збіраць, у прынцыпе, усе гэтыя рэсурсы. Яны робяцца ўсё складаней і складаней. Давайте еще просто выбирать любые темы. Блять. Лиза, обери какую-нибудь тему. Любую, Лиза. О, Вось, добрая тема. Ну гэта таксама не благая. Да. Цяжка так прямо браць. Ну давай... Можешь не брать, можешь дать. З'яўленне славян. Ой, блядь. Ну, я выражаю... Лиза, ты павінна ведаць пра гэта нешта, мне здаецца. Так, не, я пра гэта ўсё ведаю. Я думаю, просто Олегу цікава, каб было расказваць. Ну, первое упоминание славян, это было первое стагодие нашей эры. Я не памятаю, на территории Рымской империи, я не запамятовал, как они лічились. Либо, кажем, Беларусь, есть несколько основных версий. По первой версии есть какая-то папера, что колись недавно на территории, нынешней Югославии, там, рачка такая, есть повиние, я начал сыпал там, где, там як-то упоминают первые славяне, як-то кавры их там взяли в полон, а потом вызвали, их захопили в рабство, а потом они сбежали. Ну, гэта там об гэтым только есть одна папера какая-то, но и гэта не падтрымліваецца там. Например, не один голос, он сходный с тем, что славяне... Правого кута ебальник разорвало от зевоты. Так. Ему потребные гроши на лекование, донатьте. Я выражаю, что славяне все-таки больше такой западной славянской теории, что славяне пошли именно с белорусского Полесья. Я выражаю теорию, были першие прусы, першие были балты. Яны соединились от потом литвины, потом динозавры. Ну, я бы выделил як-то племя кривокрылые. Такая упоминается... Кривокрылые, блядь? Там была такая легенда. Такая легенда, что было як было у какой-то корабль. Гарри Поттера. Ну, был какой-то корабль, там было 30 мужиков. Ну, по легенде есть такая, да? И они отличились ромами, язычниками. У них был... Арго, как корабель Арго. Так, у них был керовник Криво. И он был языческий, там, наместник Криво. У него было языческое кладбище Криво. И это было у Пруссии. И вот игра такая... Олег, а ты любишь коли Криво? Иди ты, комары. И вот... И у нас, и как мы кажем за Полесье, белорусско-украинское, считается, вот. То есть, как образовался целый этнос, потребна изоляция. И как раз Полесье с болотистой мясовостью могло стать тем изолятором, якой, где могли славяне отсоединиться от Балтии. Да, речі, Ліза, тобі я ще подкажу, лепей по 5, а не по 3 сумовать. Тады бонус даецца. Можна нават больш, там можна больш за 5. Але бонус не даецца тады. Я вырашаю, што балотістая мясцовасць Полесья, яна смогла дапамагчы жыць якому-то балтскому племени в изоляции, чтобы яна своей мовой отышла от балтской. Я выражаю так. Потым
Вот образуется такое першая краіна, там Русь, ну, это литературная назва. Вообще, это метрополия варягов. Варяги, это норманы, Швеция, Дания, Норвегия. И они пришли, захапливают территории спочатку Новгородского княжества, хотя оно было больше финно-угорским, например, Новгород кличился Хольмгаром, и там жили вообще варяги больше черге. И в общем, когда приходят греки, после того, как крестят Русь, а Русь крестили не так, как кажут. Вы не чуете, Буяк? Чуем. И, ну, как бы, там по некоторым летописям кажут, что там пришли там, к великому князю, там, все там представники религии, и он выбрал вот именно такую-то религию, это все лухта. Як было на самом деле. Блять, якую хуйню прыгадалі, пішуць крывакрылы, гэта нешта з катоў ваяроў, бля. В общем, сразу то, что... Я памятаю эту хуйню, коты-воители, бля. Коли была какая-то война с Византией. Олег, почекай хвилинку. А что за коты ваяры, блядь? Это гульня нейкая? Гэта кніжка такая была. Я сам не чытаў, але я быў знаёмы з чалавекам, які вельмі фанацеў па ёй. І гэта было настолькі даўно, што я ахуеў. А? Она зашкварная нейкая? Не, просто звычайная нейкая фэнтэзі. Просто я уразіўся таму, наколькі прошареная моя аудитория. Пишут, нихуя моя не шарить. Ну, это жаночая такая литература, а у меня жаночие контакты просто невероятные, как вы можете судить теперь. И в общем, было там, было... Почекай, Олег, яшчэ хвілінку. А хтось можа, хто ў чаце, напішыце сінапсіс гэтага сусвету катоў ваяроў, што там цікавага. Так, ці ёсць аніме па гэтай кніжцы, каб правы кут мог азнаёміцца ў удобаварымым фармаце для сябе. Пішыце. А лепей яшчэ задонатьте, блядь, давайте паразважаем пра катоў ваяроў нахуй. Так, про чорную водку. Котку. Ось, я ведаю некалькі там чэры кот, блядь, чорны кот, жоўты кот, блядь, все ведаю. Так, давайте этот. А уже, напэўна, мільён паведамленняў напісалі ў чаце. Я чытаў кнігу ў 13 гадоў, але колькасць смерцяў у кнігах нешта не дзіцячае. Балты не славяне. Калі яны былі славяне, мы бы іх разумелі. Нет. Бас. Вось вы разумееце, чалавек, секунду, чалавек думаў, што гэта настолькі цікавая думка, што ён вырашыў напісаць гэта ў чат. Аказваецца, балты не славяне. Бля, а я-то думаў. Справа ў тым, што напісана Балты. Я так разумею, краіны Балты, не славяне. А што ад гэтага мяняецца? Ну, здаецца, краіны не размаўляюць, блядь, славянскай, мы не разумеем краін. По-моему, размаўляюць. У маёй галаве яны размаўляюць. Ну, слухайте, я выражаю так, что были балты, и они жили на болотах. Почекай, Олег, вось про крывакрылых... А, блядь, гэта было написано, гэта нешта з катоў ваяроў. Я ў 15 кнігі Ластакоўскага пра крывію чытаў. Ой, блядь. Ластовскага, не Ластакоўскага. Адразу бачна маслячонка, нахуй, які ніхуя не ведае базы. Дарэчы, у гэтай кніжцы, у кніжцы Ластовскага, што трэба ведаць кожнаму беларусу, было сваё асобнае нацысцкае выданне. Якое таксама было падпісана Ластоўскім, але на той момант Ластоўскі ўжо не жыў. І на акупаваных тэрыторыях Беларусі выдалі другую нейкую рэдакцыю ягонай кнігі, дзе было напісана пра тое, што беларусы гэта народ, належачы да арыйскай расы, і што
Ну чаго відавочна не было ў арыгінале Ластоўскага. Там такая у яго была просто брашурка, а нацысты яны прыйшлі і дадалі туды базы сваёй арыйскай. І гэта можна прачытаць усё яшчэ на сайце тыпу беларуская палічка. І гэта была першая версія, з якой сутыкнуўся асабіста я. Я лічыў, што гэта арыгінал. Вось. Таму я вырас такім, якім вы мяне ведаеце. Ну і таму я як бы падпанак, так, у тым ліку. В общем, славяне, для нас была война с Византией. Да похуй уже на славян, у славян гэта не балты. Гэта мы ведаем дакладна. Мы их не разумеем, блядь. Давайте по бывшим. Убирайте тему. Лиза, Почекай, Олег, а мне тады... Чому я тады да насы... Почекай, я тады да насы запытаю, а у якой краіне яна жыве? Бо я вось, калі да Польшы прыехаў, я не той, каб дахуя разумеў палякаў. Это я балт атрымоўваецца тады? Ці яны не славяне? Нет. Поляки не славяне, яны ж Бандеру не любяць. Все выписано. А ну мы не ведаем нас, нас на якіх пазіцыях? На прабандеровскіх стаіць? Ці можа паверху? Наса. Я заўжды, блядь, лічыў, што вашай высадкі на Луне не было. Да ну нахрен. Главное, что Бандера был, все остальное. Брэн, давай распавядзі, як там гэтат індуска пажывае? Пишут ЖК, ты Поляшук. В Балтии, да, в Украине, да, интернациональные, в Польше, Чехии говорят об этом. Блин, поебать, блядь, его там... У меня на мапе з'явилася Лиза Прокопчик, литерально, бля, ебать. Ну, Навроцкий сказал где-то 100 дней, то есть это будет самый решающий. А так вообще где-то, ну, месяцев будет. Не больше, в течение 8 месяцев. Здаецца, Олег неяк далёка ад мікрафона крыху. Ён не з намі размаўляе наогул, са сваёй там трансіндускай. Блядь, яшчэ ў яго ж рэха нахуй вучыць, блядь. Любіце яго наогул, так. Пачынаецца рэпрэсія. Олег, это твой стрим, блядь, размаўляй, Олег. На скрипте звонку, блядь, нормальная тема. США, вообще, ребят, собрали новины, в общем, США предупредила Польшу, что скоро рахуется война. По-моему, гэта не навіна, ніхуя. Такія ўжо былі паведамленні. Гэта і для Польшчы было, і для краінаў Балты. Кто в случае войны пойдет в военкомат со мной? Маргинес. Пойдешь со мной? Вам таксама падаецца, што нехта размаўляе? Нейкі такі, ведаеце, жыццёвы шум, але калі прыслухацца да яго, то можна пачуць голас. Ён нібыта штосьці кажа. Ці мне аднаму так здаецца? Я думаю, што ты адзін чуеш. Окей, добра. Тады буду ігнараваць яго. Да не трэба мяне ігнарировать, ты чё так? Так бы і сказаў голас у галаве. Я цяпер чую два, блядь. Сука. Маргінез просто сышоў ад усіх нас. Ладно, Маргинеза не чапаем. Лиза, будешь со мной? Ты. Военкомат. Тебя за ручку потрымаць, як? Я вырашаю, что... Психологічную падтрымку, так. Олег, ты ўсё зможаш. Не здавайся. Лиза, ты не мотиватор просто. Прикинь, як дівчина цудоўна выглядае в военной форме. Так мы маглі б стварыць сёння жанчыну ў форме, але ты зрабіў гіга трэдвайф у сукенцы, таму як бы. Ты можаш адкрыць мой інстаграм, і там будзе моя фатаграфія ў форме. Я, ну, відаць, зрабіла ўсё, што магла. Пагляджу. Да мы ўсе паглядзім. Все паглядзіце. Подписывайтесь, главное. Просто так нельзя глядеть, только с подпиской. Да. Я, по-моему, подписаны.
Інстаграм Маргінеза цікавий такий. Ну, пригожа фотоздимки на самій справі. Телеграм? Чи Інстаграм? В Інстаграмі, чи пригожа фотоздимки. А, ну дякую. Я так і сподівався, що тобі сподобається, Олег. Спеціально Мені сподобалось, що ти в Інстаграмі і в Ютубі різний чоловік. Ніхуя собі. В Инстаграме ты такой, знаешь, типа такой, ну, хлопчик с длинными волосами, на супротивник, там, ор. Тут ты, блин, за Челиса размовляешь целых 2 годины. Я повинен фоткаться с Челисами, по-твоему, в Инсте? Нет! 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 Олег, ну вот заполивался. Все Челисы, как фотографироваться с ними, и он хочет покинуть себе. Что отбывается? Что отбывается? Выходим світло. Відбувається заход твоєї політичної кар'єри. Ой. Будь здоровий. Олег, а як там справи твоєї фракції, до речі? Що? Як справи твоєї фракції? Ну там ужо, яны ж абяцалі, што яны там пра студзён, калі ў іх там не атрымаецца зрабіць нешта з КСам, і мы сыдуць. Яны вырашылі хотя бы зарабіць большую, да іх хотя бы большую палову выполнить без пухов, было бы уже пригожа. Большую палову. Так это была основная теза сысці, калі не атрымаецца. Ну, поглядим. Ну, получится. Блин, Олег, я чув, что тебе выпиздили з вашего голоса. Ну, я там их... Хейтеры, напиздели. Я бачив на твоем канале на наступе Френа. Это не мой канал. В сенсі не твой канал. Так что вы называете, что не канал? Канал это диссидент. Почекай, так это канал твоих аматоров політичних. Нет, наоборот. Не, мне здається, ти нечто переплутав сам. Мені мається думати, ти переплутав. Да, тут, блядь, хто? Ну як нам тепер вирішить, хто переплутав? Потрібне третє міркування. Олег, я только одного не зрозумел. Так а что ты, а чего ты меня не запросил? Куди? Ну, блядь, до военкомата, на войну. А, все, реально. Пойдешь в военкомат со мной? Так мне нельзя на войну. Чому? Ну, мы высветлили на попередний раз, что я толстый, так у меня хитбокс вялизный, блядь. Да мы зачапаем тебя, будешь самым лепшим там, с пулеметом. Что мы сделаем, блядь, я ще раз. Будешь с кунемета. С кулемета тебя расстреляем, правый кут, коли воевать не пойдешь. Я не 16-годовый хлопчик, Олег. Я нужен дед. За країну потребно. Родина, блядь, запрошает. А за чию країну? За Украину. Буде война. Американцы попередили Польшу, что будет война с Украиной. Так, рихтуйся, правый кут, блядь, за Украину, долучишься. Гэта ведаеш, пачакай, Олег, гэта калі ты заходзіш у катку, у нейкі шутер, там потым аўтабалансам табе перакідвае за супрацьлеглы бог. Толькі тут перакіне просто за трэці, блядь. Ой, бля, ебать тут дослали нахуй, пиздец. Зараз я перейшли на канал. Не, на это. У базар дослали. Просто охуеть. Лиза, я не ведал, что ты аж ну так сфоткалась. В такой форме. Что за... Что, блядь, там отбывается у вас? Это заправно с дымом? Амаль. Ну, я бы поверил. На самом деле. Вот такая аналитическая правда. Только так, вот только так. Так, Олег, ты ж не за БДК, ты за полк Калиновского. Незалежно. Вот коли бы такую жанчину у Кербена, ой, вот это было... Так и она уже там есть. Вот и герой Украины, и герой Украины, и герой Украины. Лиза уже герой Украины.
Уже герой Украины один раз форму надела. Уже герой Ну Украины. гэтага дастаткова нібыта. Воевать в штурмовой бригаде террора. В штурмовом батальоне террора. Блин, Олег, я несу себе разумнейший за то, как... Ну ладно, пробач. Ну хотя бы БПЛА. Вот такая вершина была. Вот такой ты. Была бы. Олег, это не я, Олег. Будешь, чекаем войны. Я тебе зацелую. Чекаем войны. Будешь командовать хлопчиками. Ох, блядь, хлопчиками. Ой, хлопчиками. Нашими Вот хлопчиками. такое нам потрібно. Говорю, вот гэта еще слабо, вот гэта нам, Лизочка, потребно, вот гэта нам потребно. Блять. Вот за такое голосовать и треба. А вот Что правда? Олег, бля. Ліза, а що за тригер на слово Лізочка? У тебе нейкий травматичний досвід? Я зараз прошу, що Олега до мене звертатися по ім'ю бляха. Ласкательному? У тебе ім'я бляха? Что у меня сегодня с этими склонениями? Склонами. По имени, блядь, по имени по батьку. Так ты А пропонуешь, как якое у тебе ім'я по батьку? Я Сергеевна. Сергеевна. Лизочка Сергеевна, вось калі так называть. Пробачьте, меня на зоне тоже по отчеству кличили, там из... Пробачаем. Бля, Олег, ты не поверишь, мы не на твоей зоне зараз. Я разумею, легко переблытать. Ну, стены того ж колеру подозраю. Ну, так. Ну, такого. Ну, так. Ну, вось Олег подтверждает. Это для меня найвялікшы аўтарытэт. Сказал, что Львов украинский, за его украинцы воевали изнутри. Наши украинские, все. По прозвищу. Блядь, да как кто воевал, нахуй, кроме украинцев? Белорусы. Да, это и габреи были, блядь. Так, беларускамоўныя. Ну, до речі, беларускамоўных габрэяў сапраўды было хуй да ніхуя. Нам не Это все же... Это все жиды. Все же Олег, а як ты ставишься до Романа Дмоўскага? Я не ведаю, як адказаць. Як ёсць, Олег. Блин, я стамілася ад гэтай фермы ўжо, меня задзяўбла. Блин, Лиза, я уже ведаешь, колькі стрымоў тут сяджу. И не скаржуся. Тому давай як бы. Гений. Демократ Франции. Что? Роман Дмоўскі, гэта стваральнік польскага нацыяналізму. Роман Станислав Дмовский, 1864-1939. Так, это лидер демократии. Угу. Выступал за создание сильного польского национального государства. Во время Первой мировой войны был один из польских представителей на Парижской мирной конференции. Такі стрим, Олег нам просто зачитывает Википедию. Ну я не ведаю, хто такі Роман Дмоўскі. Это самый лепший стрим. Это случайно не перший премьер Польши, якубы кіраваў? Блин, магчыма. Я не памятаю конкретно, якія ён пасады займаў. Так гэта паскуда рыжскую мирную дамогу подписала. Видишь, я не разумею, быццам у тебе 3 карты побыта нахуй и 2 карты поляка, блядь. Так, я за Юзефа Пилсудского. У Юзефа Пилсудского был план зарабіць межу можна. А гэты я смаляюся, блядь, і ён яго выкурыў. Навошта нам идти там на Смоленск, на Кубань? Да, нам этого хватит. Ну, вот калі б не ён, Юзеф Пилсудский бы уже до Смоленска бы дошел добра. Он просто все испортил. Нам потребно, вот калі б Юзеф Пилсудский дошел до 1900. Вось калі б Олег вырашаў гэтае пытанне тады, то вайна б не скончылася па сённяшні дзень. Так бы ішлі да Кубані. Послухайте.
Послухайте, пробачьте меня. Живе Беларусь. Вечно. Я Як бы казав Роман подписался. Домовський, живе Білорусь. От, послухайте, от был, от, я, от, Ось юзер глядзі, Пілсудський Олег, просто нормально- глядзі, ось ти, каб ти зрозумів, я не за санацію, я за індецію, я за Романа Дмоўскага. Чому Юзеф Пілсудський зарабіў госпереворот в 26-му году? Потрібно було в 1920 году. Так, а при чим тут Дмоўскія? То Домовський Рижську мирну домову підписав. А при чим тут переворот до Рижської, блядь, домови, ёбаний? Потому що Юзеф Пілсудський потім його госпереворотом, походу, його снес. Блядь, а ти ведаєш, у якім годзе адбыўся переворот майскі? В 26-м. Ну, а дамова калі была падпісаная? В 1920 году. Не выклікае дысанансу, як бы, ён 6 год чакаў, каб переворот здзейсніць? Не, Пасля гэтага. Вырастаешь, что Пілсудському потрібно було госпереворот в 20-м году робити. От коли б Юзеф Пілсудський заробив би госпереворот... Я думаю, трэба было Дмоўскаму переворот рабіць і ствараць нацыянальную Польшу. Так кажу, от Юзеф Пілсудський, кой був білорусом, ён має думу створити Междуможье. Я ведаю, але хуйня як бы вышла по выніку, захапілі гэта Мінзіможа. Минск, Смоленск, Мазвір. Вось калі б індэцыя перамагла, тады можна было б выкруціць гэтую сітуацыю, уратаваць Польшчу. Так, блин. А так згубілі кажу, ўсё. Так вот, яны далі на расцярзанне БНР і УНР. Юзеф Не, у Пілсудський БНР і УНР самі сабе далі на расцярзанне. Ніхто ім нічым абавязаны не быў. Юзеф Пілсудський к военнополонным украинцам ездил, казал, сябры, пробачьте меня, Рижская мирная Я ж не домова. прихильник Юзефа Пілсудскага, я прихильник Романа Дмоўскага. Юзеф Пілсудський лепей. Я за Романа Юзефа Кунігаса. Да, Роман Дмоўскі гэта такі класычны ліберал. У яго былі эканамічныя погляды, гаспадарчыя абазаваныя. А у Пілсудскага не было ніякіх поглядаў, ён проста ўлады хацеў. Нет. Его были погляды, он жадал створить Междуможье. Просто хацелася імперыю стварыць, дзе ён быў бы імператарам, і ўсё. Вось і ўсе погляды. У политики Польши было два человека, Домовский и Пілсудський. Так, іншых не было, толькі вось яны два. Были два, да. Больше не трэба, блядь. Як у беларускай палітыцы есть Лукашенко і Пазняк. Он просто перемог на выборах и вырашил, а Пазняка нема. І Прокопчик. Прокопчик гэта трэці шлях. Так. Вось я за Прокопчик. Есть прокопчик, а есть антикопчик. О, квазікопчик. Бля, мне нечто насторожит, что Олег, бля, посмеялся. Паракопчик. Паракопчик так само. Так. Есть копчик. Так, чему неправильно? А. Поковеркайте фамилию Добрый Днев. Добрый Днев. Як powiedział Роман Дмоўскі, niech żyje wolna i niepodległa Białoruś. Nie wkroczmy dotąd, panowie, pozdrawiam. Tak. Ну, да рэчы, Дмоўскі-то акурат хацеў бы, каб Беларусь яна асобна існавала дзе-небудзь, не ў складзе Польшчы. А ты хочаш падпарадкаваць беларусаў палякам, Олег, навошта? Стой, запрошу уваги. Междуможье, спочатку гэта был проект стварэння незалежных дзяржаў. Не, ну, спачатку похуй, нам жа трэба глядзець на практыку. Там было некалькі поглядаў. Першы погляд гэта базовое стварэння дзяржав, як буферных, это краіны Украіны, Беларусі, Бессарабіі, або вплоть до Союза. Ну вось з 26 по 35 год у Пілсудскага 10 год было, каб ствараць гэтыя дзяржавы ахуительныя. Нічога зроблена не было. Большевики были слабы. Юзеф Пілсудський остановил наступ, наступ дальше, он захопил Киев. Пиздец, Лиза, ты гэта шуешь? Вас Пілсудскі остановил, Ну, блядь, слушай, коли вам для Пілсудскі... И вы яшчэ кажаце, что я, блядь, беларусифікаваны поляк.
Пілсудскі ён наступ спыніў, і Олег яшчэ падтрымлівае гэтую хуйню. Як гэта... Нет, послухай. Юзеф Пілсудскі остановил наступ в момент, как дать коммунякам добить белых, потому что он ведал, что белые... Да, Лиза, у вас яшчэ ў наступе камунякі ёсць. Да там у Охуеть. нас кого-то толькі нема. Ліза, дарэчы, я не памятаю, ці я пытаў ужо, ці не мяне вось возьмеце ў наступ, калі я моцна, ну там, ну ветліва як бы попрашу, на каленях пастаю. Ну, хутчэй за ўсё так. Асабліва, калі Круто. на каленях пастаю. Круто, круто. Трэба будзе абмеркаваць потым гэтае пытанне. Добра. Я таксама хачу, каб мяне Стаіш спыняў. на антынацыянальных пазіцыях, блядь, які табе наступ? Не, ну калі у нас атрымліваецца так, што Пілсудскі спыніў наступ, а Пілсудскі не стаяў на нацыянальных пазіцыях, то наступ ён атрымліваецца стаяў на нацыянальных пазіцыях. Слухайце, гэта добра ты заўважыў, да, гэта make sense, блядь. Вось. Так почитай сам, Юзеф Пілсудскі рыл остановил наступ в момент, Так, этот бачкоў почитай. Это уже немагчыма слухаць. Я не почитали в незалежность. Ліза, цярпець. Я молчу, все. Там, вучите историю. Это база. Ну, больше этой базы не было. Вучыце гісторыю. Ведаеце, што Роман Дмоўскі гэта базюк. За ім была будучыня Польшчы. А з Пілсудскім прыебалі краіну. І наступ. Вот поэтому трэба Пілсудского было. Пілсудскі быў, вось трэба наадварот, я за альтэрнатыўную гісторыю. Я хачу, каб быў напісаны фанфік з пападанцамі, якія прыйшлі у 26 год і зладзілі б пераварот не санацыі, а эндэцыі, каб дыктатарам Польшчы зрабіўся не Пілсудскі, а Роман Дмоўскі. У чым праблема? Не, я за Пілсудскага. І тады у нас вызваліліся б нашыя беларускія землі, і мы маглі б там ствараць сваю незалежную краіну. У чым праблема? Пілсудскі змагаўся за краіне Скарапатскага або Петлюра, тут дуже не памятаю. Там быў Варшавскі договор. Мы зараз не пра Украіну, пра Беларусь давай. Я вырашаю, что с Беларусью была такая же справа до мове 1920 года. Поляки подписали там отчасти в унию, то есть такой альянс. И поляки замагались, а польско-советская сеча змагались за незалежность Беларуси. Пачакай секунду. Так была незалежная Беларусь, атрымліваецца, ў міжваенны перыяд? Ці ўсё ж таки была одна Польшча? Была и БНР, была и войсковая комиссия БНР, была... А вось дзе яна была? Можна пацікавіцца? Я подказал. У Парыжы потым яна была, ці дзе, ці ў Варшаве? Беларусь. Не, большевики кажут, что Беларусь, БНР існавала з 917 по 918 год, что это является лухтой. БНР існавала до 1920 года. Даже более, до 21-го момента. До 91-го. Яна ж па сённяшні дзень існуе. Ты чуў пра Раду БНР? Вось. Чу, послухай. Да я-то слухаю, у мяне выбору няма, Олег. Вырашаецца, што калі бальшавікі захапілі Мінск, то БНР перестала існаваць, што является лухтой. Рада БНР покинула Мінск. Рада БНР яна ў Канадзе, блядь, хто яе захапіў? Ну хіба што канадцы. У Канады она позднее поехала. И в 1919 году она эмигрировала в Городню, где сформовала белорусскую военную комиссию при кіраўніцтве Луцкевича. Могу ошибаться, братьев Антонов Луцкевича, в общем, незалежно. Там сформовалось 2 белорусских батальона и кавалерийская рота. Калі прошла Польша, ПНР спочатку жадала ввести автономный состав Литвы, то есть Західній Білорусі, под якой оставалась под урада БНР. Там еще с ноября 19 года Балахович с 900 конюхами эмигрировал в Пинск. То есть в Пинске было 900 вояров Балаховича, а у Городні 2 батальона и кавалерийская рота. Это войсковые частины БНР на 1919 год. Вот приходит Польша, в Раде БНР отбывается раскол. То есть спочатку у них был план объявить себя автономией, в частине, в складе Литвы. Як удача за РДР-2.
Гэта так спачатку было, но в Пінску Балахович продолжает сидеть и топить за незалежную Беларусь. Потом проходит Польша, и там подписывается УНИЯ. То есть итоги этой УНИЯ я не ведаю, маю думаю, что это схожая политика с Варшавской домовой 1920 года, потому что никто из 20 стагоддзя историю это не изучал. Але я веду то, что Белорусская Рада делится на 3 рады. Сейчас состоится в Минску, будучи в 37-м, ну, к 25-м годам их всех расстреливают. Другая часть рады бежит в Гароне. Потом Белорусская Рада раскалывается на Ковенскую, и частина Белорусской Рады отступает в Каунас, где с ними отступает кавалерийская рота. А другая часть, ну, Рада, это лічыцца Варшаўская. И она подписывает частины в Унию. Какие это было в Унии, я не ведаю. Але Белорусская Рада дзейнічала автономна, і, напрыклад, калі Польша захаплівала Слуцк, Мазыр, ну, Менскую вобласць, то Рада БНР прыязджала ў Менск і кіравала, і гэта адзінае, што я веду. Хаця Захадней Беларусі оставались органы самоуправства БНР, это тоже я веду такую справу, і только от Крымской мирной домоги 1920 года Польша пачала скручваць мясцовае самоуправства Рады БНР. І БНР існавала не до 1918, а до 1920, хотя я могу сказать, там, до лета. Серьезная розница, так. Да, хотя могу сказать, что не там еще пара на БНР. Яна не один год проіснавала, а 2. Ты прикалываешься? 17 до 20, ну, 17 до 20, хотя я могу сказать 20. 3 навод. Что... Все, блядь, всем просто за лупой по ебальнику постукали. Ну, 4. БНР сильно. Ну, блин, БНР как машина бы, проехала, ну, Олег. Да, и вот 1919... Лучше всего просто буксануло вблизи. Я твой жарт спиздил, правый кут, и что ты мне зробишь, а белорусская военная комиссия с 2 белорусскими батальонами, она воюет на складе Польши. А она повинна была воевать с правым кутом за ягоные жарты. Потом атаман Балахович... Только не пиздите жарты, хлопцы, блядь. У Балаховича на Пинску была ситуация лепей. Он контролировал такие города, как Луднецк, Пинск, Давид городок. У него еще была белорусская валюта в виде белорусских городов. Ты про Хойку зараз говоришь, ці... Я просто заблудился уже. Hearts of Iron 4. Нет, это история. Это было на самой справе. Знаешь, Олег, ты спамповал, блядь, твой мод? Який мод? Что? А я ж показывал этот там мод с анимешными девками. А я виду такой дуже цікавий мод на Німеччині гуляти у їм. А ти гуляв коли-небудь у Хойку за Німеччину супраць камуністаў? Так. І якую ти партію привів до влади? Розную. Майнкамп. Майнкамп, Лиза, это не назва партии, это книжка такая. Не, ну я пытаюсь, читал я тебе. Там, я слухав аудиокнигу. Так. Кольки разов? Так, Максим Марцинкевич. Лиза, а ты Кольки? Ну-ка. Я зеро. Недостатково, Лиза, кажи, правильно, Лиза, правильно, тому что по фашизме. Лиза, яна базу кажа, тому что по фашизме треба читать не Майнкамп, нейкі дурацкі кринжовы, а 50 пытанняў і адказаў про фашизм Освальда Мосли. 100 их было. Я скажу так. Аудиокнигу Майнкампа я знайшоў только у Телеграму, потому что в интернете ты ее не знайдешь, або только на немецкой мове. Але ну так, скажу, Телеграм, ён, блядь, не в интернете. Книга тоже цікавая. То есть, по-моему, лепей инструкцию почитать. Да. Я слухаю эту аудиокнигу на скорость X2, але калі там цікава, там распавядаць 2 разы про гэта. Гэта лухта, там, но потом там повторяется 10 тысяч раз такие слова. Не повторяй, коли ласка, гэтае слово, Олег. Я ведаю, якія там словы 1000 раз, блядь, повторяются. Да, там 1000 раз повторяется арийская кровь, там типа нация и все. То есть как бы это немножко... Семя Орды. Ну, на скорости X2 это на самом деле начинает потихоньку голова болеть. А так на самом деле интересно. То есть это, в принципе, там такая мини-история Германии периода, ну...
Что Так, мини-история, все правильно. Что менавіта тебе там цікаво? Мне было интересно послушать, какая там была обстановка, например. То есть, где марксисты устраивали съезды, почему они плохие. Ну, немножко, скажем так, я думаю, перегибали они. Ну, мне было бы интересно вот именно северных племен Донбасса. Вот. Это жестко, блядь, ну какой пирожной, ёб твою мать, блядь, не смешно нихуя. Что? Олег, не слухай, протягивай, не звертай уваги. Лиза заплакала. Нарешті на хайлайты. Лиза заплакала от гэтых слов у Олега Добрыднева. Так и что произошло, я не пойму. Я что не так сказал? Да все так. Так, трошки перегибали, і що ти далі казав? Ну... Лиза, не плачь. Там, в принципе, еще... Коммунисты в вынику выжили. Еще была интересная философия, почему, типа, вот все-таки расовая теория, она, типа, ну, нормис, по мнению австрийского художника, была. Типа, что в определенных ситуациях... Еще раз, як ты сформулировал? Нормисная занадто была теория расовая. Была нормис. Там как-то пытались обосновать, скажем так, адекватность расовой теории. Что, типа, каждый народ, он как бы сильный, если, скажем, народ слабый, он должен быть уничтожен. Почекай, коли кожен народ сильний, то як можуть бути народи, які не сильні? У мене вже питання, ну, а коли кожен народ слабий? Ну, блин, там... Тот, кто останется, будет моцным. Тут как бы там есть, там проводилась какая-то аналогия, что есть... Потому что украинцы не народ... Ой, Ты... Давай. Олег, а чему ты вебку выключил? Вебку? Майнкамп не весело рассказывать с вебкой. Сейчас включу, сейчас телефон только до пара процентов подзаряжу и врублю обратно. Правильно, сядим, слухаем. Да. Пишуть, Майнкрафт лепше. Користальница з никнеймом наша возьме. Майнкрафт это сильно. Блин, давайте я дойду, а покуль правый кут почитає чат і поотказыває на питання оттуль. Добре. Стенси, блядь, а Олег тут на что? Так, Олег хотел сказать, что теория норм была. Не в этой книге писалось. А в какой книге норм теория, Олег? Стоп, я не говорю, что это норм теории, там писалось в этой книге. Блин, так. Там обосновывалось десятки теорий, почему так это адекватно, я тебе не процитирую это. Но там как-то объяснялось, типа, то, что, типа, есть народы слабые, и они... И там, в общем, была такая тема, что было деление. Типа, вот то, что вот северные племена, это народы сильные, потому что они выживали в тяжелых условиях, и они были способны адаптироваться. Именно те народы, которые могут адаптироваться, они должны, скажем, остаться, а народы слабые, они обуза. Скажем так, для нации нация должна вот состоять из чистых, скажем так, здоровых таких людей, которые выжили и адаптируются. Ну, там что-то типа такого. Ты до их принадлежишь, до этой группы людей? Я не отношусь к этой идеологии, но, однако, я считаю, что я человек, который приспособленный, скажем так, к каким-то условиям. До яких умов? Да не знаю я. Зразумела. Да, Олега, блядь. Зачепились до его всякой херней, блядь. Мучите меня. Ну. Тримайся, братья. Народ наш зреє, ти хей вари, от нашої моці. Ворожа зреє, штандарт в руках тримай вищей. Коли загину, Господь, то зарадиму. Досылайте свои донаты, как бы, на протяжке, на спинении. Хей вари, от нашей моці.
Вооружать Вооружать соколы эти что? Что это? Белый Вроде легион. соколы. Это Белый легион. Белый легіён, а ты ведаеш, за каго змагаўся белый легіён, а? За белых. Толькі што кнігу абмяркоўвалі, блядь. Мне падабаецца, я не прыхільнік гэтай ідэалогіі, але мне падабаюцца гэтыя ідэі. Я просто за Белый легион. Я лечу себе. Я просто забил легион, блядь, коммунистов. Нет. Мы убивали. Недостатково, Олег. Ну, извините, ребят, наши деды так убивали коммунистов. Это часть нашей истории, к сожалению. Так, мы уже высветлили, что твой дед на ураке забивал коммунистов. Лиза, ну на что так троллить? Не тролль, Олег. Что? У меня батька россиец. И что? Ведаем, это несет плюс. Смотри, я тебе объясняю. Ты ищешь жонку, у которой вполне, ну, такая белорусская с деревни. Вполне возможно, ее, скажем так, ну, Олег, будем реалистами, вполне возможно, ее прадеды были либо коллаборантами, либо чудесными Яму, и потом он выдает без документов. Что в корнях твоего сына как бы лесные братья. Лесная братва, попрошу. Лесная братва. Лиза, ты поглядела мультфильм, до речі? Так, я поглядела після стріму одразу би. И я. Ты сказала, что не будешь глядеть. Не, я поглядела, ну, типу, він мені шоу фоном. Ну, я згадала, я його глядела, сапраўду, у дзяцінстве, але мне гэты сезон охоты мне больше подобаўся. А я вось сезон охоты не глядел. Ну все, давай, блядь, прям зараз починаем кинострим. До речі. Так. Я не ведаю, на ютубе, напэўна, нельга такое. На ютубе нельга, и в принципе я думаю, что нельга. Потому что за кинострим могут, блядь, стварыць праблемы потым. Прынамсі, я пакуль што не зразумеў, як рабіць кинострымы так, каб максимально обнизить рызыкі того, что тебе зачэпяць за аўтарскае права потым. Потому что, ну, у Польшчы як бы афіцыйна ёсць за гэта артыкул. Таму я пакуль што не рызыкую. Няма польскіх стрімераў, хто бы этот займаўся чымсьці такім? Не ведаю. Ну, я не тое, каб шмат ведаю польскіх стрімераў. Ну, просто мне здаецца, здесь, чтобы аниме посмотреть, надо именно за деньги. Аниме за деньги посмотреть, вы просто подумайте. Какой-то страх. Не, ты сам можаш глядзець піратку, за гэта ніхто табе нічога не зробіць. Але калі ты хочаш дэманстраваць гэта на экране, на вялікую аўдыторыю, плюс зарабляць на гэтым грошы, то гэта ўжо праблемка. Таму што ты як бы зарабляеш на пірацкім кантэнце і яго распаўсюджваеш. Это уже зусім іншы ўзровень. Если я скину ссылку на сайт с пираткой, это будет считаться типа, ну, для меня проблема. Теории. Так, але про гэта ніхто не даведаецца, Олег. Калі я запушу на стрыме, я типу, ну, як бы я, конечно, не бомж стрімер, але вось быў фестываль Летутень у Кракове нядаўна беларускі. І мяне, блядь, людзі нахуй на вуліцы пазнаюць ужо. Я просто ў ахуе ад гэтага. Просто ідзеш такі, о, гляджу твае стрымы, прывітанне. То бок... Што яшчэ раз у Кракове нядаўна? А, табе людзі пазвалі на вуліцу? Фестываль быў беларускі, і я прыйшоў туды, і мяне людзі так пазнавалі на вуліцы. То бок у беларускім кантэксце я ўжо зорка, мяне ўжо ведаюць. Таму, адпаведна, людзі, мае хейтары якія-небудзь, недобразычліўцы, яны спакойна могуць напісаць якую-небудзь заяву, сказаць, паглядзіце, гэты стрімер шмат сабе дазваляе. Ён глядзіць на сваіх стрымах пірацкі контент і зарабляе на гэтым грошы. Таму я гэтым займацца не буду. Пакуль што, прынамсі. А ты можешь по схеме киностримал маргинала у Оскара? Могу, по ідэі, так, але ў сябе запусціць не. Ну все, Олег, вось мы знайшлі табе нішу в інтэрнэце. Запрашаць мяне на кинострымы?
Я думаю, нам з Лізай лепей арганізаваць нешта такое. То бок... А, не, Ліза таксама ў Польшчы. Блін, і Олег жа ў Польшчы. Не, не хачу падстаўляць. Вось калі б знайсці каго-небудзь, хто жыве ў краіне трэцяга свету, дзе адсутнічае аўтарскае права, вось тады было б круто. Тут даволі нядрэннае судоку, калі што. Усіх запрашаю. А я ніколі не гуляў у судоку, я не ведаю, як гэта. Жесть. А хули там гулять, блядь? Пишут ШХ, ЖК, Русак, ёбаный Поляшук, сука. Это правда? Завжди быў, блядь, прывітанне. Завжди быў. А хто цар Полесся, я не зразумеў. Дорошенко. Дорошенко. Лиза, ты шаришь за Дорошенко? Я толькі ведаю з тваіх вуснаў, як бы гэта слова. А трэба з вуснаў Дорошенко паслухаць ягоныя кампазіцыі. Я не ведаю. Боже, тут таксама за нешта нейкія крысталы даюць. Ну гэта знаны беларускі рэпер. Не, я гэта ўжо зразумела, што ён выдатны. Бля, тут нейкія судоку, якія можна гуляць толькі за грошы, што? Ну, Лиза, вяртайся ў ферму. Просто. Без выебонаў лишних. Нагуляліся ў гэты капіталізм. Мне так, мне спакойней побач судоку. Это помылка твоя, лічу. Зорка 18 глядцоў. Блять, у мяне зараз цэлых 18 гледачоў. Ну просто, зноў ж таки, вы, по-моему, не разумееце... Не, зараз 12. Вы, по-моему, не разумееце онлайн, які нармальна лічыцца для беларускіх стрымоў. Чаго не разумею? Людзі прыходзяць ад Пятрухіна, у которого 30к, по-моему, подписчиков, и здзіўляюцца, бля, чаму у цябе 18 гледачоў? Ну, паглядзі, паспрабуй на якія-небудзь іншыя каналы беларускія, якія не будавалі сабе велізарную колькасць аўдыторыі на расейскамоўным кантэнце. І потым Інеса цябе гук кліпае. Ніхуя не кліпае, гэта Discord. А, тады на стриме добра. павінна быць нормально, так. Блин, ну сёння мне не удалося назбіраць грошай на новы кавалак зямлі. Таму Львоў пакуль што застаецца украінскім. Сябры, такое пытанне, а калі табе прыходзіць статус, скажем так, ну, міжнароднай сусветнай бяспекі? Сусветнай бяспекі. А, дык не прыйдзе ўжо, Олег, ужо ўсё. Ужо Ты не так, мы бачыў цябе ўжо навіны? разгаварылі. Всё, блядь, молчи. Беларусам пачалі адмаўляць. У меня кейс слишком большой, если мне откажут, мне хрен с ней, я просто поеду в Украину, мне не принципиально. Мне хоть обещают тут Чехию, Литву, я никуда не поеду, поеду сразу в Украину, просто принципиально. А кто тебе обещает Чехию и Литву? Мне предлагают выбор между Чехией и Литвой, что меня какие-то люди там примут, но я откажусь, я сразу поеду в Украину просто. Ну, я не хочу, типа, ну, все. Я как бы принципиально, моя позиция. Как бы, если мне откажут, как бы, ну, я принципиально, как бы, ну, пойму, что они лохи, как бы. Потом, как бы, будет войнушка, как бы, они сами ко мне придут, просят вернуться в Польшу. Типа, блядь, поляки сами попросятся в Украину, так. Ну, они сами потом подойдут ко мне и скажут, типа, Олежка, на нас напали, помогай. Так і зробяць, так. Гэта ж в Украине зараз так адбываецца. А я погляжу на их всех и откажу не. Ну, я думаю, просто если будет какая-нибудь война, я просто сам подойду, блядь, во Львов, скажу, типа, блядь, давайте... И захоплю его. Чапіцеся ад гэтых няшчасных львоў, нахуй, полстрымы, блядь, львы, блядь.
Ну, я говорю, скоро будет война, я считаю так, то, что вот будет битва за Белосток из-за Сувалки, блин. Я Варшава, то, что самое жесткое Так, пекло я будет... гулял у Хуй 4, там Я ровно сразу- такий сценар был. Я На предполагаю, сувалках, блядь. там два варианта. Насували. Либо пойти в Варшавский военкомат, сказать, типа, там, ребят, берите меня, пожалуйста. Либо в Варшавском военкомате, либо, Пишуть, если это будет пишуть у ополчение... чаті, тебе Беларусі праз Даркнет продадуть. Зачем? Дадуть задарма. Идите к черту, А так- пожалуйста. Я так само не зрозумів, навошта, Будеш, Я блядь. варіант будеш, два. будеш Давай, разом з давай. Верамейчиком, Олег. Будеш разом з Верамейчиком сядзець. В одной Ну, палате. Да, ну, я- не настолько жорстко. Ребят, я буду сидеть, если меня попаду в плен, я буду сидеть достойно. Я вот буду, вот, блин, вот так, Кстати, что вы меня не Олег, слышите. а вось табе ты не боишься рабіць такія моцныя заявы пры тым, што ты ніколі не быў у палоне вайсковым? То бок я разумею, што ты сядзеў у турме, але расійскі Украінскім. палон гэта нашмат горш, чым беларуская турма. Я просто вскрою себе живот, и все, как бы. Я просто А знаю. вось пример, гэта как ты бы. таксама адкуль Нет. ведаеш? Секунду. Ты спрабаваў нешта такое калісьці ў жыцці, ці ты просто пиздишь? Что-то, блядь, мы будем это Я обмерковывать. не пишу, как бы, но я понимаю, понимаешь, у меня Ну были много просто, знакомых, блядь, которые... ну трэба ведаць нейкія межы, нахуй, пиздежу. А, Я то границы зраблю, нет. гэта зраблю, нахуй. Ай, послушай меня. Попусціся, калі Олег, ласка, на блядь, ты секундочку. хуй, Маргінес тебе зайдростить, блядь. Ён ніколі в житті ні зброю Так, в я руках не ніколі тримав, ў жыцці блядь, не коли рэзаў сабе сидів. пуза. Я тебе не объясню ведаю, ситуацию. кого гэта. Ситуация. Да, есть блеф всегда. Они могут тебя мучить. Но если ты будешь готов, что А, они тебя будут Олег, мучить... навошта ты оправдываешься, блядь? Это же хуй, блядь. Нахуй ты перед гуями оправдываешься, ебаный рот. Я хорошо, ладно, я объясняю. А на тебя, допустим, на зоне... Ну, ты добрый, блядь, коли ты не оправдываешься, отлумачишь, что ты добрый. Например, это карцер. Я тебе дал 129 суток карцера. Когда ты показываешь, что ты карцера не боишься, они тебя в карцер никогда не посадят. Если ты показываешь, что ты не боишься карцера и начинаешь там кайфовать. І ты вырашыў на стрыме ў мяне паказаць, што ты не баішся сабе жывот разрэзаць, ці што? Блин, вообще Ну как бы так. это нормально. Это нормальная практика. Это нормальная тема, блядь. Все могут на себе животы режут, блядь. Что не так? Ну, блин, слушай, я как бы, ну, суть такова, что если ты хочешь показать, что, типа, вот если на тебя давят, и ты как бы, у тебя есть выбор, типа, у тебя есть всегда ставка такая. Если на тебя пытаются давить, ты просто пытаешься скрывать себя, показывать. Типа, если будете вы меня трогать, я покончу с собой. Это ставка. Либо они прогадают, дадут тебя докончить с собой, либо они поймут, что, типа, зачем, блядь, им же мурики, если у них есть пленный. То есть, если в любом случае, если тебя берут в плен, пытайся скрываться, показывать, типа, будете меня трогать, я сейчас скроюсь, и у вас будет вообще 200. Ну, будете мяне чапаць у інтымных месцах, я як бы... Я іх сабе Я скрою. адрэжу. Все, это краткое понятие, да. Так, Либо показываешь, что вот вы будете меня трогать, либо я вскрываюсь сейчас здесь. В любом случае, ну, Да. независимо. Лайфхаки ад Олега. Я не пагаджаюся з гэтым. Калі вы, не дай Боже, трымайцеся сабе. Наша возьма піша Захоўвайце. базу. Ага, навошта ў мірная Літва, калі можна памрэць ва Украіна. Я згодны. Укріана. Наса правильно Укріана. Вау. Дык Олег, а цябе ж нават нельга будзе абмяняць. Ты ж добраахвотнік. Эй, похуй. Ну ладно. Да, извините, что о чем вы говорите? Тут ко мне просто... Я кажу, приходил. цябе ж нельга будзе абмяняць, калі ты добраахвотнік. Нет, меня будут менять. Ну, в зависимости от ситуации. То есть, как бы, если тут будет Ну вопрос... то есть у то есть, цябе няма если- ніякіх карт на руках, атрымліваецца. В первые же дни меня не поменяют. Но в А, то дальнейшем, бок когда будзеш будет... чакаць, окей, добра. Там Зразумела, придётся будзеш чакаць. чакаць і Не, дагаворнічок. знаёмы, у яго гэтат бацьку трымаюць з 22-го. Ну, слушай, да. Ну, блин, будем честны. Ну, Олег вытрымае. Ну, если начнется война, первый же, то есть через малый промежуток времени будет формироваться белорусская освободительная армия, которая в дальнейшем сможет уже, то есть, обменять смысл. Им нужны будут военнопленные, Лукашенко будет специальным, то есть в будущем военнопленные это будут полицейки.
То есть, как бы, когда украинцы сделали поход на, получается, А у нас Курскую, есть здесь уже приклад подобной войны? Они брали ментов, они брали конвоиров, они брали начальника военкомата. Все. Это военки, полувоенки, жандармерия. Вот это все, это солдаты. Все. Вот мы их меняем. Такая практика делается в России. Россия еще хуже делает. Она вообще берет людей в заложники. И человек вот не солдата берут вообще за граждан, ну, как бы за боевика. И хотят его поменять, понимаете? Вот такая ситуация. В России просто жопа. И как бы в любом случае, как бы, ну, я могу, ну, блин, если нужно будет, я посижу и год, и 2, и 3. Так. Как бы, ну, блин. А коли усе белорусы, усе молодые люди, они пойдут и сдохнуть, блядь, об российских вояров. Кто, Ну, ребят, кто будет белорусскую нацию протягивать и основание? Ну, ты, Маргенес, Прокопьевич. Не, я не буду, блядь, Олег, я не буду, у меня тата россиец. Мы же воюем. А, ну я еще и сдохну на войне. Ребят, Все мы молодежь идем воевать. Ты же кажешь, всем треба На воевать. любого белорусского добровольца по-любому найдется ссыкун, который не захочет, скажет, типа, я не готов, я не умею воевать. Добра, Олег, почекай, Лиза. Таким чином, будучыня белорусской нации, это потомки трусов. Все, кто забоится пойти на фронт. Боязливцев. Почему боязливцы? Ну, а может, я вернусь. Блять, ну ты только что сам сказал, что на там одного добраахвотника знойдется, блядь, ссыкун, який не пойде здохнуть. Ну, хто таким чином, хто помирає? Який у нас відбувається наявний отбор? Натуральный отбор. Який наявный отбор. Может, сука, я выживу, блядь, сука, что ты, сука, слышишь, нахуй? Нет, блядь, мы боимся воевать. Мне дадут оружие, скажут, Олежка, иди, Атамина попадет ко мне. Фимбой, отдай микрофон Олегу, блядь, на во что ты забрал его телефон. Олег, масса рабов, блядь. Так ты понимаешь, что это так само не Олег, ты ж сам топишь за то, как нация рабов протягнула свои існування. Вось ты такий смелый, готовый на все, у тебя няма детей. Нет, я не хочу казать. А моя аудитория яшчэ мяне ебанутым лічыць, вось прикиньте. Скажи, а кто, блин, ну не надо молодежи идти, пусть пенсионеры погибают, блин. Олег, кто воевать будет? Кто воевать будет? Олег, заземлися. Олег, я краб, я тебе просто зараз обмалёвываю обставины. Это не моя позиция. Я тебе кажу, что у нас есть ваги. На одной полове вагов у нас есть имкнение померьте молодым за добрую идею, а на другой полове у нас имкнение протягнуть існаванне белорусской нации. Вось яно не может існаваць одночасово. Я тебе кажу об этом. Вот ты продолжишь, Маргенес продолжит, Прокопчика продолжит. Вы все продолжите в нацию. А я хотим сдохнуть. Нацию Прокопчик, блядь, Лизонька Прокопчиха. Возьмет Лизочка, возьмет Лиза и ради 10 сразу. Возьмет она и продолжит. То бок літаральна бабу яшчэ панараджаюць, ахуенно. Да, все. Олег, я тебе кажу, что нават у таких обставинах бабы нараджать будут боязливцев. Ну, конечно. Ну, давайте узгадаем, что бабу яны як бы не будуць нараджаць. Яна выродзіцца. Бабы нихуя не будуць нараджаць. Олег, я тебе, мабыць, расстрою зараз, але бабы не будуць нараджаць. Просто таму, что такая тэндэнцыя зараз па ўсім свеце. Не толькі ў Европе. Нараджальнасць, она снижается. Мы боимся война, там, а кто рожать будет? Зачем мальчик? Яшчэ раз, спадар Фимбой, отдайте микрофон Олегу. Не трэба улазить у нашу дискуссию мужчынскую. Я хочу сказать, что желтый кот раб. Нарэшце, вось Олег дорвался до микрофона. Я не супраць. Олег, что нам рабіць? Олег, что нам рабіць у обставинах, где у нас альбо сдохнуть, альбо... Олег, акрамя того, что желтый культ краб, что нам рабіць у обставинах, что... Хорошо. В гражданских войнах участвует с обеих сторон 1% населения. Любой гражданской войне. Олег, гэта статыстыка, яна взята за якое Олег, секунду. Не, гэта хуйня ўся.
Які адсотак насельніцтва стварае, блядь, краіну? Вось давайте на гэта лепей звернем увагу. Ну, процентов Мам, 50. гэта так... 50, блядь! Якое нахуй 50, блядь? Это плодоспособное население. Бля. До 40 лет. Гаворка ідзе пра эліту, Олег. Эліта гэта таксама Эліта, досыць невялікі адсотак насельніцтва. Элита и интеллигенция, ну, десятка, наверное, какая-нибудь. Процентов. Не десятка гэта будзе. Але нават калі десятка, ты разумееш, што такое 1% прыбраць з гэтай десяткі? Людзей, якія гатовыя за свае ідэі ваяваць. Ну почему? Есть же те, кто за свои идеи не готов умирать, но хочет что-то сделать. Кто-то ну, давай, каб яны, блядь, працягвалі свои існаванні. А ўсе, сука, пасіянарныя, смелы, няхай пойдут сдохнуть в пизду. Так побудуем будучыню, блядь, охуенную. Ты пропагандируешь рабство. Потому что если не пойми... Я думал, ён либертарианец. У нас, дарэчы, зноў сёння канфа либертарианцаў. Он пропагандирует так і павінна быць, але просто, ну, Маргінез одна з самых галоўных лібертарыянцаў. На кожныя 5 лібертарыянцаў знойдзецца адзін фашыст. Понимаешь, я говорю то, что вот эта гражданская война будет участвовать малый процент молодежи. Но понимаешь, есть разница между там... вот у нас 1 000 000% малошкольников, допустим, до 18 лет. Допустим, еще есть 1 000 000 там, до 30, допустим, ну или до 25, например. До 25 миллионов человек, да? И вот к чему хочу сейчас подвести. С этих 1 000 000 человек, да? Ну ладно, там 1 000 000 это с 20 до 30 лет, допустим, да? С этого 1 000 000 будет участвовать, ну, 1200, да? Допустим, 100 000 с их стороны, насильно мобилизированных, и 100 000 с нашей стороны, да? Понимаешь, 10 тысяч молодых юнцов, там, 18-19 лет, ну, которых там всего, их может суммарно там 1100, а мы говорим за 10 000 добровольцев, да? Они, блин, ты не думаешь, что вот гражданская война, это когда погибнет там 90% населения? Нет. Пойми. 10 000 их не шкода, можно просто разменивать. Слушай, когда стоит вопрос свободы или смерти, запомни, что для тебя не стоит пытание свободы або смерти. Ты живешь уже в свободной краине. Мы должны либо все погибнуть вместе, либо, если есть выбор между свободой и смертью, надо выбрать свободу. Мы уже, блядь, погибаем, и я охуенный раб. Ты можешь все яшчэ... Пабеглі просто ўсе нахуй, увесь чат ляжыць. Адказаць на пытанне ва ўмовах, дзе знішчаецца... Далей толькі The Walking Dead. Дзе змяншаецца колькасць насельніцтва ва ўмірных часах. Калі мы будзем дасылаць пасіянарную, неабыякавую моладзь паміраць, што мы атрымаем у выніку праз некалькі год. Вось мы з табой, все ж таки, я спадзяюся, зацікаўлены, каб беларуская нацыя існавала, і каб яна існавала, ну, не на умовах рабоў, як я. Правильно, Хорошо, Олег? Я тебе повторю еще раз. У нас есть выбор. Так. Либо свобода, либо смерть. Ты хочешь, вместо того, чтобы поставить наши самые лучшие кадры на свободу, ты говоришь, нет, мы не будем бросать людей, уж лучше нашу нацию уничтожить, а белорусы ассимилируются в изгнании. Я говорю, нет, уж лучше погибнуть всем, но чтобы наши дети и те, кто выжили, жили в свободной стране. И коли все загинуть, то какие дети, Олег? Это ж не факт, что агулам, ну, у нас нечто отрымается там туда-сюда, то мы просто можем покласть. Так если у нас ничего не получится, мы и так погибнем. Мы и так погибнем как нация. Если у нас ничего не получится. Это война, которая скоро будет война. Ну, вось мы все могли бы уже загинуть в Украине, але мы вот як на стриме сядим и живем. Я еще раз говорю. Олег, добре, давай загрунтуемся. Последняя наша битва, последняя. Почекай, Олег, зараз ты лічиш белорусская нация, яна не погибает? Олег, зараз без войны, Олег, зараз без войны белорусская нация, яна не погибает? Она погибает. Мы были 80 лет под советской властью, 200 лет под российской оккупацией. Олег, и ты зараз ва умовах, Олег, ва умовах, дзе беларуская нацыя загибае, дзе у моладзі, у цябе вось няма дзяцей,
Нашатков, ты кажешь, похуй дым, треба помирать молодым. Хорошо, смотри, я тебе повторяю еще раз. 100 лет мы были бы... Я почу, блядь, про свободу альбо смерть. У чаці, до речі, на тему свобода або смерті пишуть, хто поміж свободою і смертю обирає свободу, губляє і смерть, і свободу. Я объясняю еще раз. Я не прогадаешься, конечно. Вы понимаете, вы потеряли свою нацию. Вы понимаете, мы потеряли свою свободу. Мы 100 лет были под москалями. Мы 100 лет при власти. 30 лет при большевистской власти Лукашенко. Сегодня нас уничтожают. Нас уничтожают уже больше 200 лет. И сегодня, да, вот скоро будет война. Это будет наша последняя битва. И у нас будет выбор. Если мы по итогам этой войны проиграем... битва, руки словно бритвы. Это последняя наша битва. Если мы в ней проиграем, мы исчезнем как нация, мы все исчезнем. И уж лучше погибнуть, что будут жить в США. Таких законов, как вы, которые не пойдете на фронт. У вас хотя бы будут дети, вы хотя бы продолжите то, что не закончили мы. Так, у нас будут дети, а вы сдохнете. Жалко, что вы... Такого лоха, как ты, блядь, понимаешь, что у тебя, блядь, так, ебать ты гой, Олег. Я вельмі шкадую, што прамову Олега ўсе перабілі, блядь, таму што гэта трэба было яе выразаць і дадаць на ўрывак з уладара пярсцёнкаў, дзе гэтат кажа прамову, блядь, калі яны ў трэцім фільме ідуць на штурм чорных брам. І калі мы пагібнем у гэты дзень, то нічога страшнага, мы пагібнем. Олег, блядь, гэта казал. Ребят, поверьте, белорусы, понимаете, у нас не важно, мы говорим за интеллигенцию. Нам похуй, так, можем сдохнуть. Если погибнет 500 000 белорусов, но мы сможем достать 10 миллионов, это такой великий народ, у яким можно раскидываться, блядь, 10 тысяч туды, 10 тысяч сюда, блядь. Либо у белорусов будет свое независимое государство, и белорусы останутся как нация, либо нас захватит Рашка, и нас больше не будет вообще. Я говорю, то, что та война, которая скоро будет, это будет наша последняя война. Это вельмі добра. Слухай, а у нас в гісторыі ёсць прыклады, дзе бы існаваў народ, і існавала нацыя, але без дзяржавы. У нас ёсць такія прыклады у гісторыі? Ці такой хуйні няма? Все, блядь, як толькі дзяржаву страчваюць, все здохлі ў пизду. А смотри, вопрос стоит в чем? Ты хочешь типа поспорить в том, что дать ладно, хорошо, крымские татары. Их было 60% населения Крыма. Я думаю, яны хутчэй пра габрэяў, як бы, на крымскіх татараў усім похуй. Я не еврей, блядь. Я хочу, чтобы у нас была, сука, своя страна. У нас, сука, есть святая земля. Мы 200 лет этого ждали. 200 лет. Никто не отмовляет. Погибали наши прадеды, погибали наши прапрадеды, погибали приверженцы Тадeuша Костюшка, погибали приверженцы Амелии Плятов, погибали приверженцы восстания Костуся Калиновского. Погибали случаи. И мы должны продолжить и закончить этот путь. Мы должны его закончить. Мы должны достать свою независимость. Не, Олег, яны все сдохли в пизду. Не пакінуўшы нашчадкаў. Я табе зараз скажу, што ты выдал тэзу аб тым, што калі мы страцім дзяржаву, мы знікнем як нацыя. Я звяртаю твою увагу, што няма перад беларусамі такога выбара, бо ў гісторыі ёсць прыклады, дзе народы працягвалі існаваць нават без дзяржавы. А потым, калі яны захоўвалі свае існаванні, яны павярталі ці атрымоўвалі сабе дзяржаву. Хорошо. Я тебе говорю то, что скоро будет война, это будет наша последняя битва. Ясно. Яму похуй на твои аргументы, его просто некая шиза в голове, он будет ее полторать раз за разом. Для нас это издевление, нахуй. Это последняя наша битва будет, последняя. Так, а минимум этого поколения. Это как минимум этого поколения, это будет последнее. Потому что, ну, вы живете... Потому что вы живете в розовых очках и думаете, что типа, ну, можно будет как-то по-другому. Да. Я не живу в розовых очках. Хомяки, кроты, хомяки. Будет битва, будет мясо, толстые тела в экстазе. Угадал, конечно, да. Я считаю, что те, кто будет агитировать не идти молодежь, это предатель. Отрубленные ноги, руки, отстрелянные головы, хвосты.
Вызывают признаки Офигенно, блядь. тошноты. Вот сегодня Олег сказал, теперь ты, блядь. Вы признаки слабой нации. Вы признаки слабой нации, которые не готовы умирать. Да, Олег, блядь, ты не поверишь. Беларусь зараз не моцная нация. Для тебе это открытие, блядь. Беларусь У нас не моцная нация, тому давайте все сдохнем. Нет, а я кто? Я буду призывать... Я хочу подавать белорусам пример, чтобы мы шли бороться. Олег, ты хочешь пойти и наблизить конец белорусской нации, блядь. Вот я кажу, что протяг белорусской нации это створма дзяцей. Олег, я не клялся в верности нации. Так вот, я кажу, что каб захавать нацию, трэба... Дык вось, каб захавалася нацыя, трэба створваць дзяцей, і каб гэтыя дзеці выхоўваліся ў беларускіх сем'ях, пераймалі беларускую культуру. Калі набярэцца крытычная маса гэтых дзяцей, можна будзе ўжо лічыць там 500 тысяч туды, блядь, мільён нахуй на гэтую, на гэты кірунак фронту. Зараз ты кажаш, што калі ў нас знікае насельніцтва, трэба пайсці і знікнуць хутчэй. Я кажу, што гэта матэматычна памылкова. Я не кажу, што няма загрозы. Пачакай, я не кажу, што няма загрозы с усходу. Я не кажу, что не... В лучшем случае, дай бог, будет идеал, чтобы у нас хотя бы от 1 до 10% смогло в этом участвовать. От 1 до 10%. Это самый лучший итог. Всех белорусов, вплоть до самых от сотого до самого. Это будет самый идеал. Мы не умрем все. Останутся секунды, которые... Ты в этом удельнейшесть ты маешь на увазе войну. Мы-то кажем не про войну. Потому что докладно все белорусы могут поудельничать у нараджения новых белорусов. Да, вот все так все равно продолжат. Выхование их белорусами. А сегодня нам нужно... Ты просто сдохнешь за краину, якая не з'являецца твоей краиной. То бок я магу зразумець людзей, якія ва ўкраіне жывуць, і для іх гэта пытанне абароны свайго дому, таму што Украіна іх прыняла пасля 20-го году або яшчэ раней, і яны фактычна бароняць сваю айчыну. А вось ты прыехаў у Польшчу, у цябе ёсць як бы, ну, з майго пункту гледжання абавязкі у бок польскай, ну, дзяржавы, там, як ты хочаш гэта сфармуляваць, польскага народу, ты замест гэтага абіраеш сваім жыццём ахвяраваць дзеля краіны, якая для цябе не зрабіла нічога карыснага. Я готов воевать за Польшу. Я готов воевать за Польшу, погибнуть. Я хочу показать вам пример, что ты вось, судячы по нашай размове, ты не на іншае разлічваеш. Слушай, вот я сейчас, я не знаю, вот мне сейчас ответ по Калиновскому не пришел. Как бы вот если мне вот буквально, не знаю, там скоро придет отказ, я как бы с радостью свалю отсюда вообще. То бок, ну, зноў ж таки, вяртаемся до того, что я сказал. Я не хочу здесь тупнуть, я хочу что-то реально делать. Ты просто гой. Я не гой, я хочу просто что-то делать. Нет. Ну, это добро, что гой, он не лишит себя гоем. Белорусские предатели Свитебщины позорят нашу нацию, показывают, что какие-то ублюдки Свитебска воюют за одни гакосмоки жили, Олег. Ублюдки из Витебска не хочут помирать за Украину. Потому мы будем это показывать. Наша нация сегодня позорится. Ты маешь во всем рацию. Так, это Правокут радуется, что отпустили нарэшце ягоную историю про Полесье. Что? Ну, типа, что я полешу? А, так, блядь. Сяди, молчи. Тебе Олег сказал. Побойся Бога, блядь. Нравится белорусской нации. Я не клялся ее верности. Молчи. Молчи, нахуй, блядь. Калі вы открываете рот, вы павінны прызнавацца ў вернасці беларускай нацыі. Іначай або смактаць гак, иначе открывать рот не имеет сенсу. Извините, ребят, пожалуйста, я сейчас немножко на эмоциях. Да, блядь, Олег, мы все... Проблема, Олег, не в том, что у тебя эмоции некие неправильные. Ты просто детенок, блядь. Ты мыслишь, як детенок, нахуй. Ты не разумеешь, что такое война, ты кичишься тем, что ты, блядь, можешь самобойство здійснить у полоне. Ты, калі ласка, бля... А ты взрослый. Успокойся. Я не распавядаю, блядь, что калі отбудется война, я пойду нахуй на Москву, что я себе живот успору нахуй.
Я Так, себе если так не позиционую, тому что может опынуться, что у стрессовой ситуации, у войне, ты свое слово порушишь, и будет потом вельми соромно. Я больше переживаю за тое, каб трымаць слова, чым каб трымаць нейкія абавязкі ў бок краіны, у якім я нічога не павінен. Я буду стараться, чтобы я сделал все свои слова, чтобы ничего не бояться. Ну, гэта правильно, Олег, так и Страха трэба. нет. Запомните, твари. Ну, з індускамі па гісторыі Олега сапраўды траха няма. Ты быў, Олег, ты так и не адказаў на гэтае пытанне. А какое? Поебаўся з індускай? Ну, траха не. Ну ладно. На вас это так волнует? Моя половая жизнь? Олег, блядь, ебаться з індускай лепей, чым паміраць. Я, конечно, не ведаю, я ні то, ні другое не атрымоўваў у сваім Ну, жыцці. сапраўды, правыку, ты таксама вось за словамі не сочыш, а адкуль ты сапраўды... Хаця б Прости, адно з мне гэтага другое. трэба было паспрабаваць. Я просто из другой касты, прости меня, я по-другому мыслю, и у меня другое мнение. Ты можешь З другой знать, как хочешь. касты. Що за каста Ой, такая каста опущена? Систему уже перенял. Так, ты с касты вогня, блядь, а мы тут все каста земли, нахуй, каста воды, блядь. Да. Я рыл тау, Каста это глины, что, каста причем. огня. Рабы. Просто... Тишиня, рабы. Тишиня. Ну гэта ж ведаеш, як гэта відэа, дзе Путін стаіць перад гэтымі рабы здесь, блядь, на месте. Рабы тут. Мы с касты Очень рабов, проверяю. карацей, так, и мы Так, переживем касту шляхтюков. Вось забавно будет. Так а про что, блин, а что говорить? Просто рабы, которые сидят и ждут, которые хотят, чтобы за них все сделали, которые думают, что только словами, не понимают, Олег, гэта мой поинт был. Я хочу, каб за мяне, блядь, все забили. и сталь. Это правда, блядь. Мы вось цябе И тут выкал, сядзім, выкал. намаўляем на тое, каб ты воеваць пашоў. Менавіта наши поинты, так. Не, Олег, не слухай яго, ён спрабуе цябе падмануць. Гэта ведаеш, як д'ябал цябе гэтага смелага хрысціяніна, д'ябал раб цябе схіляе на шлях здрайцы. На шлях лібертарыянства. Ну, то бок шлях здрайцы. Так. Лібертарыянец, гэта ж паскуда, заўсёды гатовая прадаць сваю нацыю. Дзеля сваёй свайго муніцыпалітэту. Олег. Вось таму, менавіта таму трэба прыслухоўвацца да думак Романа Дмоўскага. Каб не паўтараць такіх Олег, памылак. як либертарианец, что ты скажешь, блядь? Ты... Еще раз вопрос, извини, пожалуйста. Ну ты чул, что он сказал? Либертарианец должен здрайца. Блин, он должен за свободу сражаться. Как ты можешь называться вообще либералом, даже минимально, если ты не готов... Не иметь либералом, свободу? либертарианцем. Так это, блин, ну, в классическом понимании это радикальная форма либерализма. Если как бы человек, независимо какой либерал, либертарианец, образно говоря, человек, любящий свободу. Если ты за свободу не можешь умереть и не хочешь, ты не либерал. Ты не либертарианец. Ты не либерал. А ты не готов можна умереть за свободу. Ну, продать, коли продашь. Это як по либертарианскому. Ну, у либертарианства, дарэчы, нельга прадаць свабоду. Типу там принцип самоприналежности. Так, але это на ўзроўні індывідуума, ведаеш, тут як бы Олег разважае на ўзроўні нацыі ўсё ж таки, так что мы там мусим быть. Ну просто как бы признаки страха, например, вот среди прослойок белорусов сегодня это признаки сегодня слабой нации. Ну в смысле як написано у якой книжцы? Эта книгу я на нее не ссылаюсь. Хотя на самом деле как-то я вот не читал. По-моему, она называется «Мысли новочасnego поляка» Романа Дмовskiego.
называется моя борьба. Нет, тут такова, что на самом деле... Калі б ты прачытаў Дмоўскага, Олег, я б зразумеў як бы твае погляды, а так? Хорошо, да, скинь мне ссылку на книгу, я почитаю, пожалуйста, или название хотя бы. Ёсць аўдыокніга на Ютубе. Слушаю. Пишешь Роман А у Дмовский. меня есть этот Майнкрафт на украинском. Ладно, у меня нема, але я бачил, десь он был. Этот, на просторах Телеграма. Так что вы признаки слабой нации. Да мы Олег, уже хто сцвярджае, блядь, что Беларусь гэта зараз магутная нация, блядь, найбуйнейшая. Хто, блядь, сцвярджае гэта? Мы великая нация, пойми, мы великая нация. Мы зараз? Мы зараз? Пачакай, давай размяжуем. Мы былі калісьці вялікай нацыі. Похуй, блядь, калі гэта было, што такая нацыя, похуй, альбо мы зараз. Таксама великая нация. Да, мы исконно были великой нацией. Именно мы и зараз мы, блядь, великая нация, так? Пойми. Когда у Украины государства еще не было, когда у России не было своего государства, вообще это... Блядь, я тебе зараз скажу, я не отмаўляю зараз веліч мінулага, Олег. Ты чуешь, что я кажу? Я кажу зараз, ось на момант 26-го. Мы великая нация, альбо мы нашчадки калісьці великой нации. Мы на нащадках великой нации, потому что у нас сегодня зарождаются... Вот зараз мы не великая нация. Мы великая нация, потому что сегодня наш народ дает нам возможность, который будет сегодня бороться. И я считаю, что, наверное, Бог выбирает момент. Что? Может быть, там, не знаю, Бог... А який Бог? Неважно. Там, будем считать, что мы... Допустим, мы агностики. Аллах. Да. Вот, допустим, понимаешь, вот Украина до 2014 года, она была, скажем так, ну, под гребней полностью, под большевиками, это была проблема. На Украине тоже были правые, которые боролись. Украина за малый период времени... Я не вижу, что... Она, понимаешь, Порошенко... Блять, хорошо. Возьмем государство Балтии, 90-й год. Именно... Спасибо Господу Богу, что он дал возможность зародиться тем людям, которые были раздавлены танками. 16-летняя девочка, которая... Это не 18-летняя девочка, которую раздавили танком в Вильнюсе напротив башни телевизионной. Понимаете, сколько людей погибло там? Сколько? В 91 году сколько погибло людей? Ну, в Литве, Латвии, Эстонии. Даже в 89-м или 90-м, точно не скажу дату. Когда вот эти были события, аллея дружбы, понимаешь? Сколько Бог дал возможности породить людей? Не может не Бог, может пойми. Сколько нация породила людей, которые смогли достать свою независимость. Вот именно это Литва, Латвия, Эстония. А вось дзяўчынка, якую танк раздавіў, яна які ўнёсак унесла у незалежнасць? Она была одной из тех, которые решила быть против. И так получилось. А што гэта дало? Мабыць, лепей, каб гэтая дзяўчынка далей жила. А понимаешь, когда мы говорим о свободе и борьбе, надо понимать, что будет потеря. Все люди, которые вышли на протесты, советская власть... Мудак, просто пиздец, блядь. Хорошо, без потерь бы не... слухать, блядь. Без потерь бы не обошлось. И так получилось, из всех погибших, вот, ну, скажем так, вот эти десятки, там было, по-моему, полсотни человек или сотня погибло. Так получилось, что из всех сотни вот погибло, например, вот из женщин молодых вот именно она. Вот так просто получилось все. Мабыць, долбоёбы бацькі не павінны на мітынгі сваіх дзяцей носить, блядь. Смотри, ты хочешь сказать, что вообще зря все люди вышли и остались бы лучше под советской властью? Конкретно ты сказал, дзяўчынку раздавили, и гэта нешта там дало некую незалежность. Что это дало? Это была борьба литовского народа. По итогам конкретно, вот ты сказал про дзяўчынку. Что дало тое, что яе раздавил, блядь, танк? Что это дало для литовской незалежности? Хорошо. Литовцы боролись за свою независимость. Когда они выходили на митинги, когда они обороняли телевизионную башню, это было понятно, что не обойдется без потерь. Если, понимаешь, каждый человек, когда выходит, он понимает, что он может погибнуть. Потому что там стреляли советская власть, там их били лопатами. Так, и люди тягнули с собой своих детей. И это ты лечишь мудро. Да. Потому что если бы не вышли бы столько бы людей, могли бы не добиться независимости. Мог Советский Союз и не распаться. А все началось с Литвы. Вот если бы литовцы не начали, если бы не погибли бы там литовцы в борьбе, не погибали бы. Потому что иначе нельзя было. Вот нельзя было без погибших.
Вот без погибших было нельзя. Если бы вот там убили бы одного человека, все бы разбежались, и вот не было бы свободы. Давайте на гэтым канфу скончым на сёння. Дзякую усім, што былі. Вось, усім дабранаш. Ліза там таксама дабранаш табе, правы кут, Олег, давайте усім да пабачэння. Дабранаш. Я з вами яшчэ не развітаўся. Але сапраўды пора. Хворен кажа тое, што кажа шмат хто з правых, не бывае барацьбы без ахвяраў. То бок для цябе таксама нармальная сітуацыя, калі бацькі прыводзяць на мітынгі, на якіх могуць раздавіць іх танкамі сваіх дзяцей. Таму што без ахвяраў не бывае барацьбы. Не бывае барацьбы без ахвяраў. Ну тое, што наша возьме ебанутая скаціна крыважэрная, я не сумняюся. Можна не ўдакладняць гэта ў чаце. Гэта рэальна нейкае агульнае месца? Гэта ненармальная сітуацыя, гэта трагедыя. Трагедыя, так, хто вінаваты? Вось канкрэтна ў тым, што дзяўчынку раздавіла танкам. Вінаваты хто? У Чэхаславаччыны ўладу змянілі без крыві, тут гэта ўвогуле не ад гэтага залежыць. Калі паміж ахвярай і свабодай абіраюць свабоду, то чалавек губляе і свабоду, і ахвяру. Вінаватыя савецкія вайскоўцы. А, мабыць, не трэба было сваіх дзяцей туды прыводзіць, а? Ніхто не здымае адказнасці, віны з савецкіх уладаў, але канкрэтна ў гэтым выпадку тое, што раздавілі не жанчыну нейкую, не мужика, а маленькую дзяўчынку. Вось у гэтым нясуць адказнасць бацькі гэтай дзяўчынкі. Ці была ахвяра гэтай дзяўчынкі патрэбная сапраўды для таго, каб паўстала незалежная Літва? Я разумею твой поінт, Мазыч. Ну, судзячы па тваіх паведамленнях, не. Таму што ты спрабуеш мяне ў чымсьці пераканаць. Нашу возьме не раздавілі. Нашу возьме раздавілі напалову. І яна вырасла, блядь, і прыйшла на мой эфір. Вы разумееце, што гэта цывілізацыйная праблема? Вы разумееце, што пакуль беларускі народ так ставіцца да чалавечага жыцця, у гэтай краіны няма будучыні, у гэтага народу няма будучыні.
Нас не 150 мільёнаў, як расейцаў. Нас нават не 40 мільёнаў, як палякаў. 10, нават менш. Але агулам па свеце, магчыма так, 10 мільёнаў чалавек. І мы кажам, давайте ахвяруем нашымі жыццямі, абсалютна не гледзячы на страты, каб дасягнуць нейкіх эфемерных мэтаў, замест таго, каб пачакаць і сапраўды падрыхтавацца. Каб не з голымі рукамі на танкі. Я больш скажу, Літува, яна была б незалежнай і так. Таму што ў Беларусі не спатрэбілася давіць дзяцей танкамі, каб атрымаць незалежнасць. Ну не было гэтага. Не было. Вы разумееце, у некаторых момантах можна проста пачакаць. Больш зручнага моманту, а не лезці на ражон з паловай цэглы ў руках, блядь, на кулямёты. Я б нават сказаў, што цывілізацыйная трагедыя. За 32 гадоў хто не разумее... Я не буду гэта чытаць. Навучыся пісаць, кончаная ты, блядь, скаціна. Калі ўсе беларусы здохнуць і застануцца такія савецкія залупы, як ты, гэта будзе горш, чым калі б мы проста ўсе здохлі. Ведаеце, што робіць нацыю моцнай і што слабой? Моцнай нацыю робіць жаданне жыць, вітальныя каштоўнасці. Немагчыма пабудаваць нацыю, асноўваючыся на народзе, які хоча здохнуць. Для беларусаў у вас з галавой усё ў парадку? Чаму, блядь, большасць беларусаў гэта з аднаго боку людзі, якія гатовыя прыстасоўвацца да любога памеру бутэлькі ў іхнай срацы, з аднаго боку, якія ў Беларусі зараз жывуць. А з іншага боку гэта проста ебанаты, якія здохнуць хочуць. Чаму нельга нейкі прамежкавы нахуй варыянт абраць? Не здохнуць і пры гэтым не цярпець бутэльку ў сваёй срацы. Ты ў свайго чату запытваешся. Я запытваюся ў прынцыпе у інтэрнэту. Гэта маё набалеўшае пытанне нахуй, якое зараз проста вылазіць на паверхню праз тую шизофрэнію, якую мы чулі ад Олега. Гэта не адзін Олег такі. Гэта мысленне цэлай праслойкі беларускага насельніцтва, у тым ліку ў замежжы. Чат плюс у чат, калі нашу возьме банім.
Плюс у чат забан ебанутой Сауковой бабухи. Мазач геройства з кніжак ім вабіць больш. Гэта проста цэлая сістэма выхоўвання новых пакаленняў беларусаў. Што Пазняк, што Статкевіч, што, блядь, Дашкевіч, што вось Олег, блядь, долбаёб. Яны ўсе такія. Гэта проста ніякай надзеі не пакідае на будучыню. Ніякай, блядь. Таму што ў беларусаў ёсць цывілізацыйная праблема. Беларусы не належаць усё яшчэ да еўрапейскай нацыі. Да нацыі, якая узносіць вартасць чалавечага жыцця. Таму што ёсць людзі, якія гатовыя рызыкаваць жыццём, як, напрыклад, добраахвотнікі, а ёсць тыя, хто за выжывальніцкі, сазідальніцкі падыход. Спалучэнне гэтых людзей дае плён такая хада гісторыі. Я належу да выжывальнікаў, я не пішу з акопу. Няма такіх людзей, разумееш, у чым праблема? Няма такіх людзей, блядь, публічных. Гэта ж літаральна вынік лукашызму, калі ад першай клясы распавядаюць пра гераізм тых, хто кідаў пад сябе гранаты, кідаўся пад танк і т.д. Людзі не разумеюць, што яны спажываюць цалковую філазофію. Згода. Гэта вынік і лукашызму, і апазіцыянызму, калі таксама людзей выводзяць на плошчы, кожную электаральную кампанію, давайце ахвяруйце сваімі жыццямі, садзіцеся ў турмы, каб мы па выніку проста напісалі пра гэта цікавы рэпартаж у апазіцыйных СМІ. Проста нахуй на мяса. Гэта і ёсць савок. Цывілізацыя саўка. Чым гэта філазофія адрозніваецца ад таго, каб пускаць хлопчыкаў на кулямёты? Я разумею, што я зараз нібыта ў пустэчу гэтыя тэйкі агучваю, хаця ў мяне быў апанент у выглядзе Олега, але я ведаю, што мне адказваў на гэта. Ён бы казаў, што гэта другое. І што ў яго правільны камунізм, а ў іх быў няправільны. Вось і ўсё. Мне здаецца, памяняць зыход можна было толькі ў 90-м, гэта было ўпушчана, і зараз мы за гэта расплачваемся. Ну мы за гэта як быццам бы расплаціліся паловай мозагу свайго. То бок людзі проста нейкую хуйню нясуць. Хуйню, блядь, гэта, блядь, проста гэта разбіваецца ў 2 крокі. І ўсё, што гэтым ебанатам застаецца рабіць, гэта паўтараць нейкія лёзунгі, робячы выгляд, што яны нясуць нейкі сэнс, што лёзунгі самі па сабе гэта аргумент. І ў гэтай сістэме, калі ты людзям кажаш, блядь, дарагія вы мае беларусы, з'язджайце з гэтай краіны, вам пиздец. Калі вы прыехалі ў Польшчу, не едьце, блядь, воеваць, вам пиздец. На цябе ўсе глядзяць проста як на здрадніка, як на падпанка, як на нейкага дзівачнага чалавека без поглядаў, без каштоўнасцяў, які не гатовы свае каштоўнасці бараніць. Як да прыстасаванца.
Пры тым, што ты адмовіўся прыстасоўвацца ў Беларусі і з'ехаў з гэтай краіны. Ну, дык апазіцыя не ў вакууме таксама выхоўвалася. Ім пра гэта ў СССР распавядалі, а яны нават не разумеюць, адкуль гэтыя карані. Магчыма. Я лічу, што Беларусь не магла пайсці шляхом Прыбалтыкі ні пры якіх гістарычных скрыжаваннях. У Беларусі альбо быў варыянт з Лукой, альбо атрымаць такі шлях, як у Украіны. Я апошнім часам таксама менавіта да гэтага схіляюся. То бок у 90-е гады было зроблена максімум, што можна было зрабіць. То бок прывесці да нейкага завяршэння працэс станаўлення незалежнай Беларусі, дзякуючы которой сёння, нягледзячы на лукашэнкаўскую Беларусь, беларусы, прынамсі, не ўдзельнічаюць у вайне, не ахвяруюць сваімі жыццямі. Так, людзей катуюць у турмах, так, людзі паміраюць у турмах, так, Лукашенко, ён знішчае беларускі народ. Але нашмат горш было б, калі беларусы літаральна удзельнічалі ў гэтай вайне на баку Рашкі. Ну, я звычайна такім людзям проста нічога не кажу. Якім людзям? Апазіцыі? Плюс. І проста усялякія кар'ерысты ебаныя і палітычныя прахадзімцы будуць вам тлумачыць, што ў вас ёсць нейкі абавязак. Ці то перад апазіцыйным рухам, ці то перад беларускай дзяржавай, ці то перад Украінай. Калі насамрэч у вас ёсць адзін абавязак перад самімі сабой выжыць, перад вашымі дзецьмі, народжанымі або ненароджанымі, выжыць. Таму што калі вы не выжывеце, вашыя дзеці або ім будзе пізда, або яны не народзяцца. Проста дачакайцеся нейкага гістарычнага моманту, у які вы зможаце эфектыўна дзейнічаць з найменшым адсоткам ахвяраў. Няма сэнсу ўвесь час прыносіць гэтыя ахвяры, таму што гісторыя, яна мае тэндэнцыю да таго, каб адбывацца досыць хутка ў некаторых гістарычных момантах. Проста ёсць канкрэтныя вокны магчымасцяў, калі рэальна ёсць сэнс прыкладаць намаганне і ахвяраваць. Зараз не такі момант. Зараз у вас ёсць варыянт толькі або змагацца за Украіну. Вы не змагаецеся за Беларусь, калі вы змагаецеся за Украіну. І другі варыянт застацца ў Беларусі цярпець, і вы і вашыя дзеці будуць расейцамі. Трэці варыянт з'ехаць за мяжу, выжыць. Нараджаць дзяцей, выхоўваць іх да таго моманту, як з'явіцца сітуацыя нейкага пацяплення палітычнай атмасферы ў Беларусі. І можна будзе туды прыехаць, нешта будаваць. І гэта адбудзецца без крыві. Ведаеце, што трэба Беларусі зрабіць, калі Рашка захоча прайсці па яе тэрыторыі? Прапусціць расійскія войскі па сваёй тэрыторыі, на каго б яна не хацела напасці. Таму што беларусы, яны ўжо залежныя ад Расіі, а перад іншымі краінамі яны не маюць ніякіх абавязкаў. Гэта мае неіранічныя погляды,
І улічваючы ўсю сітуацыю вакол ахуительнай удзячнасці украінцаў за дапамогу ім з розных бакоў, гэта цяпер погляды, якія я буду рэгулярна адстойваць на сваіх стрымах. Мне похуй. Называйце мяне зэднікам, блядь, польскім зэднікам, хуёльскім, падпанкам. Гэта тое, што Беларусь павінна зрабіць, каб выжыць. Беларускі народ. Тыя людзі, якія яшчэ там засталіся. Беларусы. Якія на фронт хочуць. Ясна. Няма сэнсу, бо самі дойдуць думкамі або самазнішчацца сваімі рукамі. Бо твае тэйкі, пакуль яны варожныя, ім як кол на галаве. Ну, некаторыя людзі, яны проста нараджаюцца тупымі, гэта праўда. Але ёсць проста людзі даверлівыя. Не тупыя, але наіўныя. Вось Олег Фрэн, ён тупы менавіта, ён, ну, даўбаёб, дурачок. А ёсць людзі светлыя, разумныя, моцныя, якія маглі прынесці шмат карысці не толькі свайму народу, але і, у прынцыпе, для цывілізаванага свету. І такім людзям у галаву ўліваецца такая хуйня, якая прыводзіць толькі да таго, што яны страчваюць сваё жыцце, прасіраюць сваё жыцце, не рэалізуюцца ў сваім жыцці. І чарговае пакаленне атрымліваецца страчаным. Зразумела, што праз гадоў 5 будзе перабудоўвацца жалезная заслона, тут гэта непазбежна. Так, таму трэба з'язджаць як мага хутчэй. Будуйце Беларусь сябе. Так, і каб будаваць Беларусь сябе, трэба прынамсі мець такую магчымасць. Ну, законную, як бы. А такой магчымасці ў Беларусі зараз няма. Я хачу быць масарыкам, каб вусы такія доўгія былі, і мяне паклікалі ў Вашынгтон дэмаркіраваць межы вольнай РБ. Я б па лесе не ўпісваў туды. Так, а потым апыняецца, што усе твае палітычныя амбіцыі асноўваюцца на гульні Hearts of Iron 4. Дзе ты там 10 мільёнаў туды кідаў, 5 мільёнаў сюды, як бы і похуй. Гэта проста лічбы ў тваіх таблічках. Можна захавацца, потым загрузіцца. Ну гэта ж так працуе ў рэальнасці, праўда? Плюс згодны нам супрацьпаказана ваяваць, бо гэта будзе крыжом на беларускай нацыі. Дакладна. На фізычным існаванні. Так. Не ведаю, перыядычна на мяне нахлынае такое расчараванне і ў тым, што я раблю, і ў прынцыпе... Ладно, неважно. Это досыць дэпрэсіўная хуйня. Калі бачыш, як бы, сярэднюю... Я не на вас зараз паказваю, а ў прынцыпе сярэднюю бачыш беларускую аўдыторыю, то... Не вельмі ясна, навошта для такіх людзей у прынцыпе ствараць контент. У мяне былі думкі, вы думаеце, я зусім зашораны. У мяне былі думкі, каб рабіць контент па-расейску, але па-расейску я не буду рабіць контент, таму што я не хачу рабіць контент для русні. У мяне былі думкі рабіць контент па-польску, але па-польску я не буду рабіць контент, таму што я не настолькі добра ведаю польскую. І я просто не вытрымаю на польскім рынку. Все, што мне застаецца, ну, па-ангельску я ўжо не кажу, я не валодаю ангельскай мовай настолькі добра. Все, што мне застаецца, гэта рабіць контент па-беларуску. То бок гэта такая безвыхадная сітуацыя, насамрэч.
5 мільёнаў у рэшку, 5 мільёнаў у печку. Нашы рэвальверы не даюць асечку. Олег Фрэн, так. Не дзіўна, чаму у цябе мала гледачоў. Ты мерзотнік, давай гары ў ваду. Гары ў вадзе. Так, вось ён сярэдні беларусік. Hello, о чём стрім? Да ўжо не аб чым. Ныем просто сядзім. Скардзімся на жыццё. Мы скончваем потихоньку ўжо. 8 гадзін стрымем. Шчыра кажучы, мне хочацца верыць, што гэта не так. Што насамрэч большасць беларусаў, яна са мной салідарная. Просто медыйнымі становяцца менавіта такія даўбаёбы, як Олег Дабрыдняў, блядь, як іншыя апазіцыянеры. Я ўжо не кажу там пра лукашэнкаўскі бок, гэта відавочны вораг, які знішчае беларускі народ. Але гэта просто настолькі банальна, што прамаўляць гэта не мае сэнсу. Хочацца ў гэта верыць. Але з таго, што я бачу ў інтэрнэце, асабліва не прыходзіцца спадзявацца. Ладно, давайте на сёння скончым нашу сустрэчу. Які ў нас сёння дзень, пятніца, ужо субота. Давайте спаткаемся на наступным тыдні, у панядзелак, магчыма. Але дакладна ў які-небудзь дзень спаткаемся. Салідарныя проста часцей маўчаць аб гэтым, іх не спыталі. Гучная заўсёды меншасць. Каб гэта яшчэ была інтэлектуальная меншасць, а гэта проста даўбаёбы. Проста людажэрныя нейкія підарасы, якія свае амбіцыі ставяць вышэй за чалавечае жыццё. Вось, падпісвайцеся на канал на Ютубе, на Твичы, на Кіку, на канал у Тэлеграме. Подписывайтеся на мою инсту, на X. Подписывайтеся на Patreon. Там при подписцы от $2 у месяц есть доступ у наш прыватны чат у Тэлеграме. Вельмі ўсім раю, там досыць актыўная суполка. Не забывайте падтрымліваць мяне фінансава па спасылках у апісанні. І прыходзьце на наступныя стрымы. Хто не паставіў яшчэ падабайку, ставім, шэрым трансляцыю і пабачымся неўзабаве. Давайте ўсім да пабачэння. Дабраніч.